Кнігі без літар. Беларускія аўдыёкнігі ад інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Францішак Аляхновіч. У каптюрох ГПУ. Ах, як там добра! А было гэта гэтак. Група паслоў польскага сойму левага кірунку вярнулася з Менску. Большасць сярод гэтых экскурсантаў былі беларускія паслы. Попутчык спаткаўся ў Вільні на нейкай вечарыне з паслом Мятлой. Пазней памер на Салаўках. Ну, і як там у Менску? Ого! Узапраўды? О, яшчэ як! Далі Бог? Эге! Беларускія школы? Тысячы! Уся савецкая Беларусь пакрыта густой сеткай школ. Беларускіх? Беларускіх? Універсітэт? Беларускі? Выдавецтва? О, тыраж кніжкі даходзіць колькі 10 тысячаў. Госиздат плаціць вялізныя ганарары. З'явілася шмат маладых выдатных талентаў. Што вы кажаце? Ага. Тэатр. О, тэатр. Каб вы бачылі. Каб вы былі ў тэатры. Тэатр, ого-го. Рэпертуар? Арыгінальны і перакладны. З'явілася шмат беларускіх п'есаў. Кастусь Каліноўскі, Каваль Ваявода, Вір, На Купале. Акторскія сілы. Ой-ой-ой, а якія пастаноўкі, дэкарацыі, балет, аркестра. Ну, кажу вам, няўжо ж? Але. Папутчык найбольш цікавіўся тэатрам. Калісь у Менску стараўся стварыць прафесіянальны тэатр. Цяпер у гэтым жа Менску, дзякуючы дзяржаўнай субсідыі, ёсць першарадны тэатр, дзе працуюць сапраўдныя акторы. У старым езуіцкім катэхізісе сярод пытанняў і адказаў ёсць, паміж іншым, гэткія. Ці ў небе добра? Ах, як добра! Гэтае «ах» узмацоўвала людзей у веры ў шчаслівае жыццё ў небе. Гэтаксама дзеялі на папутчыка ахі і охі Мятлы. Ён усё болей пераконваўся, што ў Менску «ах, як добра». Пасля яшчэ спытаўся: «А як вам здаецца, калі б, на той прыклад, я туды паехаў?» «Дык жа вас там чакаюць!» «Што кажаце? Была там гутарка аба мне, успаміналі? І не раз казалі, што вы ў Менску надта патрэбны. Дык думаеце, што я зрабіў бы добра, калі б паехаў? Безумоўна, там вось поле да працы». Ну, як гэта, як бы сказаць, тэрор, ГПУ. Памятаю, калісь карысталася вялікай папулярнасцю сценка. Што вы, але ж гэта беспаваротна мінавала. Гэта былі часы ваеннага камунізму. Цяпер жыццё зусім нармальнае. Ну, а як справы харчавання? Усяго колькі хочаш. Цяпер жа НЭП. Магазыны завалены харчамі, а ікра, ах, якая смачная ікра. Ну, толькі з мануфактурай труднавата. Дык, канец канцоў, кажаце, каб ехаць? Я на вашым месцы ні хвіліны бы не думаў. Гэтая гутарка адбывалася ў 1926 годзе. У Вільні шырыла свае ўплывы грамада, захопліваючы ўсіх. Там, у БССР, яшчэ трывала распачатая Ленінам перадышка, новая эканамічная палітыка, і давала магчымасць свабадней уздыхнуць. На рынках з'явіліся прадукты вёскі,
У крамах было даволі спажывецкіх тавараў. Праводжаная энергічна, паводле загаду зверху, беларусізацыя не надта падабалася старым расійскім чыноўнікам, якія панавалі ўсе савецкія ўстановы ў Менску, але цешылася беларуская інтэлігенцыя з таго і гэтага боку гранічныя мяжы. У беларускай сацыялістычнай савецкай рэспубліцы беларусы бачылі свой П'емонт, які злучыць парэзаныя рыскім трактатам беларускія землі. Дык няма дзіва, што на Віленшчыне шырыліся рэвалюцыйныя настроі, а вочы ўсіх зварачаліся на ўсход, дзе, ах, як добра! А сялянска-работніцкая грамада дапамагала гэтым настроям пашырыцца яшчэ болей. Толькі маленечкая група беларусаў, якая гуртавалася ў беларускай часовай радзе, проціставілася грамадзе і вяла палітыку гэтак званую палёна-фільскую. Лідарам грамады быў атуманены бальшавікамі ідэйны беларус Браніслаў Тарашкевіч. На чале рады стаяў кар'ерысты і цёмная лічнасць доктар Арсен Паўлюкевіч. Папутчык быў віцэ-старшынёй Паўлюкевічаўскай рады. Але рэвалюцыйныя настроі запаўзалі і да рады. Папутчык ужо быў амаль чырвоны і калі не зрываў канчаткова з Паўлюкевічам, дык толькі дзеля таго, каб дачакацца адпаведнага моманту, калі разам і з сваім выхадам з рады можна будзе зрабіць яе развал. Іншыя сябры былі таксама народ няпэўны. Паўлюкевіч ведаў гэта добра, і ягоныя вочы неспакойна сачылі ўсіх. Ён прачуваў, што хочуць зрабіць яму нейкую неўспадзеўку, разварушыць ягонае хлебнае дело, беларускую раду. Бунтарскі настрой сярод сяброў рады павялічвала яшчэ тая прычына, што ваявода Рачкевіч не выплаціў субсідыі, і сябры даўжэйшы ўжо час не толькі не мелі на гарэлку, але нават на абед. Папутчык быў раздвоены. Уваходзячы покуль што ў склад рады, ён духова быў ужо з рэвалюцыйнай грамадой. Госць з Менску. Адзін раз у жніўні 1926 году у нядзелю ў кіно «Геліос» пры Віленскай вуліцы адбываўся мітынг. Гаварыў кіраўнік грамады Тарашкевіч. Пасля яго меўся прамаўляць Рак Міхайлоўскі ды іншыя грамадаўцы. Аднак ім ужо не ўдалося выйсці на трыбуну дзеля таго, што прадстаўнік польскай улады, які быў на мітынгу, спыніўшы пару разоў першага прамоўцу, распусціў мітынг. Кіно было перапоўненае, настрой панаваў гарачы, ад часу да часу адна частка публікі перашкаджала прамоўцы варожым крыкам, другая біла шалёнае брава. Калі б зборка не была разагнаная, дайшло б да бойкі. Па Віленскай вуліцы раз'язджалі конныя паліцыянты. На гэтым мітынгу быў і папутчык. Разам з іншымі глядзеў на прамоўца Тарашкевіча, прагавіта глытаючы кожнае ягонае слова, разам з іншымі скрыгытаў зубамі і сціскаў кулакі, калі мітынг быў распушчаны. Выйшаў на вуліцу разам з іншымі. На рагу Віленскай і вуліцы Міцкевіча падышоў да яго нейкі незнаёмы ў шэрым паліце і гэткай жа шапцы. «Добры дзень, не пазнаецё?» «Выбачайце, не прыпамінаю», — адказаў папутчык. «Я селях з Менску, мы калісьці спаткаліся». «У Менску? Дзе, мо ў беларускай хатцы?» «І ў беларускай хатцы, на Конскай плошчы. Але што ж вы тут робіце, скуль вы ўзяліся?» «Учора я прыехаў з Менску». «З Менску?» Папутчык расцікавіўся.
З Менску, кажаце, ну, як там? Кажыце ж, калі ласка, я хацеў бы пагаварыць з вами аб Менску. Вы надоўга прыехалі? Сам не ведаю. Я дастаў отпуск, думаю сабе, куды ж паехаць. Хацеў паглядзець, як жывуць у капіталістычных краёх, ну і выбраў Вільню. Вы былі на мітынгу? Як жа ж вам спадабалася Тарашкевічава прамова? Добра, казаў, вельмі добра. А можа б, мы пайшлі кудысь паабедалі? Раптам запрапанаваў незнаёмы. І тады пагаворым аб усім. На жаль, я, як бы гэта сказаць, ну, кажучы шчыра, не маю пры сабе грошай. Вось глупства, сказаў Селях. Я маю крыху даляраў. Дзе тут можна добра закусіць? Я не тутэйшы, не ведаю. Недалёка адсюль зацішэ. Там нічога сабе. Толькі мне надта прыкра, бо, як я ўжо казаў, ах, не будзем аб гэтым казаць. Вось яшчэ якія цырымоніі. Мы ж старыя прыяцелі. Прыяцелі пайшлі ў рэстаран. Неяк адразу завязалася паміж імі гарачая сімпатыя. Няма дзіва. Адзін прыехаў з савецкага раю, а другі ў гэты рай імкнецца ўсёй душой. Першай тэмай гутаркі пры чарцы гарэлкі быў, ведама, Менск. З гэтай гутаркі папутчык даведаўся, што ягоныя менскія прыяцелі добра яго ўспамінаюць і ахвотна бачылі б у сваёй грамадзе, што яму, Селяху, даручана пасуліць папутчыку, каб ён хутчэй перабіраўся ў Менск. Далейшая гутарка перайшла на палітычныя тэмы. Гаварылася палажэнне беларусаў пад Польшчай, аб грамадзе, аб беларускай радзе. Новы знаёмы з асаблівым зацікаўленнем распытваўся аб гэту апошнюю. Папутчык расказваў. Казаў, што ён нездаволены, што ў свой час звязаўся з гэтай арганізацыяй. Казаў аб сваёй дзіўнай тут ролі, калі духова, будучы з грамадой, фізычна быў сябром рады, злаваўся на сябе самога і пляваў на раду. Прыяцельская гутарка, падліваная значнай колькасцю алкагольных напіткаў, зацягнулася да ночы. Пасля таксі, антокаль, падмястовы начны рэстаранчык, дансінг, новы прыяцель папутчыка меў дужы арганізм. Нягледзячы на вялізарную колькасць выпітай гарэлкі, каньяку, лікёраў і піва, быў цвярозы. У беларускай радзе. Беларуская рада займала 3 брудныя пакойчыкі на найвышэйшым паверсе гатэлю Сакалоўскага пры нямецкай вуліцы. На сценках танныя олеодрукі, заснуўшая німфа, Отэлло на судзе дожаў, ды іншыя гэтак часта спатыканыя ў піўнушках і публічных дамах. Мэблі, паламаныя бюркі, канапы з трэснутымі спружынамі, якія вылазілі праз пазёртую тканіну, падбор розных фасонаў крэслаў. У гэткіх непрыглядных абставінах хавалася беларуская палёнафільская думка, як процівага з бальшавізаванай тарашкевічаўскай грамадзе, якая штодня пашырала свае ўплывы. Адзін пакойчык быў габінетам старшыні, другі рэдакцыяй, адміністрацыяй і экспедыцыяй часопісі, якая мелася быць тыднёвікам, але з'яўлялася як папала, ў залежнасці ад выплаты рачкевічаўскай субсідыі. Тутака пасля выхаду нумару працаваў Барыс Каверда, адміністратар і экспедытар у адной асобе, складваючы свежыя нумары, наклеіваючы адрасы, высылаючы. Трэці пакойчык — сакратарыят рады ўдзень, а ўночы начлежка 2 беспрытульных сяброў прэзідыуму. Селяха з усіх дастапрымячательнасцей Вільні найбольш цікавіла рада. З адным з сяброў прэзідыуму яго звязвалі быццам школьныя ўспаміны. Вось сюды на другі дзень з'явіліся Селях з папутчыкам. Госця спаткалі надта прыхільна. Школьны таварыш пацалаваўся з Селяхам,
Паўлюкевіч, нягледзячы на сваю контррэвалюцыйнасць, таксама спаткаў падарожнага надта цёпла. Роля папутчыка была скончаная, прывёў госця ў раду, пакінуў і пайшоў да хаты спаць, наганяючы няспаныя ночныя гадзіны, праведзеныя ў час выпілкі з селехам. Засынаючы, лятуцеў аб Менску, аб сацыялістычным будаўніцтве, аб радасным жыцці ў бацькаўшчыне ўсіх працоўных, бо ўжо быў канчаткова наважыўшыся ехаць у БССР. Рэшта селехаўскіх даляраў ужо разменьвалася з новымі кампаньёнамі. Папутчык ведаў адрас селеха, госць з Менску жыў у гатэлю «Еўропа» пры Дамініканскай вуліцы. Калі пара дзён пасля першага спаткання прыйшоў у гатэль, знайшоў дзверы ягонага пакою зачыненымі. Портьер на пытанне, дзе ёсць пан Селех, адказаў, здзівіўшыся: «Выбачайце, тут ніколі ніякі пан Селех не жыў, тутака жыў пан Пятроў, учора ён выехаў». «Ага», папутчык уцяміў, «мусіць, Селех у Менску меў нейкія перашкоды з атрыманнем загранічнага пашпарту, дык прыехаў пад чужым прозвішчам. Папутчык у сваёй хаце». «Татка, раскажыце мне казку». 5-гадовы хлапчук, папутчыкаў сын, узглабаўся да яго на калені і, тулячы галоўку да бацькаўскіх грудзей, прасіў: «Раскажыце казку». Папутчык любіў свайго сына і хацеў узгадваць яго ў беларускім духу, што было повадам частых сямейных непаразуменняў, бо жонка лямантавала: «Што робіш, калечыш дзіцё? Я не хочу, каб ён быў беларусам». «Будзе гэткім, як і ягоны бацька». «О, не дай Божа, каб падобны быў да бацькі! Крый, Божа, ад гэткага няшчасця!» «І скуль у цябе гэткая звярыная нянавісць да ўсяго беларускага?» «А ў цябе скуль любасць да іх? Што яны табе далі, гэтыя твае беларусы? Службу маеш, дзякуючы сваім прыяцелям паляком». У сямейны дуэт урываўся дзіцячы галасок: «Татка, раскажыце мне казку». І папутчык, тулячы да сябе сынаву галоўку, прыплюшчваў вочы і пачынаў расказваць, імправізаваў. Ужо не расказваў старую улюбёную казку аб ікары, якому сонечныя косы ў часе палёту растапілі вязанні крылляў. А казаў, лятуцеў аб гэтай багаславёнай краіне, краіне грамадскай справядлівасці, краіне свабоды і творчага размаху. Казаў у прастор, сам да сябе, а дзіця, не разумеючы гэтых бацькаўскіх летуценняў, чула толькі мелодыю слоў і ў канцы засынала на каленах у бацькі. Малодшы сын, 2-гадовае дзіця, ужо даўно спаў у сваёй пасцелі і не чуў бацькаўскай казкі. Цяжка было папутчыку пераканаць сваю жонку у патрэбе выезду ў Менск. Ведаючы, што сам не дасць рады, пусціўся на хітрыкі. Рак Міхайлоўскія мелі ўплыў на жонку, дык запрасіў іх да сябе на вячэру, і тады ўдалося пераламаць папутчыху. Некаторай палёгкай у палажэнні было яшчэ тое, што папутчык меў у Менску маці, дык цяжка было вымагаць ад сына, каб пасля доўгага нябачання не паехаў яе адведаць. «Ну што ж рабіць», — сказала канец канцоў папутчыха. «Калі так ужо надта хочаш, дык едзь. Я нічога проці не маю. Спадзяюся, што да канца свайго водпуску на службе звернешся. Ну, а калі што, калі б ты захацеў там застацца, — казала сумна, — дык што ж рабіць, паедзем і мы ў Менск». Папутчык перамог на цэлай лініі. Падрыхтоўка да падарожжа. Пачаліся старанні аб загранічным пашпарце.
Хада ад установы да установы, пісаніна розных паперак. Усё скончылася ўдала. Праз пару тыдняў папутчык ужо меў у кішані патрэбны дакумент. Цяпер трэба было толькі атрымаць савецкую візу. Ну, але гэта будзе няцяжка. Дык жа ж памогуць прыяцелі грамадаўцы. Не памыліўся, сябры грамады сказалі: у паўпрэдстве ў Варшаве ёсць свой чалавек, беларус, саветнік Ульянаў. Ён табе гэта наладзіць, мы ўжо пастараемся аб гэта. Пасля нейкага часу сказалі яму: мы гутарылі з Ульянавым, ён надта добра да цябе ставіцца. Толькі кажа, што ты павінен раней выйсці з рады. Дык жа сам разумееш, што табе, як віцэ-старшыні рады, не выпадае ехаць. Нельга ж сядзець на двух крэслах. О, калі толькі аб тое ідзе, дык справа лёгкая. Нарэшце атрымаў пажаданую савецкую візу, усміхаючыся, чытаў штамп на адной з бачын пашпарту, дзе гаварылася ў расійскай мове: паказчык гэтага мае права пражываць ва ўсіх рэспубліках Савецкага Саюзу, апрача вострава Кайгач, Валгуеў ды вастравоў на Белым моры. А які ж чорт панёс бы мяне на гэты Кайгач або на Белае мора? Вось яшчэ, мо захочацца мне адведаць Салоўкі. Калі б і захацелася кудысьці паперці, дык хутчэй на паўдня, Крым, Каўказ, а яны мяне асцерагаюць, каб я, крый Божы, не апынуўся на ледавітым акіяне. Вось смех. Папутчык не мог дачакацца часіны ад'езду. Всё валілася з рук. Жыў толькі думкай аб Менску. Нават ува снох сваіх бачыў гэты горад. Здавалася яму ўва сне, што ідзе вуліцамі Менску, але ўва сне пачуццё было зусім іншае. Адчуваў нейкі несупакой, страх чагосьці, чагосьці невядомага, страшнога і нечаканага. Знаёмыя ўцякалі ад яго, ён гнаўся і не мог здагнаць. Цяжкое пачуццё самотнасці, бяссільнасці, непараднасці было гэтак неўмагату, што будзіўся, абліваючыся потам. Сон глупства. Сны трэба заўсёды тлумачыць наадварот. Папутчык перад выездам не зрабіў, як раней думаў, развалу рады, не меў на гэта энергіі. Чорт з вамі, думаў, самі разваляцца. Гэта ўсё стаіць на гліняных нагах. Усё трымаецца толькі субсідыяй. Не дасць Рачкевіч субсідыі, і ўсе разбягуцца. Нішто і ніхто не пераможа грамады. Расстанне з Паўлюкевічам не было варожае. Наадварот, нават Паўлюкевіч казаў: ну что ж, понимаете, вы культурны працаўнік, понимаете. Вам яны нічога не зробяць. Я б на вашым месцы таксама зрабіў, понимаете. Ну, всяго добрага. Выезд. Нарэшце, 16 лістапада папутчык паехаў на вакзал. Развітанне з сям'ёй было кароткае, паспешнае, дзеці яшчэ спалі і не бачылі ад'езду бацькі. Едучы ў Менск, папутчык не меў яшчэ пэўнасці, ці там застанецца. Гэта будзе відаць пасля, пакуль што не спаліў за сабой мастоў. Атрымаў водпуск ад установы, у якой працаваў, і гэткім чынам праз 4 тыдні мог вярнуцца і зноў узяцца за старую працу. Але ў глыбіні душы не верыў у свой паварот. Думаў, што там застанецца, а як ужо ўладзіцца, сцягне з вільні жонку і дзяцей. Колы вагону выстукваюць свой рытм і настойваюць падарожнага на летуценні. Папутчык сніць наяве. Летуціць аб гэтым новым жыцці, на парозе якога апынецца яшчэ сягоння. Сягоння ўвечары ўжо будзе ў Менску. Летуціць аб новай працы, якая на яго чакае. Дык жа ж праца будзе!
Праца не пры канцылярскім стале, але радасная, творчая. Дык жа і мятла, і селях, а іншыя казалі, што ўсе чакаюць на ягоны прыезд у Менск. Ужо Стоўбцы. Апошняя станцыя з польскага боку, павярхоўная рэвізія рэчаў. Пасля Негарэлая, першая станцыя з боку савецкага. Падрабязны перагляд рэчаў. Папутчык вязе з сабой 2 змены на целева, крыху каўнерыкаў, запасны касцюм і рукапісы. Гэта прычыняе шмат клопатаў савецкім чыноўнікам. Ідзе чалавек з капіталістычнага краю і ў валізцы мае напіхнута поўна нецкіх паперкаў. Ну, калі б мануфактура, парфумы коці, загранічны каньяк, ну тады ведама, што рабіць. Але што рабіць з гэтымі запісанымі густа невыразнымі літаркамі аркушамі паперы? Чытаць усё гэта, на гэта няма часу. Ды апрача таго, тут усё напісана ў незразумелай пагранічнаму чыноўніку беларускай мове. Прыйшла нейкая старшая савецкая дама, працаўніца ГПУ на вакзале ў Негарэлым. Паглядзела, паківала галавой, спыталася: «Што гэта?» «Гэта мае рукапісы». «Якія рукапісы?» «Мае». «Хто вы?» «Я пісьменнік». Махнула рукой, можа, мела інструкцыі з Менску. Трэба чакаць цягніка цэлую яшчэ гадзіну. Як папутчык ехаў у Менск, яшчэ ў Негарэлым не быў пабудаваны новы вакзал. Каб скараціць час чакання, падарожны пайшоў у драўляную буду непадалёк ад вакзалу, дзе быў вакзальны буфет. У слаба асветленым вагоне няма падарожных, рух на граніцы надта слабы, нягледзячы, аднак, на тое, што ўвесь вагон пусты. Папутчык мае таварыша падарожжа. Насупраць яго ў куточку на лаўцы сядзіць нейкі малец. Цяжка разгледзець твар, бо цемнавата, і дзеля таго яшчэ, што сусед схаваў твар у каўнер паліта. Папутчык прабуе распачаць гутарку. «Колькі кіляметраў ад граніц да Менску?» «Не ведаю». Праз момант. «А каторай гадзіне больш-менш будзем у Менску?» «Не ведаю». Паўза. «Ці заўсёды гэтак мала падарожных едзе ад граніцы?» «Не ведаю». Але вось ужо і Менск. Менск, Мінск, Мінск, Мінск. Гэтак апавяшчаюць надпісы на вакзале ў 4 мовах. У заезджым доме. Менск. Было ўжо позна, набліжалася поўнач. Маці папутчыка жыла на другім канцы гораду. Папутчык падумаў, што лепш пераначаваць у маленечкай гасцініцы каля вакзалу, як уначы стукацца ў хату, непапярэджанай аб ягоным прыездзе старое. Нейкі жыд, як пасля выйшла гаспадар гасцініцы, схапіў ягоную валізку і папёр наперад. Як толькі затрымаліся ў прызначаным гасцю пакоі, гаспадар засыпаў падарожнага пытаннямі. «Можа, маеце загранічныя парфумы?» «Што? Адкуль?» «Дык, можа, маеце шаўковыя панчохі? Гэта таксама добры тавар». «І панчох не маю, хаджу ў дзіравых латаных шкарпэтках». «Ну, дык што вы маеце? Прыехалі з-за граніцы і нічога не маеце?» «А скуль вы ведаеце, што я прыехаў з-за граніцы?» «Ну, я ж бачу таможаную наклейку у вас на валізцы. Адразу відаць, што вы прыехалі з-за граніцы. А можа, вы нешта маеце? Я магу добра купіць. Я вам раю толькі са мной мець інтэрас». «Ды адчапіцься, нічога я не маю і хочу ўжо легчы спаць. Падрыхтуйце мне, калі ласка, пасцель». Папутчык распранаўся, а жыд усё час ад часу заглядваў пакой,
быццам забыўшыся падаць нейкую патрэбную рэч, а адным вокам, паглядаючы на распранутага госця, ці з-пад нагавіц не высунецца пара дамскіх шаўковых панчох або ці не ўпадзе на падлогу флякончык з фірмай «Коці» або «Убігон». Прачнуўся рана, з прыемнасцю працягваючыся на цёплых жыдоўскіх пярынах. Ну вось, я ўжо ў Менску, ужо даехаў да мэты. Што ж мяне тут чакае? Ці добра прывітаюць і будуць намаўляць застацца, ці пасля пары тыдняў прыйдзецца варочацца ў Вільню. За вакном падаў дождж, вуліца брудная, укрытая балацянымі лужынамі, бязлюдная. У паветры разліта была нейкая нудная шэрасць. Лянотна праехалі вуліцаю два вазы з цэглай. Нейкі праходжы махаў камусь кулаком і лаяўся агідна па-расейску. Папутчык сказаў, каб яму далі гарачай вады, агаліўся, пачысціўся і пайшоў на горад. Як толькі выйшаў на вуліцу, нейкія два малыя жулікі спаткалі яго смехам. «Глядзі, глядзі!» – крычаў адзін. «О, дзядзька ідзе ў цыліндры!» Гэта быў націмак на капялюш папутчыка. Ён прыехаў у цвярдым капелюшы, якіх даўно ўжо ў Менску не бачылі, а маладыя жулікі, напэўна, пабачылі першы раз у жыцці. У тэатры. На зале было цёмна. Пры адной запаленай над сцэнай лямпе адбывалася рэпетыцыя. Каб не перашкаджаць, папутчык ціха прайшоў паміж радамі крэслаў і сеў у першым радзе. Нехта са сцэны, пабачыўшы ў тэатры чужога чалавека, засланіў рукой вочы ад святла, якое падала з гары, і прыглядаўся да папутчыка. Пасля зірнуў яшчэ нехта. «Папутчык! Папутчык тутака!» праляцела праз сцэну. Рэпетыцыя спынілася, праз перакінены над аркестрай мосцік спяшаліся старыя таварышы прывітацца з тым, хто прыехаў, цягнулі яго на сцэну, падкідалі ў гару. Новыя, незнаёмыя папутчыку людзі падыходзілі да яго і прадстаўляліся. «Не ведаеце, гэта ж папутчык, ён наш стары калега! Кажэце ж, ці надоўга? А можа, застаняцёся?» «Не ведаю, не ад мяне гэта залежыць», – адказаў папутчык. Гэтая авацыя, з якой спаткаўся папутчык, ударыла яму ў галаву як віно. Прыемна спаткацца са старымі прыяцелямі і бачыць, што яшчэ памятаюць аб супольнай працы, аб ягоных заслугах. Увечары быў на спектаклі. Пасля спектаклю быў запрошаны на кватэру аднаго з актораў, дзе наладжана была вячэра з гарэлкай. Калі, хочучы рэванжавацца, запрапанаваў на другі дзень спаткання ў рэстаране, сталоўцы па-савецку, на яго паглядзелі так, быццам сказаў нешта недарэчнае. «Не, мы толькі ў кватэры, мы нікуды не ходзім». Дзіўнай падалася папутчыку тут гэта нястача жыцця кафэ. Асабліва не мог уцяміць, як без гэтага абыходзілася артыстычная багэма. Ён, папутчык, звыкшы да іншага жыцця, гэты недахоп адчуваў надта востра. Дык вось увечары часам хадзіў да якойсьці сталоўкі на шклянку піва. Але ж тыя савецкія сталоўкі з падлогай, пасыпанай апілкамі, з няветлымі афіцыянтамі, кэльнерамі, з гэтай публікай у даўгіх чырвонаармейскіх шынелях не падабаліся яму. Штодня бываў у тэатры, ставілі Кастуся Каліноўскага, Каваля Ваяводу, кар'еру Брызгаліна, і ў гэтых п'есах шмат што не падабалася папутчыку. Злавала яго, што сяляне з 1863 году гаварылі моваю сучасных камсамольцаў. Гадка яму рабілася, што аднаго з герояў п'есы «Каваль Ваявода», пабітага, пераможанага, вешалі на сцэне, закідаючы яму вяроўку на шыю. Не мог уцяміць, чаму прававернаму савецкаму грамадзяніну Брызгаліну у апошнім акце выносіць прысуд расстрэлу,
толькі за ягоныя старыя грахі, даўно ўжо адпакутаваныя. Калі дзяліўся сваімі ўражаннямі з таварышамі, яны усміхаліся і казалі: «Бо ты тут чалавек новы, ты нічога не разумееш, гэтак трэба». Але ж гэтыя вашы эфекты, як жа можна дапускаць гэткія рэчы ў драматургіі? Гэта ж агіда, і гэта нават можа зрабіць уражанне зусім іншае, як хацеў аўтар. «Вораг павінен быць дабіты», адказвалі яму. Аднак гэты рэпертуар бальшавікі пасля закваліфікавалі як нацдэмаўскі і знялі са сцэны. Але пастаноўка была беззаганная, рэжысэрыя вельмі старанная, апрацоўка роляў таксама, аб суфлёрскай будцы і ўспаміну не было. Багатая дзяржаўная субсідыя дазваляла ўтрымоўваць вялікі акторскі персанал, аркестру, балет, хор. За дырэктара тэатру быў Дыла. Тэатр у Віцебску. У гэтым часе адбылося адкрыццё ў Віцебску другога дзяржаўнага тэатру, дзе за дырэктара быў прызначаны Красінскі з Вільні. На гэтую ўрачыстасць быў запрошаны папутчык. У Віцебск з'ехаўся ўвесь літаратурна-мастацкі свет. На ўрачысты спектакль была выбрана п'еса Шекспіра «Сон у летнюю ноч». Ох! Пасля тэндэнцыйнай бальшавіцкай літаратуры нарэшце можна было ўздыхнуць з палёгкай, маючы перад вачыма твор вялікага, запраўднага мастацтва. Тутака папутчык меў прыемную неўспадзеўку. Большасць тэатральнай трупы, моладзь, гэта былі людзі, якія першыя крокі на сцэне стаўлялі пад ягоным кіраўніцтвам у беларускай хатцы. Цяпер яны выраслі на запраўдных таленавітых актораў. Зрабіла гэта добрая школа. Гэтая моладзь нядаўна вярнулася пасля 5 гадоў працы з Масквы, дзе пад кіраўніцтвам найлепшых расейскіх тэатральных сілаў атрымала прафесіянальнае ўзгадаванне. Тутака яго таксама горача віталі. Першая лыжка дзёгцю. На ўрачыстасці меўся прамаўляць і папутчык, але перад пачаткам спектаклю падышоў да яго дырэктар тэатру, ягоны прыяцель Красінскі, і заклапочаны сказаў: «Даражэнькі мой, як бы гэта сказаць, пастанавілі, ведаеце, што вы як чалавек, які прыехаў з заходняй Беларусі, што на агул будуць прамаўляць толькі людзі тутэйшыя. Вам пакуль што не выпадае. Вы мяне разумееце? Будзе нейкі дысананс, ці, як сказаць, не будзе тое, як, адным словам, лепей, можа, будзе, каб вы паднялі тост у часе банкету пасля спектаклю, або, як самі ўважаеце, мо не варта. Можа, будзе неадпаведны настрой, як вам здаецца?» Папутчык не прамаўляў і на банкеце. Мала таго, у часе банкету ніхто ім не цікавіўся, ніхто да яго не зварачаўся, ніхто не гутарыў з ім. Папутчык быў як ізаляваны ад усяго асяродзішча. Пасля віцебскіх урачыстасцяў вярнуўся ў Менск. Гутарка суседак. На рагу Вясёлай і Правіянскай спаткаліся дзве суседкі. «Панічка, што гэта можа быць? Тут нешта ў нас на нашай вуліцы не ў парадку». «А што, панічка?» «А во, не бачыце? Што, гэны, што там папяроску круціць? А няўжо ж? Сочыць некага, але я ўжо даўно заўважыла». «І на каго ж мае зноў зваліцца няшчасце?» «А не ведаеце, панічка? Дык жа да гэтай старой, што жыве на Вясёлай вуліцы, сын знакам тым прыехаў з-за граніцы. Можа, бачыла, панічка, гэткі элегантна апрануты па-загранічнаму і ў гэтакім кацялку на галаве ходзіць. Шкада старой, вось будзе турбота. А мой нічога не будзе. Не кажэце, ніколі гэтак не бывала, каб дарма сачылі.
Ужо калі за кім ходзяць, дык не здарма. Цікавасць, а ці старая ведае ўжо? Як жа ж магла б не ведаць, калі гэты, вось што тамака стаіць, дык і не надта крыецца. Ад самага рання прыходзіць і пачынае пад ейнымі вокнамі хадзіць, туды, назад, сляпы ўбачыць. А мо яму, гэтаму сыну ейнаму, значыцца, і нічога не зробяць. Кажуць, што гэта нейкі вядомы беларус, а яны беларусаў цяпер паважаюць. Можа, яму нейкую службу добрую дадуць. Дай Божа, але не ведаю. На другім баку вуліцы гэтым часам стаяў нейкі чалавек у чорнай скураной шапцы і круціў у руцэ пушачку з сярнічкамі, робячы выгляд, быццам хоча закурыць папяроску. На першы пагляд магло паздавацца, што нічым больш ён не цікавіцца, але добра прыгледзеўшыся, можна было заўважыць, што гэты працэс запальвання папяросы трывае зашмат, доўга, і што пагляд чалавека ў скураной шапцы скіроўваецца ад часу да часу на ваконцы малога драўлянага дамка пры вясёлай вуліцы. «Панічка, не глядзеце на гэтага гада, а то і для сябе нейкае няшчасце прыдбаеце». «Праўду, панічка, кажаш, не наша гэта справа, Божая воля». ГПУ настройвае. Пасля шчырых гарачых прывітанняў, з якімі папутчык спаткаўся ў першыя дні пасля свайго прыезду ў Менск, праз нейкі час заўважыў вялікую перамену. Пры спатканні з ім некаторыя мелі такі выгляд, быццам хацелі як мага хутчэй ад яго адкараскацца. Іншыя, здалёк пабачыўшы яго, уцякалі на другі бок вуліцы, быццам не пазнаючы. Адзін знаёмы, М.О., калі папутчык, спаткаўшыся з ім на вуліцы, ішоў побач і гутараў, раптам затрымаўся і, падаючы руку на развітанне, сказаў: «Выбачайце, я пайду, мне трэба ў іншы бок». І хутка пайшоў у іншы бок, але толькі што казаў, што ідзе ў гэтым самым кірунку, што і папутчык. ГПУ ўжо пачало настройваць менскае грамадзянства на адпаведны тон. Неспадзяваны госць. Канчаўся кароткі зімовы дзень, сутунела. Нядаўна скончылі абед. Седзячы пры стале, снавалі пляны на будучыню. Дык вось, калі папутчык атрымае дазвол на сталае пражыванне ў Менску, сцягне сюды жонку з дзецьмі, ноймуць недзе на прадмесці невялічкі дамок з гародчыкам. Жылсавет можа даць дазвол на гэткай самай аснове, як дае кватэрным кааператывам. Маці гэткім чынам будзе дажываць свой век разам з сынам і ўнукамі, даглядаючы гаспадаркі, гадуючы куры. Старэнькая любіла куры. Пару гадоў нават мела некалькі штук, але пакралі. О, цяпер будзе пілнаваць, цяпер не ўкрадуць. Жонка папутчыка будзе памагаць маці ў гаспадарцы, але куры павінны быць безумоўна. Якая гэта прыемнасць даглядаць гэтыя птушкі, разводзіць куранят, штодзень мець свежыя яйкі. Раптам нехта пастукаў у дзверы. На парозе цёмнага пакою з'явіўся нейкі сілуэт. «Ці тут жыве, таварыш папутчык?» «Калі ласка, гэта я, а што?» Незнаёмы падаў ліст. Запалілі лямпу. На рагу канверта было напісана «Совершенно секретно». Папутчык разарваў канверт. Клікалі яго зараз жа з'явіцца ў ГПУ. «Добра, я зараз. Скажыце, калі ласка, што я зараз прыйду». «Выбачайце, але пойдзем разам. Я вас, таварыш, правяду. Гэтак мне сказалі». «Ах, так, ну добра, іду ўжо, зараз апрануся». Пасланец, малады жыдок, стаяў у куточку, не карыстаючы з запросінаў сесці. Гэтак, стоячы, чакаў, пакуль папутчык апранецца. «Што?
Што гэта? Куды цябе клічуць? Непакоілася матка. Нічога, гэта такія прыяцельскія запрошены. Хай мама будзе спакойна, зараз вярнуся, адказаў сын, памятаючы аб засцярозе на рагу канверта. Якое дзіўнае магічнае дзеянне маюць гэтыя 3 літары Г, П, У. Нават чалавек, гэтак лояльна настроены да савецкай улады, як папутчык, пачуе ў раптам адзнакі, што ў яго пакідае духовая аднавага. А гэтым самым часам ногі ў яго аслабелі, горла сціснула, а ніжняя сківіца не магла самкнуцца з верхняй, а толькі неспакойна калацілася. Пайшлі моўчкі. З якой мэтай мяне клічуць, таварыш? Не ведаю, быў адказ. Пасля. Ці доўга там прабуду? Хацеў папутчык хоць крыху раз'ясніць загадку. Не ведаю. І зноў ішлі моўчкі. Ці гэта далёка яшчэ? Не, ужо блізка. Сапраўды, гэта было ўжо блізка, на галоўнай вуліцы Менску, на Савецкай. Увайшлі ў сені нейкага вялізнага дому. Побач дзвярэй папутчык заўважыў на сцяне чорную мармуровую таблицу з напісам залатымі літарамі. Объединенное государственное политическое управление. Першы раз у ГПУ. Праваднік паказаў салдату пры дзвярох пропуск і ўвайшлі ў сярэдзіну. Сходы, калідоры, рады дзвярэй. Дык гэта тутака? Дык гэтае АГПУ, ускарочаныя 3 літары ГПУ, ад якіх мурашкі прабягаюць па спіне савецкага грамадзяніна, ад якіх нават лояльны папутчык, не адчуваючы за сабой ніякай віны, дазнаў страху. Цяпер, пераступіўшы парог гэтыя праклятыя установы, пачуў слабасць усяго цела, як чалавек пасля цяжкой хваробы, і дзіўную ў галаве блытаніну. Ніводная фраза да канца не фармулявалася, толькі нейкія абрыўкі думак, нейкія непавязаныя з сабой словы. Што за чорт? Хіба ўжо муры тут прасякнуты дзіўнай моцай наганяць на людзей гэткі страх? Увайшлі ў нейкі пакой. Пачакайце тутака, таварыш. Праваднік прапаў. Папутчык з прыемнасцю сеў на крэсле, бо ўжо цяжка было яму стаяць. Ногі пад ім дрыжэлі. Паглядзеў навакол. Вялікі пакой, у якім пара канцылярскіх сталоў і крэслаў, няма ніводнага чалавека. Але найбольш звярнула ўвагу папутчыка тое, што нідзе не відаць ніякай паліцыі, ані шафы. Заміж гэтага салідныя залезныя пры сценах скрыні, на сценках партрэты Леніна і Дзяржынскага. Чакаючы, што далей будзе, пачаў прыглядацца Дзяржынскаму. Глядзеў на гэтую лысую галаву з бародкай а-ля Генрык Сенкевіч і прыпомніў сабе гэтыя далёкія віленскія часы, калі спатыкаўся з Фэліксам Дзяржынскім на калідорах гімназіі. Дзяржынскі быў старэйшы за яго на 3 клясы. Не былі знаёмыя, але папутчык добра ведаў свайго старэйшага калегу з твару. Дзяржынскі, ужо кінуўшы гімназію, быў карэпетытарам у сваякоў папутчыка. Гэта было ў маёнтку Борце, недалёка ад Вільні. Аднаго разу карэпетытар прапаў без следу, пакідаючы ў сваім пакоі толькі адну валізку. Калі, не дачакаўшыся павароту вучыцеля, гаспадары зазірнулі ў валізку, знайшлі там кучы нелегальнай літаратуры. Перапалох у доме быў яшчэ вялікшы, калі праз пару дзён з'явілася ў Борце паліцыя, шукаючы Фэлікса Дзяржынскага. Як гэта было ўжо даўно? Колькі ад гэтага часу зменаў? Чаканне ў бязлюдным пакоі трывала ўжо доўга, непакоячы папутчыка ўсё болей. Нашто яго сюды паклікалі? Што яму скажуць?
А можа, арыштуюць? Дык жа не. З чаго? Не. Смех ды і толькі. За што? Не. Крычэла ў душы папутчыка бяссільным пратэстам. Не! Стараўся адсунуць ад сябе гэтую думку, забыцца аб ёй, думаць аб нечым іншым, але праклятая, быццам дакучлівая муха ўсё варочалася і вярцела мозак пытаннем. А што калі арыштуюць? Не ты першы, не ты апошні, усё магчыма, у гэтай краіне усялякіх магчымасцяў. Раптам дзверы адчыніліся і з'явіўся ўжо вядомы малады жыдок. «Пожалуйте, товарищ». Ізноў калідор, ізноў рады дзвярэй, як у гатэлі. Затрымаліся, праваднік пастукаў. Голас з сярэдзіны: «Войдите». Перад арэопагам папутчык увайшоў у габінет савецкага вяльможы. Камфорт, прыгожае масыўнае бюро, выгодныя аббітыя скурай фатэлі. У куце на падстаўцы разьбяны адліты з бронзы партрэт Леніна. На падлозе дыван. У пакоі было колькі асоб. Усе вочы скіраваны на папутчыка, які ўвайшоў. Жыдок-праваднік шчэз як дух. Пасля даўжэйшай маўчанкі абазваўся той, хто сядзеў за сталом. «Ну, сядайце, грамадзянін папутчык». Быў гэта бляндын у сярэдніх гадах, добра адкормлены, са сверлячым поглядам гіпістага. З ягонага твару не заходзіла іранічная ўсмешка. Гэта быў заступнік старшыні менскага аддзелу ГПУ таварыш Апанскі. Апанскі быў апрануты ў цывільную вопратку, усе іншыя ў шэрых фрэнчах з адзінымі вайсковымі адзнакамі-ромбамі з чырвонай эмалі на каўнерах. Папутчык не ведаў, хто яны, калі б ведаў, яшчэ больш спалохаўся бы. Глядзеў то на аднаго, то на другога, здагадваючыся толькі, што перад ім сядзяць важныя фігуры, але не ведаючы, што гэтыя сціплыя адзнакі на каўнерах ёсць найвышэйшыя вайсковыя адзнакі, якія адпавядаюць генеральскаму становішчу ў іншых краёх. Апрача Апанскага, яшчэ адзін быў апрануты ў цывільную вопратку. Худы, высокі, на якім ягоны касцюм вісеў, як на шчотцы, што падмятаюць падлогу. Гэта быў начальнік аднаго з аддзелаў, таварыш Гендзін. Іншыя таксама былі начальнікамі або заступнікамі, і Гродзіс, які, апрануўшыся ў еўрапейскі касцюм са сваім салідным брухам, выглядаў бы як тыповы буржуй, і Карытаў з тварам густа ускрытым вуграмі, і іншыя. Толькі што перад уваходам папутчыка скончылася паседжанне калегіі. «Ну, — адазваўся працяжна таварыш Апанскі, — расказвайце нам, грамадзянін папутчык». «Аб чым?» «Ну, з якой мэтай вы прыехалі ў Менск?» Цягнуў далей заступнік старшыні ГПУ, злосна усміхаючыся. «Як з якой мэтай?» — мямляў збянтэжаны гэтым пытаннем папутчык. «Дык жа усе ведаюць, з якой мэтай. Ведаюць аб гэтым мае прыяцелі з грамады. Ведаў таксама, даючы мне візу, і параднік паўпрэдства Ульянаў. Дык жа, даючы мне візу, ведаў, каму дае». «Ну так, але мы б хацелі пачуць, што вы аб гэтым скажаце». «Я прыехаў, каб паглядзець, як творыцца новае жыццё, будуецца сацыялізм». Папутчык не мог адразу нічога іншага прыдумаць, апрача гэтых трафарэтных фразаў. «Ага, новае жыццё, сацыялізм», — паўтарыў Апанскі, не змяняючы свайго іранічнага тону. «Ну і як жа ж вам падабаецца гэтае новае жыццё?» «Не нервуйцеся, таварыш папутчык, спакойна», — дакінуў Гродзіс. Папутчык паглядзеў на
дабрадушны, гэтак яму здавалася, гродзісаў твар і крыху набраў духу. Не, я не нервуюся, зусім не. Мне надта падабаецца, я б хацеў застацца тутака ў Менску. А панскі зарагатаў. Застацца? Падабаецца? Дык вы, грамадзянін папутчык, думаеце, што вам, віцэ-старшыні беларускай рады, мы дазволім тут застацца? Ну, нічога не парадзіш, тады паеду назад. Назад? І панскі з усмешкай паглядзеў на сваіх таварышоў. Пагляд папутчыка скіраваўся ў гэтым самым кірунку, і на ўсіх тварах ён заўважыў мімалётную усмешку, якая нічога добрага не прарочыла. Папутчык адчуваў сябе надта дрэнна. Бачыў, што тут не вераць ніводнаму ягонаму слову, што не вераць у ягоную лояльнасць, а ў ягонае захапленне савецкім будаўніцтвам і пагатоў. Далейшыя допыты закраналі ягонае дачыненне да грамады, да беларускай рады і гэтак далей. І ўсё час ад часу: «Але вы не нервуйцеся, грамадзянін». Пасля кожнага гэткага супакойвання папутчык быў знерваваны яшчэ больш. Гэткая гутарка, якая не прарочыла папутчыку нічога добрага, трывала блізу гадзіну і раптам, як пад уплывам нейкіх чараў, усё перамянілася, дачыненні да папутчыка зрабіліся вельмі прыязныя. Моў з твараў, якія акружалі яго, зляцелі прыкрыя маскі і з'явіліся праўдзівыя чалавечыя абліччы. Гэтыя твары раптам страцілі свой дасюлішні іранічны выгляд і праясніліся прыяцельскай ветласцю. Можна б сказаць, што дагэтуль разыгрывалася камедыя, а цяпер вось пачынаецца ўзапраўдная, паважная гутарка. Ужо перасталі тытулаваць папутчыка грамадзянінам, а называлі яго таварышам. «Ну, таварыш папутчык, усё добра», — сказаў апанскі. «Хіба гэта разумееце, што да кожнага, хто прыехаў з-за граніцы, мы ставімся з недаверам. Мы павінны яго добра памацаць, каб раскумякаць, хто ён, якія ў яго пляны. Гэткія ўжо нашы абавязкі, ну, але інакш і быць не можа. Дык жа разумееце, што мы з усіх бакоў акружаны ворагамі, капіталістычны свет толькі глядзіць, каб нам неяк пашкодзіць. Ну, але цяпер мы ўжо вас разабралі, таварыш, мы вас ужо разумеем, ужо ўсё ясна. Ну, а цяпер, калі афіцыйная частка нашай гутаркі скончаная, дазвольце запрасіць вас, таварыш, на заўтра на таварышчыскую чашку чаю. Добра? Але я ахвоча, вельмі дзякую. Як вас зваць па бацюшкі?» Прымільна спытаўся Гродзіс. «Карлавіч, Франц Карлавіч». «Ну, дык вось, Франц Карлавіч, прыходзьце да нас заўтра зусім проста. Вы, мусіць, не зусім добра арыентуйцеся ў Менску. Ну, дык спаткаецеся з таварышам Карытавым, ну, хаця б у сталоўцы нумар 1. Ведаеце, дзе гэта? На рагу савецкай, але ведаю, я там часам бываю. Ну, дык прыйдзеце туды, Франц Карлавіч, а гадзіне другой і чакайце, туды прыйдзе таварыш Карытаў і забярэ вас з сабой. Добра?» «Вельмі добра». «Ну, як вас там у Польшчы гавораць аб нас? Што ГПУ гэта людзі дзікія, зверы, садыстыя, праўда?» «О, блага гавораць. А цяпер вы самі бачыце, якія мы. Што, не гэткія мы страшныя, як нас малююць. Праўда? Ну, ведама. Ну, дык да заўтра, Франц Карлавіч. А памятайце, аб нашай з вамі гутарцы нікому ні слова, ані-ні. Бо, разумееце, гэта нашае мяшчанства, яно гэткае тупое, яно гэтага не разумее. Для іх ГПУ гэта... Але на што шмат казаць, дык жа вы самі ведаеце». «Ну, ведама. Дык да пабачэння, да заўтра».
Сардэчна паціснулі сабе рукі. У галаве папутчыка быў хаос, кучы супярэчнасцяў, перавал думак, якія змагаліся адна з адной. Як раптам шчэз, так цяпер раптам з'явіўся жыдок гіпісты, які прывёў сюды папутчыка. Кнопкі электрычных званкоў тут прыладжаны пад дошкай стала, гэткім чынам, што, сядзеўшы пры стале, можна невідавочным рухам пазваніць да таго, хто чакае на калідоры. Папутчыка правялі на вуліцу праз галоўныя ўваходныя дзверы, дзе стаяла варта, і пусцілі дамоў. Папутчык ужо варочаўся да хаты адзін, толькі з собскімі думкамі. Думаў, добра справу разгледзеўшы, дык гэта надта мілыя людзі, дарма про іх гаворыць блага. Але ж як здорава разыгралі камедыю. Рабілі выгляд, што маюць мяне за ворага, а дык жа аба мне ўсё ўжо добра хіба ведалі, дык жа паўпрэдства ў Варшаве, даючы мне візу, ўжо не магло мець да мяне ніякіх засцярог. Але правільна кажуць, запраўды капіталістычны свет варожа настроены. Кожнага, хто прыязджае, трэба добра прасачыць, інакш не можа быць. Ды і ў кожным гаспадарстве ёсць сваё ГПУ, толькі інакш завецца. Там intelligence service, яшчэ недзе сігуранца, у іншым месцы дэфензіва. Усюды сваё ГПУ. Без гэтага нельга. Аднак жа успомніў таямнічую, неразгаданую смерць Тэрэшчанкі, калі той, таксама атрымаўшы дазвол на прыезд у Менск, таксама быў запрошаны на банкет і раніцай з савецкага раю папаў у рай нябесны, атручаны бальшавікамі ў 1922 годзе. Мо і для мяне прыгатавалі гэткі трактамант. Не, на якога чорта ім патрэбіцца атручваць мяне? Дык жа добра бачыць, што я іхны чалавек. Я не камуніст, і праўда, але я попутчык. Спачатку супакоены, пазней, аднак, падсведама прадчуваў пагрозу нейкай небяспекі. Але што рабіць? Не скарыстаць запрошенаў, не пайсці? Нельга. Як жа гэта будзе выглядаць? Значыцца, баіцца, знакам тым, нешта круціць, тоіцца. Дык жа кожную хвіліну могуць прыслаць да яго пасланца з пісьмом совершенно секретным. І павінен будзе ісці за ім, куды яго павядуць. Нічога не паможа, рады ніякай няма. А баяцца, што пад уплывам алкаголю скажу нешта іншае, няма чаго. Чаго мне палохацца, калі я маю чыстае сумленне? Тое, што я казаў сёння, скажу і заўтра, і заўсёды, бо мае дачыненне да саветаў яснае, зусім выразнае і нязменнае. Матка спаткала сына неспакойнымі вачыма. Ну, што ж гэтак доўга? Я так баялася, думала, што не вернешся. Хе-хе, чаму? Ну, кажы, чаго хацелі, аб чым пыталіся? Хаця папутчык, выходзячы з хаты, не казаў, куды ідзе, матка, старая савецкая грамадзянка, ведала, што значаць гэткія запрошены на прыяцельскую гутарку. Дык праз увесь час дрыжэла, што сына арыштуюць. Кажы, нарэшце, чаго яны хацелі? Глупства, не турбуйцеся, вось так пагутарылі сабе крыху, нічога важнага. Але ўсё-ткі што? Што? Дапытвалася маці. Дык жа кажу, што нічога важнага. Калі б было нешта важнае, дык я сказаў бы. Разумею, яны забаранілі табе расказваць. О, божух на мой божа! У гэтую ноч маці і сын спалі неспакойным сном. Товарищеская чашка чаю. На другі дзень
Папутчык быў у прызначаным месцы, чакаючы таварыша Карытава. Роўна о 8 гадзіне ўвечары прыйшоў Карытаў у даўгой чырвонаармейскай шынелі, выглядам сваім нічым не рознячыся ад іншых вайсковых, якія прыходзілі да сталоўкі нумар 1. Даўней, перад рэвалюцыяй, гэта быў рэстаран Фрыца пад маскоўскай гасцініцай. Калісьці гэта быў першарадны рэстаран, цяпер брудная савецкая сталоўка з падлогай, пасыпанай апілкамі. Карытаў не падышоў да століка папутчыка, але кіўнуў яму галавой, каб ішоў. Папутчык устаў і пайшоў за Карытавым. Ішлі нядоўга, з савецкай вуліцы павярнулі ў нейкі завулачак, пасля ішлі па нейкай слаба асветленай вуліцы, урэшце затрымаліся перад брамкай, што вяла ў садок, у глыбіні якога стаяў аднапаверхавы дом. Дом быў новы. Калідор, пачынаючыся ад уваходных дзвярэй, меў з абодвух бакоў дзверы, якія вялі ў малыя паасобныя кватэры. Гэта было абшчэжыце супрацоўнікаў ГПУ. Тут жылі іхныя вяльможы. Карытаў адчыніў дзверы да адной з кватэр. Усяго з мэбляў было тут толькі атамана, стол і крэслы. Апрача гэтага ў рагу пакою стаяў фартэп'ян, на якім былі расстаўленая закуска і выпіўка, прыгатаваная дзеля таварышчыскай чашкі чаю. Побач савецкае манаполькі стаялі тут бутэлькі з крымскім віном, на талерках халодная закуска, розныя рыбы, кансервы, мяса, ікра. Карытаў узяў паліто папутчыка, каб павесіць у суседнім пакоі. «Ах, не турбуйцеся, таварыш, я сам». І з гэтымі словамі папутчык прашмыгнуў у другі пакой, дзе пры ручной швейнай машыне сядзела нейкая маладая жанчына. Дзеля таго, што Карытаў не спяшаўся, каб пазнаёміць госця з дамай, папутчык галантна пакланіўся перад незнаёмай, сказаў сваё прозвішча і пацалаваў ручку. Вярнуліся ў першы пакой. Егіпістка засталася на сваім месцы. Гутарка не клеілася. Добра, што пачалі ўжо збірацца госці, стары знаёмыя, Гродзіс, Гендзін. Пасля з'явіўся нейкі пануры тып, у якога ўвесь твар быў пакалечаны воспай, усе тытулавалі яго «таварыш пракурор». Не было яшчэ толькі Апанскага. «Не будзем яго чакаць, ён прыйдзе пазней, мае шмат работы», – сказаў Гродзіс. Селі за стол, куды перакачавалі з фартэпіяну настаўленыя там закускі і бутэлькі. Ужо пасля першай чаркі запанаваў цёплы прыяцельскі настрой, пасля другой папутчыку захацелася сказаць тост. «Таварышы!» – клікнуў, устаўшы з чаркай у руцэ. «Калі, прыехаўшы ў Менск на другі дзень раніцой, я глянуў праз вакно, я пабачыў, ехаўшы на вуліцы вазы з цэглай. Цэглай, таварышы, гэта сімвалічна, гэта надзвычайна. Цэгла, таварышы, цэгла гэта будаўляны матэрыял, з цэглы будуюцца новыя дамы, і ў гэтую часіну, як ніколі дасюль, я ўцяміў, я адчуў ва ўсёй глыбіні, куды я прыехаў. Я прыехаў у краіну вялікага будаўніцтва, у краіну, дзе ідзець ломка старых формаў жыцця, каб на іхных руінах пабудаваць новы лад, лад справядлівы, дзе няма эксплуатацыі працоўных. Таварышы, я п'ю гэтую чарку за савецкае будаўніцтва». Гродзіс піў шмат і запрашаў гасця апаражняць чаркі. Менш піў Гендзін. Карытаў не аставаўся ад Гродзіса. Таварыш пракурор зусім не піў і нічога не казаў, толькі глядзеў панура на стол, кідаючы час ад часу свой цяжкі погляд на папутчыка. Маладая жанчына ўвесь час заставалася ў сваім пакойчыку, не праяўляючы ніякага знаку жыцця. Не было таксама чуваць, каб працавала швейная машына.
Пасля прыйшоў і апанскі. Спазніўшыся, ён наліў сабе адразу цэлую шклянку гарэлкі, выпіў яе адным махам і закусіў ікрой. Галоўнай асобай гэтага вечара быў госць, папутчык. Ён найбольш гаварыў, яго найбольш ахвоча слухалі, яму налівалі чарку, падавалі закуску, а ён, пад уплывам сімпатычнай атмасферы, якая вытварылася сярод новых ягоных прыяцеляў, расказваў. Казаў аб тым, які ён шчаслівы, што ўрэшце прыехаў у БССР, як яму было душна у капіталістычнай дзяржаве, казаў аб сваіх літаратурных канцэпцыях, аб спадзяваным прыездзе жонкі з дзецьмі, якіх хацеў узгадаваць у духу савецкім. Папутчык, ды і ніхто, мусіць, з беларусаў, не ведаў, што гэтай сучаснасці, якой ён так захопліваўся, дні ўжо злічаныя, што ўсе гэтыя дасягненні, уся гэтая беларусізацыя ўжо нядоўгавечныя, што пройдзе няшмат часу і зменіцца курс, пачнуцца нацдэмаўскія працэсы. Людзі на найвышэйшых становішчах скончыць сваё жыццё самагубствам або будуць расстрэляны ў ГПУ. Што вось за гэтую работу, якая цяпер карыстаецца багаславенствам з гары і ўсялякімі грашовымі ды іншымі падтрыманнямі, гэтыя людзі будуць абвінавачаны ў іскрывленні нацыянальнай лініі, у клоне, у контррэвалюцыі, лучэнні з дэфензывай, фашызме, шпіянажы, збройным паўстанні і няма ведама яшчэ ў чым, і хто не развітаецца са сваім жыццём, як Ігнатоўскі, Чарвякоў, паедуць на Салоўкі, Туркестан, на Рым, у канцэнтрацыйныя лягеры, а хто і шмат бліжэй, грузавіком у Камароўскі лес, дзе атрымае за сваю савецкую лояльнасць заплату з нагану. Папутчык не ведаў гэтага. І знакам тым не ведаў, што дэманструючы сваю беларускасць і жаданне працаваць на карысць беларускай культуры, ды захопліваючыся дасюлешнімі дасягненнямі, ён падпісваў ужо свой прысуд. А гіпістам усё было ясна, яны ўжо ўсё ведалі. Нягледзячы на ветлую прынуку, госць піў вельмі мала, а ўсё-ткі не памятаў, як і калі развітаўся з мілымі гаспадарамі. Не ведаў, што Карытаў адвёз яго на звозчыку да хаты і давёў да дзвярэй. А калі на другі дзень прачнуўся з шалёным болем галавы, раздумваў. Не разумею, як гэта здарылася? Дык жа я няшмат выпіў, гэта хіба савецкая гарэлка такая паскудная. Ну, але самае важнае, што жыву. Вось і жыву. А кажуць, што Тэрэшчанку атруцілі. Ерунда! Мусіць, меў хворае сэрца. Ну, але ж гэта іхная гарэлка. Хай яе, не думаў, што яна гэтак чалавека разбівае. Тэрэшчанка Кузьма, вядомы дзеяч беларускага нацыянальнага руху, у 1922 годзе пераехаў з заходняй Беларусі ў БССР, у тым жа годзе пры нявысветленых абставінах памёр. За ўвагу ўкладальнікаў. Папутчык не ведаў, што гарэлка тут не вінавата. Таварышы работают. Дзеля таго, што дакучаў яму страшэнны кацан'яммар, папутчык устаў даволі позна. Калі, памыўшыся і выпіўшы шмат халоднай вады, выйшаў з хаты ізноў, як штодня спаткаўся на ганку з вядомымі ўжо яму незнаёмымі тыпамі. Сядзелі на ўсходачках пад ганкам, чакаючы цярпліва на папутчыка. «Дзень добры, таварышы!» – прывітаўся з імі, як са знаёмымі. «Добрый день. Работаете, товарищи?» «Работаем, товарищ», — отказали конфузливо, усмехаючыся. Наогул, далейшая канспірацыя, далейшае валянне дурака
Не мела ўжо сэнсу. Шпіёны добра ведалі, што іхная ахвяра пазнаюць іх і далей вялі сваю работу ўжо адкрыта, не хаваючыся. Папутчык пайшоў вясёлай вуліцаю ў кірунку да цэнтра гораду, а таварышы шпіёны ў нязначнай адлежнасці назіркам за ім. Папутчык ішоў і лаяўся. На якога чорта гэтыя гады пруцца за мной? Там учора былі гэткія прыемныя, гэткія мілыя людзі. Здаецца, што нават пілі на брудершафт, а тут маеш табе. І зноў гэтыя два лезуць за мной як цені. Што за чорт? Нічога не разумею. Трэба хіба пайсці пагаварыць аб гэтым з Ігнатоўскім. Застрэліўся ў 1931 годзе, каб не трапіць у падвалы ГПУ. Памыляўся, думаючы, што Ігнатоўскі спаткае яго з адкрытымі рукамі. Старшыня інбелкульту прыняў цяпер папутчыка халодна, як звычайнага нуднага інтарэсанта. Папутчык пачаў жаліцца. Інбелкульт – Інстытут беларускай культуры, папярэднік Акадэміі навук. Што за чартаўня, таварыш? Дык жа я прыехаў легальна, атрымаўшы савецкую візу. Дык жа грамада мяне добра ведае, могуць за мяне паручыцца, а за мною сцяж ходзяць. Двох ходзіць. Сёння выходжу з хаты, ўжо сядзяць на ганку і чакаюць. У чым справа? Дзеля чаго гэта? Ужо злосць бярэ, парайце мне, што рабіць? Ці вы ўжо былі там? Ну, у ГПУ, спытаўся Ігнатоўскі, паглядаючы пільна праз акуляры на папутчыка. Але нядаўна, адказаў здзіўлены папутчык. Няўжо ж усе, якія прыязджаюць у гэтую краіну свабоды, павінны прайсці праз вагонь допытаў ГПУ? Ну і што? Пытаўся далей старшыня інбелкульту. Памятаючы аб засцярозе «совершенно секретно», папутчык абмежаваўся толькі агульнымі словамі, не кажучы таксама нічога аб учарашняй таварышчыскай чашкі чаю. Нічога, ўсё добра, я ім усё расказваў. Ну, і як да вас паставіліся? Надта добра, прынялі мяне вельмі добра. Ігнатоўскі задумаўся. Моў, разважаў нешта, моў, яшчэ хацеў нешта спытацца. Папутчык дакінуў. Але ж я прыехаў з багаславенства грамады, а Ульянаў маюць аба мне вельмі прыхільнай інфармацыі. Ульянаў? Чакайце, ведаеце што, учора акурат прыехаў з Варшавы Ульянаў. Едзе ў службовых справах у Маскву. Зайдзіце да яго, ён жыве в Еўропе. Што кажаце? Ульяна ў Менску? Ах, як гэта добра, іду да яго. Ідзеце. Гасцініца Еўропа. Ведаеце, дзе гэта? Ведаю. Бывайце. Дзякую. З інбелкульту да Еўропы было недалёчка, як ужо папутчык быў на месцы і пастукаў у дзверы пакою Ульянава. У апартаментах дыпломата. Ульянава не было ў пакою. Папутчык здзівіўся, пабачыўшы тут шмат народу. Былі гэта пераважна маладыя жыткі і жыдовачкі. Усе, хто чакаў на дыпломата, сядзелі ўздоўж аднае сцяны на крэслах, пастаўленых адно пры адным. Апрача невялікага століка, гэныя крэслы былі адзінымі мэблямі ў гэтых апартаментах. Не спадзяючыся спаткаць тут гэтулькі людзей, папутчык не ведаў, што рабіць. Заміж таго, каб усім агульна пакланіцца, ён падышоў да кожнага, падаючы руку на павітанне і прадстаўляючыся кожнаму жытку і жыдовачцы. І ў той самы момант думаў, навошта я гэта раблю? Лішняе. Дык жа з гэтымі людзьмі нішто мяне не лучыць і, магчыма, ўжо больш ніколі ў жыцці іх не пабачу. А яны глядзелі з дзівам на новапрыбылага у прызваітым заходнееўрапейскім касцюме, у белым каўнерчыку на шыі, з цвярдым фільцовым капелюшом у руцэ. Усе іншыя сядзелі ў шапках, зусім не думаючы знімаць іх з галавы. Папутчык адчуваў сябе тут надта чужым. У пакоі запанавала цішыня.
Усе вочы углядаліся на папутчыка. У той час дзверы адчыніліся, і ўвайшоў малады беларускі паэт Уладзімір Жылка. Памёр ад сухотаў на бальшавіцкім выгнанні ў 1933 годзе. Папутчык вельмі ўсцешыўся, пабачыўшы хаця аднаго знаёмага чалавека. «А, і вы да Ульянова? Але, і вы таксама? Але маю адну справу. Кажуць, выязджаю ў Маскву. Але, здаецца, сёння ўвечары. Не ведаеце, дзе ён цяпер? Зараз прыйдзе, пайшоў наніз да парыкмахара». Неўзабаве з'явіўся чаканы дыпламат, увайшоў з рушніком, павязаным навокал шыі, з тварам, густа пасыпаным пудрай. Быў гэта малады яшчэ чалавек з выглядам сухотніка, блондын з бародкай. Каб не гэтая бародка, думаў папутчык, дык гэты белы напудраны твар меў бы шмат супольнага з маскай П'еро. Папутчык упершыню бачыў Ульянова і цікаўна прыглядаўся. Дык гэта ж той чалавек, які дапамог яму атрымаць савецкую візу. «А, гэта вы, таварыш папутчык», – прывітаў яго радасна Ульянаў. «Я ўяўляў вас інакш. Сядайце, калі ласка. Ну, кажыце ж, як жывяцё? Як вам тутка падабаецца? Ну, як, не шкадуеце, што прыехалі?» З гэтымі словамі Ульянаў сеў пры стале, дзе стаяла люстэрка, і пачаў канчаць свой туалет, сціраючы рушніком пудру з твару. Чаму не зрабіў гэта ў парыкмахера? Чаму з'явіўся гэтак на прыму людзей? Праляцела праз галаву папутчыка, але не было часу займацца гэтымі думкамі, і ён, паніжаючы голас, пачаў казаць аб сваіх клопатах. «Усё добра, таварыш, толькі непакоіць мяне адна рэч. За мной усцяж ходзяць». «Хто ходзіць?» «Нейкія два вярзілы, адразу ажно два. Гэтая нястача даверу да мяне, гэта страшэнна мучыць маральна. Чуеце, таварыш Ульянаў, усё ходзяць, усюды ходзяць, безупынна ходзяць, ад самага рання ўжо чакаюць мяне на ганку. Я хацеў бы высветліць, аб што ідзе. Дык жа вы, таварыш, ведаеце, з якімі мэтамі я ехаў у Менск? Дык жа Тарашкевіч казаў вам аба мне». «Ну, але, я ўсё ведаю. Шмат мне аб вас казалі, я вас добра ведаю, а вы ўжо гутарылі там, з імі, на Савецкай вуліцы». «І гэны таксама», – падумаў папутчык. «Мусіць, гэта нядаўняя гутарка ў ГПУ была безумоўнай часткай праграмы прабывання ў БССР». А голасна сказаў: «Але мы там шырака гутарылі, усё высветлілася, ўсё ў парадку, а ўсё-ткі ходзяць. Пасля апошняй гутаркі я думаў, што ўжо гэта скончана, ну, ўсё ж ходзяць». «Ходзяць, кажаце?» Ульянаў шчыра засмяяўся. «Ну, добра, сёння я буду з імі бачыцца, пагутару аб вас. Праз пару дзён я буду варочацца ў Варшаву, праязджаючы праз Менск, і зноў тут затрымаюся на адзін дзень. Загляньце тады да мяне, пагутарым». Новы савецкі грамадзянін. На другі дзень папутчык ужо не спаткаў на ганку вядомых шпікаў. Гэтак прайшла пара дзён. Не пабачыўшы за сабой агентаў ГПУ, ён цешыўся, што за ім ужо не сочаць, не ведаючы таго, што за ім ходзяць больш дасведчаныя ў сваім рамястве працаўнікі. Аднойчы падышоў да яго на вуліцы нейкі чалавек. «Таварыш папутчык, будьце ласкавы пайсці за мной. Вас хоча бачыць таварыш Апанскі». «Маеш табе? Дык яшчэ не канец? Яшчэ клічуць? Ну што ж рабіць? Дык жа там нічога благога мяне не спаткае», – падумаў папутчык. «Скуль вы мяне ведаеце, таварыш?» – спытаўся. «О, я вас добра ведаю», – загадкава усміхнуўся незнаёмы. Пайшлі ў кірунку Савецкай вуліцы. «У чым справа, ці не ведаеце, таварыш?» – паспрабаваў папутчык пацягнуць незнаёмага за язык. «А скуль жа я магу ведаць? Я маленечкі чалавек, мне начальства не кажа». «А можа б, мы зайшлі дзе на чарку гарэлкі?» – запрапанаваў папутчык, не трацячы яшчэ надзеі выцягнуць нешта ад гіпістага. Апрача таго,
хацеў чаркай гарэлкі дадаць сабе адвагі, бо, нягледзячы на ўвесь свой аптымізм, падумаўшы, што яго зараз чакае спатканне з панскім, рабілася яму неяк млосна. Не цяпер. Вельмі дзякую. Хіба што іншым разам. Думаю, што яшчэ не раз спаткаемся. Цяпер таварыш панскі на нас чакае. У ГПУ папутчык, як дагэтуль, ізноў быў пастаўлены перад абліччам ужо знаёмых фігур. Панскі, Гродзіс, Гензін, Карытаў. Ну, як жа ж вы устроіліся, таварыш? Першае пытанне задаў Гродзіс. Праўду кажучы, дык яшчэ не устроіўся. Ну, як жа цяпер, ходзяць за вамі ці не ходзяць? Смяяўся панскі. Не, ужо не ходзяць. А вы гэтак непакоіліся. Гэта звычайнае непаразуменне. Мы забыліся адмяніць стары загад. Гэтулькі ўсяго на галаве, што цяжка аба ўсім памятаць. А як жа там матуля ваша? Здаволена, што прыехаў сынок? Чула спытаўся Гензін. О, ведама, маці вельмі рада. Ізноў звярнуўся панскі. А ведаеце што, таварыш папутчык, а там у Вільні, ну дык жа аб вас напісалі? Здорава напісалі. Што напісалі? Аб гэтым іншым разам скажу толькі, што калі б вы туды цяпер вярнуліся, ну дык сселі б моцна, нашмат гадоў. Чаму? Я ж нічога такога не зрабіў. Ведаеце што, сказаў паважна Гродзіс, мы толькі што перад вашым прыходам акурат аб вас гутарылі, і ведаеце, якая нам думка прыйшла ў галаву? Заставайцеся тутака. Але ж я вельмі хачу. Але калі хочаце тут застацца і працаваць для беларускай культуры, дык прымайце савецкае грамадзянства. Гэта шмат аблегчыць вам жыццё. Папутчык праяснеў. Што вы кажаце? Дык жа аб гэтым я толькі і думаў. Але кажуць, што атрымаць савецкае грамадзянства вельмі цяжка. Але калі гэта магчыма, не турбуйцеся. Калі мы гэта захочам, вы атрымаеце грамадзянства без даўгой цяганіны. Зараз я вам памагу. З гэтымі словамі ўзяўся за ручку тэлефону і званіў у камісарыят. Зараз прыйдзе да вас таварыш папутчык у справе грамадзянства. Вы там, калі ласка, ўсё для яго зрабіце. Не трэба. Без доўгай працэдуры. Хутка і проста. Выбачайце, уставіў сваё слово папутчык, але ў гэтай справе мне, мусіць, трэба паразумецца з польскім консульствам, падаць там нейкую заяву. Не трэба да консульства. Ужо мы самі выпаўнім за вас усе фармальнасці. Ідзеце цяпер, таварыш, у камісарыят, напішэце там патрэбную заяву і хутка атрымаеце грамадзянства. Вось як гэта ў нас робіцца. Раз, два і гатова. Не так, як у капіталістычных краёх. Папутчык паляцеў да камісарыяту, там на яго чакалі, спаткалі надта ветла, падалі паперу і чэрню. Папутчык напісаў заяву. Казалі яму прыйсці праз пару дзён. У працягу 10 дзён папутчык ужо быў савецкім грамадзянінам. Напісаў да жонкі, каб ліквідавала кватэру ў Вільні, ды ехала з дзецьмі ў Менск. Нарэшце я устроіўся, пісаў да жонкі. Далі мне савецкае грамадзянства і дастаў работу, будзе нам добра. Жонка адказала лістом, у якім прабіваўся сум і пакорнасць свайму лёсу. Я адчувала, што гэтак скончыцца. Што ж рабіць? Дзе ты, там і мы. Я пачала ўжо рабіць захады да выезду. Ужо прадаю рэчы. Папутчык паехаў у Віцебск на становішча літаратурнага кіраўніка другога беларускага дзяржаўнага тэатру. Не была гэта, аднак, служба штатная. Меліся яму плаціць ад п'есы, але на жыццё хапіла б. Перад Новым годам. Віцебск. Гэта было 31 снежня 1926 году.
на 4-й дзень пасля атрымання папутчыкам савецкага грамадзянства. Папутчык сядзеў перад люстэркам з брытвай у руцэ. У хаце, апрача яго, нікога не было. Дзякуючы гасціннасці свайго прыяцеля, дырэктара ўрадавага беларускага тэатру Красінскага, папутчык у яго акватараваўся. «Што за ліха?» – думаў, саскрабаючы брытвай валасы з твару. «Якая дзіўная штука! Калі я запрапанаваў спаткаць Новы год у рэстаране, акторы глянулі на мяне з такім жахам, быццам я сказаў нешта недарэчнае. Відаць, што ў гэтай старонцы людзі п'юць гарэлку хаваючыся. Або з гэтымі порткамі. Дык жа пасля майго прыезду з Вільні ніводзін з іх не прайшоў міма, не памацаўшы мяне за нагу і не спытаўшы, якая цана гэтых портак за граніцай. Запраўды, дзіўна яны тут апранаюцца. Жанчыны ходзяць у мужчынскіх шапках, мужчыны носяць нейкія каляровыя хламіды. Папутчык пачаў мазаць другі раз твар мылам, як раптам зазвінеў званок. Каго там нясе? Увайшоў нейкі незнаёмы. «Выбачайце, каля ласка, што перашкаджаю, бачу, што вы заняты. Я маю даручэнне, я супрацоўнік ГПУ. Мне даручана прасіць вас, каб вы заўтра вячорным цягніком выехалі ў Менск. Хоча вас бачыць таварыш старшыня Апанскі». «А, акурат паслязаўтра я збіраўся ехаць у Менск», – адказаў папутчык. «Не», – перапыніў яго незнаёмы. «Вас вельмі прасілі, каб заўтра. Выбачайце, але, можа, грашовыя справы? Калі дазволіце, дык я мог бы вам пазычыць?» «О, не, нічагусенькі, дзякую. Ну, калі гэта так важна, дык канец канцоў магу выехаць і заўтра. Але, будьце ласкавы, калі ласка, падпішэце, што я паведаміў вас». «О, якія фармальнасці!» «Так, ведаеце, фармалістыка. Нічога не парадзіш, такі заведзены парадак. А дзе вы спатыкаеце Новы год?» «Сярод актораў, у прыватнай кватэры». «Ну, не буду вам перашкаджаць. Бывайце здаровы, зычу весела правесці час». «І вам таксама? Бывайце. Асцярожна, тут цёмна, вось дзверы. Всяго добрага». Незнаёмы пайшоў. «Якія мілыя людзі», – думаў папутчык, сядаючы ізноў перад люстэркам. «А там, у нас за граніцай, палохаюць усіх гэтымі літарамі ГПУ. Надта мілыя, джентльмены. А якая простасць, шчырасць. Чалавек незнаёмы прапануе мне пазыку, як добры прыяцель. Мілыя людзі. Не тое, што ў гнілых буржуазных краёх». Філёр. Назаўтра ўвечары папутчык сядзеў у вакзальным буфеце, чакаючы на прыход цягніка. У буфет увайшла кампанія, зложаная з 2 мужчын, жанчыны і сабакі. Мужчыны былі ў дарагіх шубах, дама была апранутая не горш за жанчын гнілога захаду. У аднаго з мужчын быў футляр са складной стрэльбай. Кампанія расселася за суседнім столікам і пачала гутарку на паляўнічыя тэмы. «Хто гэтыя людзі?» – думаў папутчык. «Гэтыя вясёлыя, добра апранутыя, поўныя радасці жыцця людзі». «Як вы яго клічаце?» – спытаўся адзін з мужчын у другога. «Філёр». «Ха-ха, праўда, Філёр, лоўкае імя. Філёр, хадзі сюды!» Сабака сядзеў спакойна на падлозе, ленна паглядаючы сваімі разумнымі вачыма то на аднаго, то на другога. Раптам адзін з іх пахіліўся над сабакам і, зірнуўшы на папутчыка, шапнуў: «Філёр, возьми!» Філёр падняўся са свайго месца, не спяшаючыся падышоў да папутчыка і, абапёршы лапы на ягоных каленях, павярнуў сваю касматую морду да свайго гаспадара, быццам пытаючыся, ці добра выканаў заданне.
Элегантная кампанія рассмяялася. Які мілы жарт, падумаў папутчык і усміхнуўся, пазіраючы на незнаёмых. Філёр вярнуўся на сваё месца. Гутарка перайшла на іншыя тэмы. Цяпер гаварыла дама, гаварыла аб шаўковых панчохах, аб вялікіх цэнах, аб тым, як цяжка знайсці добры тавар. Цягнік ужо прыйшоў. Толькі адзін вагон ідзе проста ў Менск. Калі сядзеш у іншы, у Воршы будзе перасадка. Папутчык знайшоў гэты вагон і ўсцешыўся, пабачыўшы там пабачаную ў буфеце кампанію. Значыцца, едзем разам у Менск. Пачаў разглядацца навакол, шукаючы для сябе месца. «Вы шукаеце месца?» – падышоў да яго адзін з незнаёмых джентльменаў. «Вось вашае месца!» – і паказаў рукой на незанятую лаўку. «Сядайце!» – казаў далей незнаёмы ў паўголасу, каб не чулі іншыя пасажыры. «Вы арыштаваны. Зразумела? Вось ордэр». І чэкісты паказаў нейкую паперку. Папутчык ускрыкнуў. «Як? За што? Чаму?» «Тсс!» – супакоіў яго незнаёмы. «Не цяпер. Тут публіка. Пасля пагаворым. Сядайце, можаце прылегчы. Філёр, на месца!» І філёр паслухмяна палез пад лаўку папутчыка на паказанае яму месца. Чэкістыя далей вясёла гутарылі аб розных рэчах, пасля заснулі ўсе пасажыры ў вагоне. Не спаў толькі папутчык і ягоны вартаўнік Філёр. Як толькі папутчык паварухнецца, сабака бурчыць. Папутчык стараўся нават не дыхаць, каб не злаваць свайго нямілага суседа пад лаўкай. Дык як ён мог спаць? У галаве гудзелі думкі. За што? Тут хіба непаразуменне? Поўна неспадзевак у гэтым саюзе савецкіх рэспублік. Але за што ж мяне? Дык жа я ўжо даўно перамяніўся да саветаў. Дык жа я ўжо даўно ані словам, ані пяром не выступаў проці іх. Я прыбыў сюды зусім легальна. Дык чаго ж ім ад мяне трэба? У адказ на гэтае пытанне Філёр непрыязна бурчэў пад лаўкай. Раніцой кампанія разбілася. Пан са стрэльбай у футляры развітаўся з панам без стрэльбы і з ягонай дамай. Селі на звозчыцкія санкі. Чэкісты побач папутчыка, дама ў іх на каленах, пры нагах разлёгся Філёр. «Савецкая вуліца, ГПУ», – скамандаваў чэкісты звозчыку. Паехалі. Гэтыя сані везлі папутчыка ў невядомую будучыню. «Федя, ці ты хутка вернешся на снеданне?» «Але, скора, вось толькі яго здам». Яго, значыцца, папутчыка. У камендатуры ГПУ звычайная працэдура. Адзін здаў, другі прыняў, распісаўся. Пасля вобыск, пасля нейкі калідор, рад дзвярэй. Адны з іх адчыніліся перад папутчыкам. Нары, в акно з кратамі. Брудныя, са слядамі клапоў сцены. А пасля доўгія гадзіны панурых думак, можа дні і ночы, а можа месяцы, а можа гады нават. Думак, якія пачаліся ў падвале ГПУ ў дзень новага 1927 году, ды якія давялі папутчыка да пераканання, што, аднак, нашы пуці расходзяцца. Без маскі. Але далоў маску. Бо мусіць ужо чытач і сам здагадаўся, што перад гэтай вельмі празрыстай, між іншым кажучы, маскай попутчыка хаваецца сам аўтар гэтых успамінаў. Скідаю маску, але гэтым наіўным папутчыкам быў я, Францішак Аляхновіч. Чытачы мае, вы думаеце, што гэта лёгка прызнацца, што я, ужо не дзяцюк, даў так наіўна, так дурнавата, гэтак бязмежна недарэчна ашукаць сябе,
Мне цяпер сорамна, што я гэтак бескрытычна верыў тады ў савецкі міраж, што нават агентаў ГПУ прыймаў за людзей, якім можна верыць, мала што не за сваіх прыяцеляў. Цяжка было пісаць гэту споведь, гэтае добраахвотнае пакаянне. Довадам гэтага, што ў 1937 годзе, выпускаючы ў Вільні сваю кніжку «У каптюрох ГПУ», я абмежаваўся толькі сваімі вострожнымі ўспамінамі, не кажучы нічога аб тым, што было са мной ад дня прыезду ў Менск да дня арышту. Але трэба было напісаць і аб тым, што дзеялася паміж 17 лістапада 1926 году і 1 студзеня 1927 году. Без гэтага было шмат чаго няясна. Адны пыталіся, за што ж канец канцоў бальшавікі пасадзілі гэтага Алехновіча. А іншыя казалі, мусіць, нешта было, гэта нездарма, чалавека так ні за што ў Вострог не садзяць. Цяпер маеце ўсё, няма нічога недасказанага. Цяпер ведаеце, за што. Але цяпер, пасля перажывання ў апошні год, ужо, мусіць, ніхто і не задаваў бы гэткіх пытанняў. Цяпер ужо ўсе, і ў заходняй, і ў ўсходняй Беларусі, добра пазналі бальшавікоў і ведаюць, за што людзей садзяць у Вострог. Дык навошта я гэта ўсё пішу? Можа, і не трэба ўжо аб гэтым пісаць, калі ўсе ўжо добра пазналіся ў бальшавіках. Дай Божа, каб усе, але яшчэ не ўсе. Як сіфілітычныя спірохеты ў арганізме, гэтак залазіць у душы паганая бальшавіцкая атрута. Няхай мае словы папутчыка, аздараўляюць гэтых бедных духам людзей. Няхай вучацца на маім прыкладзе, бо ні Тарашкевіч, ні Рак Міхайлоўскі, ні Гаўрылкін, ні Дварчанін, ды і не пералічыш іх усіх, нічога вам не скажуць. Адны з гэтых няшчасных неразумных гніюць ужо ў зямлі, іншыя ў канцлягерах або Вострогах. Мне пашанцавала. Я яшчэ жыву. Я на волі. Я магу яшчэ трымаць пяро ў руцэ. Ад свайго вызвалення 8 год назад я не пакідаю пісаць і гаварыць аб найстрашнейшым ворагу чалавецтва, аб бальшавізме. Мне калісь не верылі. Казалі, што гэта паэтыцкая выдумка, хлусня. Цяпер паверыце. У падвале. Дзверы адчыніліся, заскрыгатаў ключ. Я глянуў на сваю новую кватэру. Падвал. Падлога цагляная, у вакне выбіты шыбы, краты, на стенках нейкія дзіўныя дзіры, нейкія плямы. Мабыць, гэта былі плямы ад расцёртых клапоў, але мне тады яны здаваліся пырскамі крыві расстрэляных тут людзей. Страшэнна сцюдзёна. У гэты дзень тэмпература на панадворку, мусіць, была не менш за 10 градусаў марозу, а тут выбіты шыбы ў вакне. Я закурыў, папярос у мяне не адабралі, і пачаў хадзіць па камеры ад стенкі да стенкі, з кута ў кут, як звер, зачынены ў клетцы. Думкі хмарай праляталі праз маю галаву. Я не мог яшчэ ўцяміць свайго палажэння. За што, дзеля чаго арыштавалі мяне? Тады я яшчэ не мог падумаць, што мяне сцягнулі ў СССР з правакацыйнай мэтай. Заміж шырокая культурная праца ў савецкай Беларусі, цесная камара ў падвале з выбітымі вокнамі. Змораны думкамі і хадой па камары, я сеў на нары, якія былі тутака адзіным мэблем. Я спрабаваў заснуць. Вырваўшы з падлогі 2 цэглы, я падлажыў іх сабе пад галаву і разлёгся на сваім ложку. О, каб заснуць, каб забыцца на гэтай абставіны. Але сон не з'яўляўся. Да апрача таго дакучлівы холад прымусіў мяне ўскочыць з гэтай пасцелі і далей кідацца з кута ў кут.
Я пачаў дамагацца, каб мяне паклікалі наверх дзеля высвятлення таго, што сталася. Да панскага я не хацеў ісці. Гэтая ягоная вечная іранічная усмешка не прарочыла нічога добрага. Але я мог даверыцца Гродзісу. Гэты таўстапузік з добрым вясёлым тварам быў такі сімпатычны. Гэй, здаралася, што на гэтым памятным банкеце я піў з ім на брудершафт. Ну, ведама, не буду казаць яму «ты». Тады гэта быў такі мімалётны настрой, буду казаць «вы, таварыш». Я стукаў кулаком у дзверы, каб выклікаць дзяжурнага чырвонаармейца. «Чаго стукаеш?» — быў адказ. «Усе заявы толькі на паверцу вечара». Трэба, значыцца, чакаць, а час так памалу цягнецца, асабліва ў першыя вастрожныя дні. Прынеслі мне в алюмініевай місе чай і кусок цукру. Я прагавіта піў гэту цёплую жышку. Я курыў папяросу па папяросе і са страхам пабачыў, што ўжо засталося толькі 5 штук. Што будзе, як застануся без курыва? Тады ўжо хіба сапраўды здурэю. Пачало ўжо змяркацца. Пад столлю заяснела слабым святлом электрычная лямпачка. Пры гэтым святле мае мяшканне выглядала яшчэ больш гадка. Бррр! Сцюдзёна, пачалася мяцеліца. Знадворку праз пабітае вакно ляжыць немалая куча снежнага пуху. І няма ведама, што было цяжэй перажываць, ці ўсе гэтыя фізычныя нястачы, ці жах маральных мукаў. Нарэшце так прагавіта чаканая паверка. Недзе ў калідоры грымелі замкі, чуваць былі цяжкія крокі салдацкіх ботаў, скрыгаталі ключы, стукалі дзвярыма, даляталі да мяне нейкія невыразныя галасы. Набліжаліся да мае камеры. Нарэшце дзверы адчыніліся. А, гэта ён. Але гэты новы. Калі прывялі? Сёння раніцой. А пасля, звяртаючыся да мяне. Заявление какие есть? Калі ласка, таварыш, я не ведаю, таварыш, за што мяне пасадзілі. Тут страшэнна холадна, немагчыма. Снег, ветер праз вакно. Ну ничего, праз пару дзён перавядзём вас у іншую камеру. Хе-хе, не падабаецца у нас? Я, таварыш, хачу бачыцца. Гэта немагчыма, гэта нейкае непаразуменне. Я хачу высветліць, дык жа гэта не ў змогу. З кім хочаце бачыцца, гражданін? Я прашу выклікаць мяне да таварыша Гродзіса. Да Гродзіса? Чэкісты здзіваваўся, пачуўшы прозвішча аднаго з вяльможаў. Ну, добра, мы яму доложым. Дзверы зачыніліся. І зноў я застаўся са сваімі цяжкімі думкамі, гэтымі непажаданымі таварышамі мае адзіноты. О, каб можна было не думаць. Як ён сказаў, праз пару дзён перавядзём? Значыцца, не на волю, а толькі ў іншую камеру. Ды яшчэ трэба сядзець у гэтай сцюдзёнай нары пару дзён. Але ж заўтра я пабачуся з Гродзісам. Тут усё высветліцца. Я адкрыў пушачку з папяросамі. Ужо засталіся толькі 2. Трэба ашчаджаць. Не, цяпер не буду курыць. 50 разоў з кута ў кут, туды і назад. І тады толькі дазволю сабе на гэтую прыемнасць. А апошняя застаецца на заўтрашнюю раніцу. 1, 2, 3. На другі дзень. На другі дзень, калі я замёрзшы, не выспаўшыся і без папярос, сядзеў з роспаччу ў душы на сваіх нарах, раптам дзверы адчыніліся. «Пожалуйте наверх!»
Павялі мяне па нейкіх няведамых мне ўсходах, калідорах, мяне абвеяла цяплом канцылярскіх пакояў. Чырвонаармеец пастукаў дзверы. Я апынуўся ў прасторным, добра мэбляваным габінеце Гродзіса. Я падышоў да яго, як да чалавека, ад якога чакаеш вызвалення з цяжкой прыгоды. Гродзіс стаяў за сваім сталом, трымаючы рукі ў кішэнях. «В чём дело?» «Таварыш, я да вас, таварыш, што здарылася? На што мяне арыштавалі? Дык жа ж ужо ўсё было высветлена». «Перш-наперш, — засычаў Гродзіс, — я для вас гражданин, а не таварыш. Гусь свинье не товарищ. А по-другое, у чым рэч? Толькі каротка, бо я не маю часу». «За што мяне арыштавалі?» «Як за што?» «Вось дык пытанне. А старыя грахі адпакутваць не трэба? Ды што тут шмат казаць? Як вас паклічуць на допыт, там пагаворыць. А цяпер марш у камару». «Але ж, таварыш, выбачайце, грамадзянін, ці доўга я буду сядзець у гэтай халоднай камары? Гэта ж немагчыма». «Што, нядобра?» Засмяяўся іранічна чырвоны вяльможа, гэтаксама як учорашнія чэкісты на паверцы. «Ну, добра, заўтра вас перавядуць у іншую камару. Ну і марш з ім!» — кінуў каманду чырвонаармейцу, што стаяў пры дзверах. Мой таварыш. Гродзіс датрымаў слова. На другі дзень пасля гэтыя гутаркі мяне перавялі ў іншую камару, дзе была падлога з дошчак, цэлыя вокны, дзе апрача нараў стаяў стол і два ўслончыкі. Тут было цёпла. Калорыферы цэнтральнага агравання былі такія гарачыя, што на іх можна было сушыць сухары. Тут я сядзеў ужо не адзін, я сустрэўся тутака з другім вязнем. Пачалі гутарыць. Мой таварыш быў латвійскім афіцэрам, быў кіраўніком разведкі на паграніччы, а трапіў сюды вось якім чынам. Жыў блізка граніцы. Год назад у адзін зімовы вечар нехта пастукаўся ў дзверы хаты. Гэта быў адзін з ягоных разведчыкаў, які прыйшоў да яго з савецкага боку быццам у справах службовых. Калі госць з савецкага боку рассеўся і пачалася гутарка, у гэты час, карыстаючыся, што дзверы ўжо не былі зачынены на ключ, уварвалася ў хату 8 ўзброеных людзей у чырвонаармейскіх шынелях. Афіцэр, здагадаўшыся аб здрадзе, схапіў браўнінг і пачаў страляць у тых, што напалі на яго, але паспеў толькі аднаго раніць. Іншыя кінуліся на яго, абязброілі, пабілі, забралі ўсе паперы і пацягнулі сваю ахвяру на савецкі бок. Жонка афіцэра, якая прыбегла на шум, пабачыўшы, што робіцца, выбегла з хаты, каб паклікаць на дапамогу блізкую ваенную старожу. Але не паспелі яшчэ латвійскія жаўнеры хапіцца за зброю і выбегчы на вуліцу. Як ужо тыя, што напалі, апынуліся разам са сваёй ахвярай каля суседняга лесу на савецкай тэрыторыі. Жаўнеры не маглі страляць у цікачоў, каб не пацэліць у свайго афіцэра. Усё гэта сталася ў працягу нядоўгіх часін. Пабітага, ашаломленага неспадзеўкай, прывялі да найбліжэйшага посту ГПУ, падганяючы ударамі прыкладаў. Ён ведаў, што яго чакае. Пагрозамі, абяцанкамі і цэлым апаратам спосабаў, якія ведае толькі ГПУ, патрапілі стэрарызаваць яго гэтак, што ён выдаў усіх сваіх супрацоўнікаў, якія жылі на савецкай тэрыторыі. Была інтэрвенцыя латвійскага ўраду, была выслана нота, але ўсё дарма, бо яго прымусілі напісаць на паперы, што ён перайшоў граніцу добраахвотна. У Менску быў суд, падсудных было шмат. 2 прысудзілі на кару смерці, іншых у вас 3 пераважна на 10 год, а галоўнаму герою працэсу, беручы на ўвагу ягонае шчырае прызнанне і пакаянне,
Далі наймякчэйшую кару 5 гадоў вастрогу. Але ж ведама, што судовая пастанова для ГПУ не абавязковая. Засуджаны добра ведаў, што сёння маючы прысуд на 5 год вастрогу, заўтра, паводле пастановы калегіі ГПУ, можа быць расстраляны. Дык жыў у заўсёднай няпэўнасці. Пасля 5 гадоў вастрогу ГПУ замяніла яму на 10 гадоў савецкага лягеру. Часта, калі памочнік каманданта Вавілаў, які ў менскім ГПУ выконваў таксама абавязкі ката, заглядваў да нашай камеры, таварыш мой, скрываючы свой нутраны непакой, пытаўся вясёлым тонам: «Ну, як думаеш, Вавілаў, расстраляюць мяне ці не?» Выдумаў, адказваў невыразна Вавілаў. Наогул Вавілаў быў даволі дабрадушны і стараўся падтрымліваць сярод вязняў добры настрой. Зусім магчыма, што, вязучы сваю ахвяру на месца расстрэлу, ён і тут стараўся суцешыць вязня. «Ты, браток, не маркоцься. Гэта не страшна, гэта толькі здаецца. Гэта накшталт таго, як бы ты ехаў вырываць сабе зуб. Спачатку страшна, а там адзін момэнцік, а пасля нічога, добра». Гэтакі быў наш Вавілаў. Ведама, я расказаў таварышу ўсю сваю справу. Усю, з усімі дэталямі. Тут нічога не хаваў. Казаў пра ўсе гутаркі ў ГПУ, пра банкет, пра сваё савецкае грамадзянства. Мне тады здавалася, што совершенно секретно на волі за вастрожымі мурамі перастае ўжо быць сакрэтам. Я пытаўся, што ён думае, як усё гэта скончыцца. Мой таварыш глядзеў на маю будучыню вельмі песімістычна. Найменш, што вам могуць даць, гэта 5 гадоў высылкі ва ўсходнюю Сібір або 5 гадоў саловак. Менш не даюць. Сяджу тут ужо другі год, праз мою камеру прайшло шмат народу. Менш не даставалі, а бальшыня мела 10 год або расстрэл. Значыцца, найменш 5 год? 5 даўгіх год быць пазбаўленым волі, быць адарваным ад жыцця, ад сваіх блізкіх, 5 год найменш, а можа быць 10, а можа Бррр, лепш аб гэтым не думаць. Але ж не, грамада выручыць, Ульянаў выручыць, каб толькі яны даведаліся. Яны там нічога яшчэ не ведаюць, але з часам даведаюцца, а тады прыйдзе вызваленне, адчыняцца вастрожныя дзверы і, хто ведае, можа ГПУ будзе і звіняцца за прычынёнае беспакойства. Але калі ж высветліцца гэтае непаразуменне? Таварыш, калі мне дазволяць паслаць ліст на волю? Як вас паклічуць на першыя допыты, тады прасіце ў свайго упаўнамочанага. Можа дазволіць. На камароўку. Часта няма аб чым гутарыць, асабліва калі людзі прымушаны быць з сабой неразлучна цэлыя дні і ночы. Усё ўжо, здаецца, сказана, усё перагаворана. Як не было аб чым гаварыць, мы гулялі ў шахматы. Аднаго разу мой таварыш быў неяк дзіўна няўважлівы, раз за разам прайграваў. Як пачаў набліжацца вечар, пачаў агортваць яго нейкі несупакой. Я спытаўся, што з ім? «Сёння панядзелак», — адказаў ён. «Ну дык што, такі самы дзень, як іншыя. Сёння панядзелак, ужо 2 тыдні, як нікога не ўзялі. Думаю, што сёння». «Куды?» Ён глянуў на мяне працяжна і адказаў: «На камароўку». «Што гэта камароўка?» «Лес. У камароўскім лесе расстрэльваюць, ці ж не ведаеце?» Я нічога не ведаў, цяпер толькі даведаўся. У нядзелю звычайна вяртаўся кур'ер з Масквы з прысудамі калегіі АГПУ, а ў панядзелак пачыналіся расстрэлы. Змяркалася, ужо хутка запаляць электрыку,
Але яшчэ, відаць, можна распачаць новую партыю шахматаў. Раптам мой партнёр сарваўся з месца і пачаў нервова хадзіць па камеры. «Чаго вы?» – пытаюся. «Ціха. Чаму? Няўжо не чуеце?» На падворку гудзеў мотор аўтамабіля-грузавіка. Мой таварыш кінуўся да дзвярэй і, прытуліўшыся да іх, пачаў прыслухоўвацца. Я з дзівам глядзеў на ўсё гэта, не адчуваючы трагедыі, якая ў той час разыгрывалася ў падвале ГПУ, а ў душы майго таварыша асабліва. Раптам ён адскочыў ад дзвярэй і кінуўся да вакна. «Бяруць!» – прахрыпеў. Перад нашым вакном хутка мігнулі нейкія сцені. Было чуваць, як ад'язджаў аўтамабіль. Я глянуў на свайго камрата. Стаяў ён непарушна каля вакна, а слёзы капалі з вачэй. У гэты вечар павезлі на Камароўку двух зраджаных ім ягоных таварышоў. Аднаго прозвішча Івашка, другога не памятаю. Юдава работа. Хаця справа майго вострожнага камрата ўжо была закончана, і ўжо яму не заставалася нічога іншага, як адседжваць свой тэрмін або чакаць магчымасці расстрэлу, час ад часу клікалі яго наверх, дзе былі канцылярыі следчых. Як ён вяртаўся, я часта чуў ад яго пах гарэлкі. Ён расказваў мне, што клікалі яго ў справе перасылкі лістоў ягонай жонцы, якая засталася за граніцай, і да гэтага падобныя казкі. Тады я верыў гэтым гутаркам. Цяпер, багаты дасведчаннем, якое мне далі 7 год вострожнага жыцця, ведаю, з якой мэтай клікалі яго туды, наверх. Ён там даваў справаздачу з таго, аб чым я казаў і што я рабіў. Даведзены тэрорам да поўнага маральнага заняпаду, ён далей ішоў дарогою зрады, думаючы, што гэткім чынам выратуюцца ад смерці. Наша камера мела сваю гісторыю. Казалі, што ў ёй прабыў 2 дні пасля свайго арышту Савенкаў. Тут сядзеў ксёндз Усас, якога пасля абмянялі ў Польшчу, ды іншыя славутасці. Запраўды, наша камера была адной з лепшых. З вакна было відаць падворак. Дзякуючы гэтаму мы часам маглі бачыць вязняў з іншых камер, калі іх выводзілі на прагул. Першыя допыты. Гэтак прайшло 2 тыдні. Я сядзеў удвух з латвійскім афіцэрам, гутарылі, сушылі сухары на трубах калорыфера, гулялі ў шахматы. Дзень да дня падобнае, як 2 каплі вады. Чырвонаармеец адчыніў дзверы і клікнуў: «Аляхновіч, на допрос!» Ужо было каля поўначы. Я гэтага не спадзяваўся. Я яшчэ не думаў, што допыты вязняў бываюць толькі ўночы. Я схапіў каўнерык, шпінка не хацела папасці ў дзірачку, рукі дрыжэлі, а салдат падганяў: «Не трэба, хутчэй, пробкай вылетай!» Пайшлі. Ішоў я з добрай надзеяй. Нарэшце буду магчы шчыра пагаварыць. Скажу ўсё. Дык жа я не маю чаго хаваць. Ну і, ведама, выслухаўшы мяне, зараз звольняць. Ну, калі не зараз, дык заўтра, дык за колькі дзён пасля выканання ўсіх звязаных з гэтым канцылярскіх фармальнасцяў. А што калі... Пры стале сядзеў брунет мангольскага тыпу, прыглядаючыся да мяне ўважна. Я затрымаўся на сярэдзіне пакою, чакаючы, што далей. Даволі доўга трывала гэтая прыкрая маўчанка, у часе якой упаўнамочаны свідраваў мяне сваімі вачыма. Нарэшце я пачуў: «Ну, сядайце, грамадзянін Аляхновіч». Ды зноў даўгая паўза, у часе якой брунет не спушчаў з мяне вачэй. Гэта надта мучыла. Каб адарваць на часіну свой пагляд ад гэтага чалавека, я пачаў поркацца ў кішані, выцягваючы насадку. Брунет таксама палез у сваю кішаню і выцягнуў адтуль наган.
якім, паклаўшы яго на стале, пачаў забаўляцца. Нарэшце пачаў. «Ну, расказвайце нешта, грамадзянін Аляхновіч. Што ж мы так сядзімо і толькі глядзімо адзін на аднаго? Я хацеў бы з вамі шчыра пагутарыць». «Калі ласка, я таксама». «Ну, дык расказвайце аб сваёй беларускай радзе». «Што расказваць?» «Усё». «Не ведаю, што вас спецыяльна цікавіць». «А я вам вось што скажу, грамадзянін Аляхновіч. Перад вамі сядзіць стары рэвалюцыянер і дасведчаны чэкісты. Але не думайце толькі, што я хачу вашыя загубы. Наадварот, я хачу дапамагчы вам. Але памятайце адно, трэба быць зусім шчырым, адкрытым. Давайте пагаворым па-таварыску, без ніякіх утойванняў. Ад вас залежыць ваш лёс». Я пачаў гаварыць. Я казаў, як я ехаў сюды, веручы, што тут творыцца новае, хорошае жыццё, што тут на культурнай ніве буду мець шырокае поле для беларускай працы, што за мяне можа паручыцца грамада, што я, ехаўшы сюды, не меў ніякай благой думкі і да гэтага падобнае. «Ведаю, ўсё гэта ведаю. Але не аб гэта ідзе». Раптам з-за дзвярэй суседняга пакою пачуўся голас. «Пятроў, хадзі сюды на часінку, хутчэй!» Мой следчы сарваўся з крэсла і пабег у другі пакой, пакідаючы свой наган на стале. Прозвішча Пятроў мне было знаёмае. Я поркаўся ў сваёй памяці і нарэшце ўспомніў. Ага, Вільня, гасцініца «Еўропа» і словы парт'ера. Тут ніколі ніякі пан Селях не жыў, тутака жыў пан Пятроў. Дзіўна. Мой пагляд затрымаўся на нагане, што ляжаў на стале. Навошта гэтая камедыя? Быццам я паверу, што ён, забыўшыся, пакінуў пры мне зброю. Дзіцё зразумее, што ніводнай кулі там нямашка. Надта няхітры фокус-покус. Я адвярнуў твар у другі бок, каб нават не глядзець на пакіненую пакусу. Праз нейкі час Пятров вярнуўся, сеў на сваё месца і спытаўся. «Як жа там у вашай камеры? Ці вы здаволены?» «Дзякую, добра, цёпла. У першай камеры было вельмі блага, але цяпер надта добра. Можа, чаго вам патрэба? Але я хацеў вас прасіць, таварыш Пятроў, скуль ведаеце маё прозвішча?» «Толькі што я чуў, як вас клікалі з другога пакою». «Ага, ну дык што?» «Я хацеў прасіць вас, каб вы дазволілі мне напісаць ліст да маткі». «Добра, толькі каротка. Вось вам пяро, чэрня і пішыце». Я пісаў. «Дарагая мама, ужо прайшло 2 тыдні, як я сяджу ў ГПУ. Добра было б, каб мама пастаралася пабачыцца з Ульянавым, як ён будзе праязджаць праз Менск». Пятроў старанна замазаў усё пра Ульянава, пакідаючы толькі першую фразу гэтага кароткага ліста. «Цяпер пойдзеце ў сваю камеру, дадуць вам там паперу і алавік і будзеце пісаць аб радзе беларускай. Шырака, як найшыршэй. Хутка я ізноў вас паклічу, а цяпер падпішыце гэта». Я прачытаў і астаўпеў. Прызнаюся, што належаў да контррэвалюцыйнай арганізацыі, якая мела на мэце змаганне з вызваленскім рухам працоўных у заходняй Беларусі, супрацоўнічаў з дэфензывай, абвінавачаны па параграфе 58 пункт 5 Савецкага кодексу. Я гэтага не падпішу. Я рэвалюцыянер, я не супрацоўнічаў з дэфензывай. Грамада мяне ведае, Ульянаў таксама». «Ну, годзе гэтага дзіцячага шчэбету. Ведаю, які вы рэвалюцыянер. Падпішаце ці не?» «Але ж, грамадзянін Пятроў, вы ўсе людзі хворыя, вы ў кожным бачыце толькі ворага савецкага ладу. Гэта у вас, мабыць, такая прафесіянальная хвароба». Пятроў стукнул кулаком аб стол. «Мы ведаем толькі адну прафесіянальную хваробу.
гэта мазалі на руках. А вашая прафесіянальная хвароба – гэта контррэвалюцыя. Выбачайце, грамадзянін, толькі хацеў сказаць, што дзівіць мяне страшэнна, што вы не хочаце зразумець, што я ехаў сюды, што мяне ўсе добра знаюць. Я не ведаў, што казаць. Годзі, пагаворым іншым разам. З'явіўся чырвонаармеец, павялі мяне ізноў у падвал. На якога чорта я выехаў з гэтай прафесіянальнай хваробай? Толькі без патрэбы раззлаваў гэтага гада. Ну, але ерунда. Добра, што ўдалося напісаць ліст да маткі. Старая напіша пра ўсю Вільню, даведаецца грамада, і вызвалення раней ці пазней прыйдзе. Адна надзея адпала. Ну, што там было, як? Аб чым пытаўся? Хто вас дапытваў? Як выглядае? Нават не ведаю ягонае прозвішча. Пятроў? Пятроў? Ён звычайна вядзе справы больш паважныя. Якую даў вам стаццю? Шпіянаж? Шпіянаж? Мне? Хіба што не. Параграф 58, пункт 5. Зараз побачым. Камрад папоркаўся ў сваёй пасцелі і выцягнуў нейкую пацёртую кніжачку. Гэта быў савецкі кодэкс. Я нецярпліва хапіў з ягоных рук, перакідаю башыны, шукаю. Ёсць. Участие в организации или содействие организации, действующей в направлении помощи международной буржуазии. У першую часіну нічога не разумею. Нейкі набор словаў. Читаю яшчэ раз. Ага. В направлении помощи. Цяжкаваты стыль. Цікавасць, што мне пагражае за гэта участие в направлении. Зараз побачым тут ніжэй. Вось. Расстрэл. Пры нейкіх асаблівых смякчаючых віну абстаятельствах 3 гады в астрогу. Зрабілася невясёла. Слухайце, пытаюся ў свайго дасведчанага таварыша. Як это там будзе? Будзе суд ці што? Які там суд? Вас судзіць не будуць. Упаўнамочаны гэта самы ваш Пятроў, ад яго найбольш залежыць ваш лёс. Напіш сваё заключэнне, справу пашлюць у Маскву, і там калегія ГПУ скажа свой прысуд. Як так? Не бачыўшы мяне, не пытаючыся засудзіць мяне? Можа, на расстрэл? Але на падставе выснаваў Пятрова. О, Боже мой! Значыцца, я ў ягоных руках, а я так сёння разлаваў яго, і на якое ліха я выскачыў з гэтай прафесіянальнай хваробай. Заскрыгатаў ключ у дзверах. Гэта чырвонаармеец кінуў у камеру газету «Савецкая Беларусь». Нам было дазволена чытаць газеты. Заняты сваімі думкамі, без асаблівай цікавасці, я ўзяў у рукі газету, як раптам астаўпеў. На першай бачыне вялікімі літарамі было надрукавана «Разгром грамады ў Польшчы». Вось табе раз. Рукі дрыжаць, не чытаю, а глытаю словы. Тарашкевіча арыштавалі, Рака арыштавалі, і таго, і другога, і трэцяга. Всіх, на каго я спадзяваўся, всіх, хто мог бы за мяне заступіцца, паручыцца, вызваліць. Усе мае прыяцелі ў вастрозе. Няма ніякай магчымасці паведаміць ім аб маім няшчасці, ды нічога гэта не памагло б, бо яны таксама папалі ў бяду. Цяпер толькі адзіная надзея на Ульянова. Апанасік. У апошнім сваім лісце да жонкі я пісаў, каб яна ліквідавала кватэру і прыязджала да мяне. Што будзе, калі яна ўжо выехала? Калі выводзілі на прагулку жанчын, я неспакойна кідаўся да вакна, паглядаючы, ці сярод арыштаваных не пабачу жонкі свае з дзеткамі. Я меў падставы гэтага баяцца. У сацыялістычнай дзяржаве
Няважна, ці хто мае за сабой нейкую віну. Важна тое, што ён радня іншага арыштаванага. Аднак дні плылі шчасліва. Раптам адзін раз уначы я пачуў на калідоры жаночы крык і плач дзяцей. Ужо, падумаў я, і нецярпліва чакаў заўтрашняй жаноцкай прагулкі. Ужо ідуць, клікнуў мяне мой камрад, які стаяў каля вакна. Я кінуўся да вакна і, нягледзячы на тое, што магу звярнуць на сябе ўвагу вартавога, прытуліўся да ваконных кратаў і ўздыхнуў з палёгкай. Жонкі мае там яшчэ не было. Тая жанчына, што крычала ўначы на калідоры, была нейкая вясковая кабеціна, мусіць, з пагранічча. Мужа, мабыць, арыштавалі раней, цяпер следам за ім жонку з дзецьмі. Самая малодшая не мела яшчэ 2 год. Гэта быў хлопчык. Уважаючы маладога праступніка не асабліва небяспечным, яму дазволілі бегаць у калідоры. Клікалі яго Апанас. Памятаю, адзін раз, як адчыніліся дзверы мае камеры, я ўбачыў перад дзвярыма дзіцячыя вочы, якія паглядалі з цікавасцей на мяне. Я ўзяў на рукі маладога таварыша вязня і, прытуліўшы дзіця да сябе, у глыбіні душы цешыўся ў сваім бацькаўскім эгаізме, што гэта не мой казюк праводзіць свае дзіцячыя гады на вастрожным хлебе, але чужы для мяне бедны апанасік. Матчына роспач. Маці мая, хаця не мела ад мяне лістоў, была спакойна. Думала, што я жыву ў Віцебску і, маючы шмат працы, не маю часу на ліставанне. Дык калі атрымала мой кароткі вастрожны ліст, упала ў роспач. Старалася разабраць замазаным Пятровым працяг ліста, але нічога не выйшла. Гэтая чорная пятроўская замазка на лісце яшчэ болей узмагала яе неспакой. І пачалося абіванне парогаў розных савецкіх установаў. То сюды, то туды, усюды ні з чым, без вынікаў. Сама ведала, што трэба пагутарыць з Ульянавым, апрача таго, трэба пабачыцца з сынам. Неўзабаве даведалася, што дыпламат затрымаўся праездам у Менску, дык пайшла да яго ў гасцініцу. Ён здзівіўся, пабачыўшы сярод сваіх звычайных інтарэсантаў, маладых жыткоў і жыдовачак, нейкую старую са слязьмі на ваччу. «У чым справа, грамадзянка? Чаго вы да мяне прыйшлі?» «Паночку, таварыш, грамадзянін, я маці Аляхновіча». Я матка ягоная, прыйшла да вас прасіць дапамагчы майму сыну. Майго сына арыштавалі, ён бязвінны. Грамадзянін, вы адзін толькі можаце яго выратаваць. Я прыйшла да вас як да адзінага выбаўцы майго сына». «Ха-ха-ха! А гэта мне падабаецца. Дык, значыцца, я павінен яго вызваліць. Дзеля чаго? Чаму?» «Дык жа вы ведаеце, што мой сын не мае ніякай віны. Прыехаў сюды, паверыўшы вам, без благіх думак. Добра яму гэтак. Няхай пасядзіць. Ён сеў ужо надоўга, ужо не захочацца яму контррэвалюцыі». «Але ж мой сын не быў контррэвалюцыянерам. Вы гэта добра ведаеце. Вы ж аддалі яму візу». «Годзе ўжо, не маю часу даўжэй з вамі гутарыць, грамадзянка. Ды гэта не падлягае маёй кампетэнцыі. Ідзеце ў ГПУ». «Грамадзянін, годзе, сказаў я ўжо раз. Прашу больш мне не дакучаць». Абліваючыся слязьмі, пакінула маці пакой дыпламата. Трэба ісці ў ГПУ, трэба прасіць, каб далі дазвол пабачыцца з сынам. Можа, яму нечага трэба? Ну, ведама, што трэба. Дык жа ў вастрозе блага корміць, трэба прынесці яму ежы. Ён гэтак любіў піражкі з грыбамі. Трэба спячы яму піражкоў. Ён жа там не мае ніякае пасцелі. Можа дазволіць перадаць яму хаця б маленечкую падушачку і коўдру. Мусіць, не мае папярос. Ён гэтак шмат курыў. Як ён у
гэтакіх абставінах вытрывае без папярос? А можа, ён хворы? Дык там у гэтых падвалах ГПУ мусіць страшэнная сырасць. Ён дастане рэўматызму. Ах, Божа, Божа, злітуйся над ім. Апошняя надзея развеялася. Пятроў даў дазвол бачыцца з сынам. «Аляхновіч, выходи на свидание!» загудзеў адзін раз голас чырвонаармейца. Я ўскочыў, як спружына, усцешыўся, матка прыйшла. Першы раз буду мець кантакт з вонкавым жыццём. Цяпер скажу маці, што трэба рабіць, з кім пабачыцца. У калідоры ў камендатуры сядзела ўжо старэнькая, чакаючы на сына. Як мяне пабачыла, слёзы, як пацеркі, пасыпаліся па збялелым твары. То абаймала мяне, тулячы да сваіх грудзей, то адсоўвала маю галаву, каб лепш мне прыгледзецца. «Ну, кажы, здароў, не хварэў?» «Здароў. Гэтак хутка ліха мяне не возьмець. Я прынесла табе крыху паесці, чыстую змену, трошкі ежы. Ці ты ўсё атрымаў?» «Усё атрымаў, вельмі дзякую, асабліва за папяросы». «А ты менш куры, гэта шкодзіць на здароўе». «Пагаворым аб справах важнейшых, бо не хопіць часу. Маем толькі 15 мінут. Ці мама пісала ў Вільню да жонкі, каб не прыязджала?» «Але я напісала. Пісала так, як трэба, але яны зразумеюць». «А затым другая справа. Даведайцеся, калі будзе ў Менску Ульянаў. Зайдзіцеся да Ульянова». Маці безнадзейна махнула рукой. Няма чаго. Але ж я прашу, каб мама расказала яму ўсё. Можа, ён яшчэ нічога не ведае». «Ах, боженька мой, як ты нічога не разумееш. Я ўжо была». «Ну і што?» Матка зірнула на чырвонаармейца, што быў пры гэтым, паказваючы сваім поглядам, што не можа адкрыта аба ўсім казаць, ды і зноў махнула рукой. Мне ў галаве не мясцілася. Няўжо ж і надзея на Ульянова аказалася манлівай? Жонка збіраецца ў дарогу. Жонка ўжо распрадала шмат рэчаў, пакідаючы пакуль што толькі ложак, пару крэслаў і адзін столік. У блізка што пустой, непрытульнай кватэры нецярпліва чакала ад мяне ліста і грошай на дарогу. Часам заходзілі адведаць яе мае віленскія прыяцелі, пытаючыся, якія ёсць ад мяне весткі. «Не ведаю, што гэта значыць», — адказвала збянтэжаная жанчына. «Ужо не маю на пражыццё. Што можна было прадаць, ужо прадала. Дзе можна было пазычыць, пазычыла. У апошнім лісце пісаў, каб я кожную часіну была гатова выехаць. Я даўно ўжо гатова, а ён нічога не піша». Запраўды, справа была кепская. Рахунак за электрычнасць не заплачаны. Сядзелі без святла пры свечцы. Вухалле ўжо скончылася. Трэба было купляць дровы вязанкамі, каб ад часу да часу напаліць у печы. Тэмпература ў памешканні была 8-10 градусаў цяпла. Гаспадар штодня прысылаў стоража спытацца, калі кватэра будзе вольная, бо меў ужо новага кватаранта. Адзінай стравай для жанчыны і дзяцей быў хлеб і бульба. Прыяцелі стараліся яе супакоіць. Мо яшчэ не зусім уладзіўся? Мусіць, не дастаў яшчэ грошай? А можа, не так лёгка выслаць адтуль грошы, мо рупіцца аб дазвол? Мо думае сам сюды прыехаць, каб забраць з сабой жонку з дзецьмі? І да гэтага падобныя здагадкі. Ужо трэба было рабіць складчыну, каб дапамагчы жанчыне ў бядзе. Ужо то адзін, то другі, развітваючыся, далікатна ўсоўваў у руку колькі злотых. «Будьце ласкавы, магу вам крыху пазычыць. Як муж прышле грошы, тады і зверніце». «Вельмі дзякую, я сама не ведаю, што рабіць. Ну, добра, няхай. Аддам вам зараз жа, як атрымаю грошы». «Добра, з часам аддасцё». А старэйшы сын час ад часу зварачаўся да маткі. «Мамка, калі мы паедзем да таткі? Я хутчэй хачу ехаць да таткі».
Добра, даражэнькі, паедзем. Трэба толькі пачакаць ліста. А ліста як не было, так не было. Нарэшце прыйшоў, але не ад таткі, а ад бабкі. Даражэнькія, мушу падзяліцца з вамі сумнай весткай. Сама не ведаю, як я здолела перажыць гэты удар. Стараюся панаваць над сабой, каб сілы мяне зусім не пакінулі, каб ён не застаўся без ніякай апекі. Франук цяжка захварэў. Нядаўна я атрымала дазвол з ім пабачыцца. Таксама дазволілі мне раз на тыдзень прыносіць яму страву. Ляжыць у больніцы няведама, калі паздаравее. Цяжка мне, але павінна напісаць вам усю праўду. Няма надзеі на хуткае выздараўленне ягонае. Няхай Бог апякуецца вамі. Гэты ліст зваліўся, як пярун з яснага неба. Доўга чыталі і перачытвалі, не могучы ўцяміць ягоны дзіўны змест. Якая гэта такая нейкая неспадзяваная хвароба, якой матка ў лісце не называе? Дык жа ж ён заўсёды быў здароў і дужы. Можа, сухоты? Не, на гэта ён не выглядаў. У нейкае няшчаснае здарэнне, але чаму ж матка не піша ясна? Нейкая дзіўная гэта савецкая больніца, дзе цяжка хвораму дазволена атрымоўваць страву ад сваякоў. Канец канцоў расшыфравалі. Бацька сядзіць у турме. Мусіць, паважная справа, калі няма надзеі на хуткае выздараўленне ягонае. Тыя з грамадаўцаў, што заставаліся на волі, паставіліся скептычна да гэткае разгадкі. Ерунда! Дык жа ж добра ведама, што ён у Віцебску літаратурным кіраўніком дзяржаўнага тэатру. А хутка ГПУ пратранспартавала ў Вільню гэткую казку. А Ляхновіч, бач, атрымаў з Вільня ад Паўлюкевіча ліст. Паўлюкевіч падганяе Ляхновіча, каб хутчэй прысылаў яму дакляраванай інфармацыі, больш-менш у гэткім сэнсе, што ж ты, браток, меўся паведамляць нас пра ўсё, а цяпер раптам спыніўся, хутчэй адказвай, не дзеля таго ж ты паехаў, каб захоплівацца савецкім будаўніцтвам. Далей, а Ляхновіч, бач, сядзеў п'яны ў нейкім рэстаране, гэты ліст вываліўся ў яго з кішэні, нехта знайшоў і выкарыстаў. І вось цяпер вынікі. Усё гэта было пашыта надта белымі ніткамі, нягледзячы на ўсю непраўдападобнасць гэтыя весткі. Грамадаўцы паверылі, бо вестка была з Менску, бо быў загад з Менску, каб паверылі. Менска загадаў, Вільня паслухмяна паслухала. Жонка ўпала ў роспач. Што цяпер рабіць? З чаго жыць? Куды падзецца? А яшчэ, як на бяду, у віленскай польскай прэсе з'явіліся некарысныя для Ляхновіча зацемкі. Тым часам, як ГПУ распаўсюджвала вестку, што ён на службе ў польскай разведцы, у Вільні ў польскіх газетах зусім выразна пісалі аб ягоных сувязях з саветамі. Новы лягавы. У нашу камеру далі новых вязняў. Разлучылі мяне з маім першым вастрожным таварышом, перавялі ў яго ў іншую камеру. Ягонае месца як інфарматара верхніх паверхаў, аб тым, што ў нас дзеецца і гаворыцца, заняў іншы лягавы, нейкі К. Гэта быў чалавек ужо каля 60 гадоў, засуджаны за шпіянаж на карысць Польшчы на 10 гадоў в астрогу. Сядзеў спачатку ў Полацку. Лягавы гэтак называюць у астрозе даносчыкаў. ГПУ пастанавіла выкарыстаць яго дзеля сваіх мэтаў. За заслугі дэкларавалі яму волю у хуткім часе, на працягу не больш як 3 месяцаў. Перавялі яго ў Менск, давалі яму лепшы паёк, на абед ён атрымоўваў кусочак мяса, 13 папярос у дзень, большую за іншых колькасць цукру і да гэтага падобнае. Ад часу да часу К атрымоўваў і грошы на куплянне харчоў. Наіўна стары чалавек глыбака верыў у дэклараваную яму волю, пільна сачыў нас, прыслухоўваўся ў камеры, а калі іншыя выходзілі на прагулку, рэвізаваў нашы рэчы і страшэнна быў здзіўлены, калі прамінулі 3 месяцы,
калі прамінула і шмат больш, а дэклараванай яму волі не ўбачыў. Перад намі матываваў свае надзеі, ведама, нейкімі новымі акалічнасцямі, што выясніліся ў ягонай справе і на падставе якіх ГПУ быццам мелася звольніць яго раней. Бедны верыў у свой хуткі выхад на волю і ў імя волі працаваў на загубу іншых зняволеных. Аднак у 1932 годзе ўбачыў волю, але, праўда, не дзякуючы ГПУ. Польскі ўрад абмяняў яго разам з іншымі на зняволеных камуністых. Карцер. У нашых падвалах быў карцер для непаслухмяных, якія працівіліся вастрожнаму рэжыму, або для тых, якія не хацелі ў часе допытаў прызнавацца. Гэта быў лёг пад усходамі, сыры, цёмны, без нараў. Столь была гэткая нізкая, што тамака немагчыма было стаяць. Можна было толькі сядзець або ляжаць на падлозе. Праз пару дзён перабывання ў гэтым карцеры вязень выглядаў так, як па цяжкой хваробе. Часцей за ўсё ў карцер пападаліся жанчыны. Часта было чуваць з калідору іхныя крыкі, як чэкістыя кідалі іх у гэтую нару пад усходамі. Адзін раз пацягнулі ў карцер вясковую жанчыну, якую прывялі ў падвал разам і з дзецьмі. Страшэнны быў крык на калідоры, калі адрывалі маці ад дзяцей. Доўга было чуваць нейкую барацьбу, мабыць, жанчына старалася супраціўляцца. Канец канцоў удалося няшчасную садзіць у карцер, крык, аднак, трываў далей. Нейкі роўны, рытмічны крык-енк для мяне ўжо знаёмы. Недзе я ўжо чуў нешта падобнае. Я прытуліўся да дзвярэй і пачаў прыслухоўвацца. У вёсцы беларускай ёсць звычай галасьбы на хаўтурах. Чытачы, вы лепш за мяне ведаеце гэта. Ведаеце, як, ідучы за труной, бабы галосяць. Нешта падобнае я чуў цяпер, толькі гэта не былі завучаныя, паўтораныя шмат разоў словы, гэта была страшная імправізацыя жанчыны з народу, якая ў часіны найвялікшага напружання болю выражала сваё гора скандаванымі тырадамі. Каля 2 гадзін, не спыняючыся, трывала гэтая песня бунту і нянавісці, пасля пачала сціхаць, ажно заціхла зусім. Не ведаю, ці жанчына заснула, ці, можа, самлела. Я дрыжэў, слухаючы голас гэтай шчырай, нявыдуманай, але беспасярэдня з душы вырванай роспачы. Апісаць гэта цяжка. Трэба гэта адчуць, каб зразумець, уцяміць. Расстрэлы. Расстрэлы адбываліся штораз часцей. Рэдка мінаў панядзелак, каб аўтамабіль не павёз кагосьці на Камароўку. Ніхто з нас не ведаў, што яго чакае. Адзін меў больш шансаў быць расстрэлянным, другі менш. Вось і ўся розніца. Наш вастрожны гумар стварыў адмысловы назоў «паехаць на месяк» або атрымаць 3 залатнікі. 3 залатнікі – гэтулькі важыць куля з нагану. І смяяліся, і жартавалі не раз тыя, хто вось заўтра меўся атрымаць падарунак 3залатніковую кулю з нагану ў патыліцу. Страшна было глядзець на гэты смех і чуць гэтыя жарты. Здавалася, што гэта ўжо смяецца, вышчырыўшы свае зубы чалавечы чэрап. Гук аўтамабільнага матору, аднак, электызаваў усіх. Смех змаўкаў, гутарка спынялася, сваркі заціхалі. Ужо чуваць у калідоры хаду. Ідуць. Ужо... Не, абмінулі нашу камеру. Недзе заскрыгатаў у дзверах ключ. Усе замерлі ў страху, чакаюць. Нехта шапоча. Бяруць з суседняе камеры. «Тихо!» – сычаць злосна іншы. «Мабыць, маўчы, каб цябе!» Чуваць праз сценку «Сабірайся з вещамі!» Ніколі наперад не кажуць, што вядуць на расстрэл, толькі ў калідоры. На калідоры нейкая кароткая барацьба,
нейкі заглушаны, што не здолеў вырвацца з грудзей крык, рот запхнуты тампонам, рукі звязаны, зноў хада, колькі параў ног, гудзенне матору аддаляецца, зноў цішыня. Ува ўсіх збялелыя твары, вочы блішчаць перапудам. Час плыве, камерныя жыхары памалу вяртаюцца да свайго вострожнага жыцця, але доўга яшчэ адчуваецца подых смерці. Маем яшчэ перад сабою цэлую ноч. Уначы аўтамабіль можа прыехаць яшчэ раз. А заўтра, аўторак, часам і ў аўторак бяруць на расстрэл, калі чамусьці не паспеюць у панядзелак. І толькі ў сераду можам уздыхнуць свабодна да чарговага панядзелку. Не раз кандыдаты на расстрэл умаўляліся і сваімі таварышамі гэтак. Як мяне паклічуць, пакінуў камеры свой паяс, міску або нешта іншае. Калі гэта будзе толькі перавод у іншую камеру, тады прышлю наглядачага, каб прынёс пакінутую рэч. Калі ж здарыцца накш... Не трэба было канчаць гэтыя фразы. Усе добра ведалі, што можа здарыцца накшага. Інсцэнізацыі. Здаралася, што з вязням, які не хацеў прызнавацца да пастаўленых яму абвінавачанняў або не выконваў нейкіх іншых дамаганняў следчага, калі нават карцер не памагаў, разыгрывалі вось якую штуку. Выклікалі з камеры, звязвалі рукі, везлі ў камароўскі лес і тамака над выкапанай ямай, прылажыўшы рэвальвер да галавы, дамагаліся прызнання, дакляруючы тады дараваць жыццё. Сядзеў з намі нейкі Воўк Міхайлаў, малады хлапец, контррэвалюцыянер. Ён не раз бравурна філёзафаваў. Праўду кажучы, што ёсць расстрэл, што ёсць смерць, глупства, ці не ўсё роўна? Дык жа ўсе мы засуджаныя на смерць, і на волі, таксама як у ГПУ, мы не ведаем ані дня, ані гадзіны. Адзін памрэ, скажам, праз 20 гадоў, другі праз 10, нехта іншы, можа, праз год. Ці не ўсё роўна, ці раней, ці пазней, на ложку ў сваёй хаце, ці ў камароўскім лесе. Аднойчы паклікалі яго з вішчамі. Вярнуўся ў нашу камеру праз пару гадзін, збялеўшы як палатно, з непрытомнымі вачыма, увесь дрыжучы. У першыя часіны мы нічога не маглі ад яго даведацца. Немагчыма было з ім гаварыць. І толькі на другі дзень ён расказаў нам аб інсцэнізацыі на камароўцы. Хутка пасля гэтага паехаў другі раз у камароўскі лес. Гэтым разам паехаў, каб ужо болей не вяртацца. Псіхоз. У нейкіх абставінах жыцця ў шмат каго з нас пачаліся адзнакі псіхозу. Адзін у часе прагулкі на падворку стараўся ўсе спатыканыя лужыны пераступаць правай нагой, веручы, што пераскок левай прынясець яму няшчасце. Іншы стараўся, ходзячы, не класці рук за спіну, перакананы, што гэты гест сцягне на яго расстрэл. Іншы, кладучыся спаць, стаўляў свае боты наскамі ў кірунку дзвярэй, думаючы, што калі паставіць абцасамі наперад, ніколі ўжо не выйдзе на волю. Аднойчы, загаварыўшы перад сном, кінуў свае боты як папала. Я бачыў, як уначы ён прачнуўся і кінуўся да сваіх ботаў. Пабачыўшы сваю няўвагу, хутка яе паправіў, акуратна паставіўшы боты насамі ў бок дзвярэй, і зноў лёг на нарах, аглядаючыся, ці хто не бачыў, ці хто не будзе смяяцца. Я бачыў, але не смяяўся. Я адчуваў, што і мае нервы не вытрымаюць гэткага жыцця. Найменшая дробязь зварачала нашу увагу, і мы на ёй будавалі свае здагадкі. Прайшоў шпарка праз надворак нейкі чырвонаармеец. О, чаго ж ён спяшаецца, тут нешта гэткае... Загрукацела на калідоры хада, пачулася за дзвярыма нейкая прыцішаная гутарка. О, нешта будзе, чаго яны там, мабыць...
Усім нам сніліся кашмарныя сны. Уначы чуваць былі стогны і крыкі праз сон. Уструс нерваў у астрогах ГПУ гэткі магутны, што ночныя кашмары застаюцца неадступнымі таварышамі на ўсё жыццё. Пасля ў астрогах я ўсцяж чуў гэтыя крыкі вязняў, што спалі несупакойным сном. Я сам цяпер уначы буджу сваю радню крыкамі праз сон. Гэта сняцца мае допыты ў ГПУ, або сніцца грукаценне грузавіка, які пад'язджае на змярканне, каб забраць свае ахвяры на камароўку. Часта даводзілася чуць крыкі звар'яцелых, якія даляталі да нас з суседніх камараў. У маёй камары у мяне наваччу звар'яцеў адзін малады сыяністы. Там ледзь удалося звязаць шалелага хлопца і прыйшлося чакаць мала не ўвесь дзень, пакуль узялі яго ў больніцу. Другія допыты. Час цягнуўся, ніхто мною не цікавіўся, здавалася, што забыліся на мяне. Але вось аднаго разу паклікалі. «Пожалуйте на допрос». На стале ў Пятрова, побач майго дзела, ляжалі нейкія таўстыя папкі. Ці не памятаеце, аб чым была гутарка на паседжанні рады? Тут Пятроў сказаў дату паседжання. Скуль я магу памятаць? Дык вось зараз вам прачытаю. Пятроў капаецца ў папках, чытае. Правільна, так? Але... Вось бачыце, нам усё ведама. Я вельмі рады, калі ўсё ведама, дык ведаеце, што я не контррэвалюцыянер. Цяпер я ўцяміў мэту прыезду Селіха ў Вільню і ягоныя візіты ў радзе. Ну, расказвайце нам аб вашых сувязях з дэфензывай. З дэфензывай? Ну, з польскай палітычнай паліцыяй. Нічога аб гэткіх сувязях не ведаю. Ну, вось як. Значыцца, Паўлюкевіч не супрацоўнічаў з польскай дэфензывай. Бог яго ведае, можа, і супрацоўнічаў. Скуль я магу ведаць? Вы ж віцэ-старшыня рады. Паколькі я ведаю, дык рада не мела гэткіх сувязяў. Я ведаю толькі аб сувязях з ваяводам Рачкевічам. А гэта не тое самае. Ну, я не ведаў, што Рачкевіч гэта і ёсць польская дэфензыва. Ах, наіўнае дзіцянё, з іроніяй заўважыў Пятроў. І гэтак далей, усё навокал. Дэфензыва, палітычная паліцыя, Рачкевіч. Ну, што я мог сказаць? Казаў, што ведаў, што Паўлюкевіч атрымоўваў грошы з ваяводства, выдаваў за гэтыя грошы часапіс. Утрымоўваў прэзідыум рады, што змяшчаўся ў гасцініцы Сакалоўскага на рагу нямецкай і Троцкай вуліцаў. Вось і ўсё. Ды, мусіць, і сам Пятроў не ведаў добра, аб што пытацца. Выцягваў нейкія фатаграфіі яшчэ з часоў беларускай вайсковай камісіі. Знаеце гэтага? Знаёмы твар, спатыкаў яго калісьці, але прозвішча не памятаю. А вы ведаеце, што ён працуе ў дэфензыве? А чорт яго ведае, дзе ён працуе. Я ўжо шмат гадоў яго не бачыў. Ага! Так! З крывой злой усмешкай выкрыкваў Пятроў на ўсе мае адказы. Нагул панавала цяжкая атмасфера недаверу. Праз усе гэтыя допыты праходзіла цэлая гама настрояў, ад іранічна ветлага да бурнага са стуканнем кулаком па стале і пагрозамі. Нарэшце допыт скончаны. «Падпішэце», – кажа Пятроў. Я не магу падпісаць. Я не пачуваю сябе вінаватым. Я контррэвалюцыйнай працы не вёў. Роля мая ў радзе была для яе не толькі некарыснай, але нават дэструкцыйнай. Як кажаце? Была дэструкцыйнай, шкоднай. Мы ўсё ведаем. Ну, можаце не падпісваць, калі не хочаце. Я паклічу чырвонаармейца і буду мець сведку, што абвінавачанне вам прад'яўлена. Пятроў націснуў кнопку электрычнага званка, увайшоў чырвонаармеец. Ваша справа скончана. Цяпер будзем чакаць пастановы калегіі.
Мне хацелася заглянуць у сваю будучыню. Проста спытацца, ці я буду расстрэляны, я не мог, бо гэта азначала б, што я ўважаю гэткую развязку магчымай і гэтым самым неяк сам сябе ўважаю за злачынца, які заслужыў на гэтую кару. Я спытаўся, а ці, як ужо прыйдзе пастанова калегіі з Масквы, мне будзе дазволена паведаміць матку? Але будзеце з ёй бачыцца, я паведамлю, будзеце магчы атрымаць, што вам патрэбна. Я супакоіўся, гэты адказ выясніў мае палажэнне, значыцца, не расстрэл? Калі б Пятроў напісаў рэзалюцыю расстрэлу, дык не магло б быць гутаркі аб пабачанні маткі. Смяротны прысуд апавяшчаюць перад самым расстрэлам, і ўжо тады нікога не паведаміш. Значыцца, буду жыць. Неспадзяваныя падзеі. Мая камера паказалася цяпер зацішнай прыстанню. Добра тут. Фізычная слабасць ува ўсім целе, але ў галаве спакойна, ясныя думкі, ужо няма ніякага страхацця. Буду жыць. Ці ў Сібіры, ці ў Туркестане, ўсё роўна, усюды людзі жывуць. Я дужы, здаровы, вытрываю. А там будзе час думаць аб вызваленні. Цяпер ужо засталася надзея толькі на менскіх прыяцеляў. Зіма ўжо прайшла і вясна, пачалося лета. У перапоўненых падвалах было страшэнна душна. Двух з нас стаяла на нарах, трымаючы ў руках коўдру і махаючы ёю, каб асвяжыць крыху паветра. Гэты жывы вентылятар працаваў безупынна ўвесь дзень, толькі змяняліся махальшчыкі. Аднойчы мы не атрымалі ў свой час газеты. Калі мы пачалі дамагацца яе ў дзяжурнага, той адказаў невыразна: «Не ведаю, яшчэ няма, пачакайце». Нешта ад нас хаваюць. Мусіць, сёння ў газетах ёсць нешта, чаго нам не хочуць паказаць, думалі вязні. Нарэшце ўвечары кінулі нам нумар савецкай Беларусі. У Варшаве на вакзале Барыс Кавэрда застрэляў савецкага паўпрэда Войкава. Што? Што? Не можа быць! Можа, гэта не той Кавэрда, ці ж адзіны Кавэрда на свеце, але Барыс, гэтае самае імя, але скуль жа ён узяўся ў Варшаве, дык жа ён ніколі не выязджаў. Дзіўна, немагчыма, хіба гэта не ён, не той з беларускай рады. Як за саломінку хапаўся я за думку, што, можа, гэта іншы Кавэрда. На другі дзень я бачыўся з маткай. Старэнькая мела спалоханы твар. У камандатуры пры чырвонаармейцах нельга было гаварыць адкрыта. Пасля звычайных пытанняў наконт здароўя, прынесеных прадуктаў і да гэтага падобнага, маці здолела толькі сказаць: «Ах, гэта яшчэ не ўсё, страшныя рэчы. Сам даведаешся, не пытайся, разумееш». У гэты дзень не было ўвечары паверкі. Мабыць, усе былі страшэнна занятыя, былі важнейшыя на галаве справы. Гэта не выражыла нічога добрага. Уначы мы збудзіліся, чуючы нейкі незвычайны рух у калідоры, нейкія галасы, тупат ног. Адчыняліся і зачыняліся дзверы камераў. У канцы дзверы нашыя камеры адчыніліся і ўпхнулі да нас яшчэ каля 20 кватарантаў. Ужо і без іх было няўсцерп цесна. Спалі мы не толькі на нарах, але і на падлозе, адзін пры адным. Цяпер ужо нельга было і падумаць, каб нехта мог прылегчы. Каб змясціць новых арыштантаў, мы былі прымушаныя падняцца са сваіх нараў, сабраць і вынесці іх у калідор, ды размясціцца як хто мог, пераважна стоячы ў перапоўненай камары. Што ж гэта сталася? Скуль гэтулькі новых арыштантаў? Гэта была рэакцыя на варшаўскі стрэл Кавэрды, які адбіўся рэхам па ўсім СССР.
Пасля, на этапах, а яшчэ пазней у славецкім лягеры, я спатыкаўся з людзьмі, якія на пытанне, за што іх арыштавалі, адказвалі каротка «Я войкавец». Гэта слова выясняла ўсё. Гэта азначала, што віны ніякае не было, што арышт адбыўся ў часе тэрору, які шалеў пасля забойства паўпрэда і што чалавек гэты сяння пакутуе ў савецкіх вастрогах як хаўруснік каверды. Не ведаю, ці знойдзеш на вялізарнай тэрыторыі Савецкага Саюзу хаця адзін куток, дзе б пасля забойства Войкава мсцяшчая рука пралетарыята не расправілася са сваімі клясавымі воргамі, кідаючы іх у вастрогі, высылаючы ў паўночныя тайгі, расстрэльваючы. Хто быў гэтым ворагам? Кожны, хто калісьці нешта меў, ці то дом, ці нейкае прадпрыемства, хто працаваў перад рэвалюцыяй у колішніх урадавых установах, кожны, хто хацеў жыць індывідуальным жыццём, ухіляючыся ад савецкай сучаснасці, кожны, хто стоячы ў чарзе перад савецкім кааператывам, каб купіць на картачку крыху нейкіх прадуктаў, меў адвагу заскрыгатаць зубамі. Кожны кваліфікаваўся як вораг савецкага ладу. Катастрофа пад Менскам. У гэтым самым часе здарылася яшчэ нешта, што давяло чэкістых да шалёнай злосці. Недзе на дарозе паміж прыгранічнай станцыяй Стоўбцамі і Менскам выскачыла з рэек аўтодрезіна, у якой ехаў віцэ-старшыня Менскага ГПУ таварыш Апанскі, Карытаў і іншыя, везучы, як кажуць, схопленага на граніцы шпіёна. У часе катастрофы Апанскі і шофер былі забітыя, Карытаў атрымаў раны, а надгранічная здабыча, шпіён, уцёк шчасліва. Савецкая прэса ў прычынах катастрофы бачыла справу рук контррэвалюцыянераў. У горадзе, аднак, хадзілі чуткі, якія дайшлі да нас у падвал, што сапраўднай прычынай катастрофы было п'янства Апанскага, які пад п'яную руку загадаў шоферу даць машыне надта вялікую скорасць. Дрезіна ляцела як шалёная, у адным месцы быў лёгкі закрут, раптам ваганетка саскочыла з тору і грымнулася на пару метраў бок. Гэтак расказвалі. З прычыны разгрому грамады на менскіх фабрыках і розных прадпрыёмствах адбываліся мітынгі пратэсту. Цяпер, пасля катастрофы з Апанскім, апрача гэтага пачаліся вулічныя дэманстрацыі перад вокнамі польскага пасольства. Палажэнне было гарачае. Я прадчуваў, што апошнія падзеі будуць мець уплыў на мой лёс. Гэтак і сталася. Новыя допыты. Аляхновіч, на допрос! Вось табе маеш. Дык жа Пятроў сказаў, што справа закончана, а тут вось табе новыя допыты. Значыцца, прадчуванні здзейсніліся. Але, значыцца, гэта ў справе каверды, не інакш. За гэткае знаёмства мяне не пагладзяць па галаве. Перспектыва – грузавік, 3 залатнікі, падарожжа на месяц. Невясёла. Ну, бог бацька. Аляхновіч, скорей вылятай, ідзем наверх. Ужо, іду. Ой, як жа ж ацяжалі мае ногі. Як цяжка было ўзбірацца на 3-й паверх. Каплі поту выступілі на лоб. Пятроў на дзіва спакойна мяне спаткаў, нават ветла. А, Аляхновіч, калі ласка, сядайце вось там пры стале. Вось папера, чарніла, пішэце ўсё, што ведаеце аб каверду. Значыцца, няма ўжо ніякага сумлеву. Хлапец, які страляў у Варшаве ў савецкага паўпрэда, гэта той самы Барыс Каверда, экспедытар часапісу Беларускай рады, мілы, ціхі, ветлы хлапчук.
Гэта значыцца ён. Аляхновіч узяў паслухмяна пяро ў рукі і пачаў. Я знаў у Вільні Барыса Каверду як сімпатычнага... Боже мой, што я пішу? Старанна замазаў сімпатычнага і на гэтае месца напісаў недаразвітага, дэгенератыўнага тыпа. Задумаўся. Што далей? Падышоў Пятроў. Ну, як жа там ідзе? Пішу. Добра, пішэце ўсё, што ведаеце. Курыце? О, куру. Вось для вас папяросы. З гэтымі словамі палажыў на стале цэлую пачку добрых папяросаў. Я пісаў і перачыркаваў, думаў, прыпамінаў, сушыў сабе галаву і нічога не выходзіла. Праз нейкі час Пятроў з'явіўся ізноў. Ну, пакажыце, што вы тут напісалі? Глянуў і зароў. Што гэта? Жарты? Ну, паглядзімо. Пашкадуеце, красноармеец, узяць яго назад у камеру. Аляхновіч ізноў у сваёй камеры. Ну, што там у вас было? Навошта вас клікалі? Аб чым пыталіся? Сыпаліся навакол пытанні камратаў. Дрэнна, прахрыпеў толькі адно слова знаёмы Каверды. Увечары ў той самы дзень ізноў паклікалі мяне на гару. Апрача Пятрова сядзела яшчэ двух чэкістых, таварыш Эстрым і яшчэ нейкі тып у ваеннай вопратцы. Пачаў Пятроў. Такс, грамадзянин, вашыя справы дрэнь. Не хочаце нічога казаць, упорна маўчыццё. Але ж я ўжо гэтулькі казаў, што не ведаю, аб чым яшчэ мог бы гаварыць. Кажэце, пытайцеся, я на ўсё буду адказваць. Скажыце, аб якіх вы яшчэ ведаеце тэрарыстычных актах, выкананых Беларускай радай? Я? Аб тэрарыстычных актах першы раз чую. Ну, толькі без гэтага дуракаваляння. Дык жа ведама, што вы тэрарысты. Я тэрарысты? Ну, ведама, што вы не ішлі з рэвальвэрам у руцэ, як Каверда, але былі галоўным інспіратарам, завадатаем усяго. Го-го, віцэ-старшыня і нічога не ведае. О, Божа, дык жа ж я, даль Бог, нічога не ведаю. Не чапайце лепш свайго Бога. Ён усё роўна нічога вам не паможа, а адказвайце на пытанне. Бо ведаеце хіба, што вас чакае? 3 залатнічкі, вось тут. І з гэтымі словамі стукнуў мяне ў патыліцу ў тое самае месца, куды страляюць з нагана. Я ўжо не меў ніякага сумлеву датычна таго, што буду расстраляны. Гэтыя крыжаваныя допыты, якія вялі следчыя, трывалі каля 3 гадзін. Чаго яны ад мяне дамагаліся, я так і цяпер не ведаю. Калі я сказаў, што колькі мне ведама, Беларуская рада ніякіх тэрарыстычных актаў на сваім сумленні не мела, а забойства Войкава магло быць справаю рук тэрарыстых расейскіх, Пятроў хітра прыплюшчыў адно вока і заявіў: «А я вось што вам скажу, грамадзянин. У той час, як Каверда страляў, на вакзале быў там і Паўлюкевіч. Ну, што вы на гэта?» Што ж я меў сказаць на гэта? Нічога. У 1934 ці 35 годзе польская ўлада арыштавала Паўлюкевіча і яго судзілі ў Вільні за шпіянаж. Справа адбывалася пры зачыненых дзверах. Засудзілі яго на 4 гады в астрогу. Тыя, каму ўдалося быць на судзе, казалі мне, што на працэсе выяснілася, што П. займаўся шпіянажам на карысць Савета ўжо даўно. Хто ведае, можа, ўжо як старшыня Беларускай рады Паўлюкевіч быў на службе Саветаў. Хто ведае, можа, і забойства паўпрэда было справай сваіх жа савецкіх рук. Можа, каб ліквідаваць Войкава,
Саветы выкарысталі свайго чалавека гэткім чынам, адным стрэлам забіваючы 2 зайцоў. І канфлікт палітычны ёсць, і Войкава няма. У саветаў усё магчыма. Чорт ведае, Паўлюкевіч ведае, Сталін ведае. Я не ведаю. Цяжкія часіны. Ну, што рабіць? Трэба рыхтавацца? Значыцца, гэта будзе ў панядзелак. Загудзе на панадворку матор, на калідоры чуваць хаду, заскрыгаціць ключ. Аляхновіч з вяшчамі. Ніякіх вяшчэй браць не буду, махну толькі таварышам галавой на развітанне. Галоўнае, супакой, супакой. Ужо нічога не паможа, ужо раданькі ніякае няма. Раз паміраць, як казаў воўк Міхайлаў. Пасля на калідоры звяжуць рукі, павядуць. Як жа там далей? І з звязанымі рукамі сам не ўзглабыўся на грузавік. Мусіць, падсадзіць мяне і кінуць на падлогу. Грузавік будзе падскакваць на бруку савецкай вуліцы, галава мая будзе біцца падлогу грузавіка. Пасля брук скончыцца, аўтамабіль пакоціць па пяску. Гэта ўжо блізка. Суняліся. Маё воображэнне малявала мне гэткія непрывабныя абразкі. Міжволі, падсведама, у паўзабыцці, а з поўнай сведамасцяй толькі паўтараў сабе. Ну, Аляхновіч, не падгаць, не скавычы, не румзай, спакойна. Адыграй фінал апошняга акту свайго жыцця дастойна, як чалавек, не як парсюкі, якіх вядуць на бойню. Ноч, ціха, все спяць, нехта нешта мармыча праз сон, іншы стогне. Мне не спіцца. Савецкаю вуліцай праязджаецца аўтамабіль. Можа, гэта ўжо? Можа, гэта ўжо? Аляхновіч, чаго вы ўскочылі? Не даячо спаць, абураецца нехта, прачнуўшыся. Нічога, выбачайце, так мне нешта здавалася. Матка прыйшла на пабачанне. Ні аб апошніх допытах, ні аб маіх перажываннях нічога не ведала. Не прынасіце мне так шмат ежы. Застаецца, раздаю іншым. Але ж я табе цяпер так мала прыношу. Ты, мусіць, страціў апетыт. Не, нічога. Але зашмат вы прыносіце, вось каб папяросаў больш. Ах, ты не куры гэтак шмат. Гэта шкодзіць на здароўе. Прысуд. Гэтак прайшло каля 3 тыдняў. Аднойчы ў часе прагулкі з'явіўся на панадворку нейкі гіпісты. «Хто з вас, Аляхновіч?» «Гэта я». «Калі ласка, за мной у канцылярыю». Лыткі закалаціліся, пайшлі ў канцылярыю. Там мне падсунулі нейкую паперку. «Падпішэце». Чытаю. «Калегія, разгледзеўшы, скіроўваць Аляхновіча ў распараджэнне ў слон на 10 гадоў». Падпісаў, уздыхнуў з палёгкай. Хаця яшчэ нічога не разумеў, ведаў толькі адно, што не расстраляюць. Услон? Што гэта за штука? Мусіць, недзе на паўдні? Мабыць, гэта нейкі канцлягер у Туркестане? Ну, дзякуй Богу, што не салаўкі. Лепш туркестанская малярыя, як салавецкая цынга. Допр. Гэтым самым днём па абедзе перавялі мяне ў допр. З жалем я пакінуў старых таварышоў, камару, да якой прывыкнуў ужо. Ужо развеяліся ўспаміны перажытых тутака страшных часін,
бяссонных ночаў, трывожнага наслухоўвання. Цяпер хацелася тут сядзець і сядзець, хаця б усе 10 гадоў, каб толькі не ехаць кудысьці на неведомые перажывання. Допр – дом предварительного заключения. У канцелярыі допру я спытаўся: «Выбачайце, грамадзянін, куды гэта мяне высылаюць?» «Як? Вам не абвешчана? Услон!» «Ну так, гэта я ведаю, але што гэта услон?» «Ну, не ведаеце? Управление советских лагерей особого назначения». У перапоўненай, як усюды, камеры допру я першы раз спаткаўся з крымінальным элементам. Хаця крымінальных была меншасць, яны, аднак, патрапілі стэрарызаваць усю камеру. Уначы акуратна нас абкрадалі, з'ядалі нашыя спажывецкія прадукты, забіралі адзежу, абутак. Ніякая рэвізія не магла знайсці украдзеных рэчаў. Злодзеі выкідалі украдзенае праз ваконныя краты, а там ужо гэта падбіралі іншыя, і гэткім чынам рэчы перадаваліся з камеры ў камеру. А ўдзень было не лепш. Удзень яны проста дамагаліся, каб аддаваць тое, да чаго яны прыгледзеліся. Кожны з іх злаўчыўся перанесці з сабой у камеру нож, і калі хто прабаваў супрацівіцца, пагроза нажа была апошнім аргументам. Пакрыўджаныя прабавалі жаліцца перад вастрожнай уладай, але гэта не памагала. Толькі пасля цяжка адпакутавалі за гэта. На масавай прагулцы, на вялізным вастрожным панадворку або ў уборнай крыміналісты распраўляліся ножом з тымі, хто адважыўся скардзіцца. Я пачаў прытарноўвацца да новых абставінаў жыцця. Знайшоўшы месца на нарах паміж двума здаравеннымі вярзіламі, разлажыў свае запасы і пачаў частаваць сваіх новых суседзяў. Неўзабаве з іншых нараў пачалі злазіць нейкія тыпы і набліжацца да нас з выглядам галодных ваўкоў. «Ну, чаго тут? Пайшлі вон!» – рагавалі мае новыя апякуны. «Усіх адзін чалавек не накорміць». Я пераканаўся, што мая тактыка правільная. Падкормлюючы гэтых двух хуліганаў, я меў шансы, што ўсе мае прадукты не будуць пажортыя адразу. Каб не гэта, я мог бы апынуцца ў які-небудзь дзень зрання без кусочку цукру, без папяросіны. Тутака ў гэткай камеры ведалі, што гэта салоўкі. Можа, нехта з гэтых абадранцаў ужо быў на абтоках Белага мора, а калі не быў, дык напэўна знаў такіх, што былі на савецкай катарзе. Тут расказвалі страшэнныя рэчы аб непасільнай працы на лесазагатоўках, аб біцці вязняў дрынамі, палкамі, аб стаўленні вязняў на мароз у адных толькі нагавіцах, аб самарубах, якія адсякалі сабе пальцы на руках, каб толькі ўхіліцца ад цяжкіх лесарубных работаў. Крымінальныя, засуджаныя на салоўкі нават на 5 або 3 гады, надта баяліся паўночных канцлягераў, і лепш было ўсадзіць камусьці ў астрозе нож у бок і за гэта атрымаць большы тэрмін у турме, як ехаць у салавецкія лягеры асобага назначэння. Ліст да прыяцеляў. Я сядзеў на нарах і пісаў. Пісаў ліст да сваіх уплывовых прыяцеляў у Менску. Пісаў зусім шчыра. Пісаў аб сваім энтузіязме, з якім ехаў БССР, аб сваім жаданні прылажыць сваю цэгліну да агульнага будаўніцтва, аб незаслужанай кары, якая мяне спаткала, аб усім. Не ўспамінаў толькі, што ўжо ў душы маёй пачуўся працэс выцверазення. Таксама напісаў заяву да таварыша Аляксандра Чарвякова. Легальным спосабам нельга было пераслаць гэтай карэспандэнцыі. Я ўжо абдумаў на гэта спосаб. Зраблю гэта праз маці. Ліст і заяву злажыў і ўціснуў пушачку ад сярнічкаў. Хутка паклікалі мяне на гутарку з маткай. Тут, таксама як у ГПУ,
Пабачанне адбывалася пры вострожным дазоры, але тут ужо так строга не сачылі, маці яшчэ не ведала, што я ўжо засуджаны. Ну, і што? Пыталася з трывогай. Толькі будьце зусім спакойныя. Вы ж бачыце, што я зусім гэтым не праймаюся. Ну, кажы ж хутчэй, што табе далі? Глупства, нічога страшнога. Мусіць, 5 гадоў. 10 гадоў салавецкага лягеру. О, Божа, 10 гадоў! І бедная старэнькая апусцілася зняможана на лаву, заліваючыся слязьмі. Супакойцеся, яшчэ нічога не ведама. Можа, будзе амністыя. Божа, стагнала маці. 10 гадоў, гэтулькі часу, дык я ўжо цябе больш не пабачу. Мо, мама, мае папяросы і сярнічкі? Маю, вось, закуры сабе. І ў гэты час, запаляючы папяросу, я ёмкім манеўрам запаліў сярнічкі, аддаючы матцы пушачку, у якой была ўпіхнутая мая карэспандэнцыя. Матка заўважыла гэта і прагавіта хапілася за пушачку. Мы паразумеліся вачыма, варта нічога не заўважыла. У дарогу. Нарэшце надышоў дзень выпраўляцца на этап. Адчынілася зялезная брама допру. Пачалі выходзіць на вуліцу вязні і ставаць па 4 ў рад. Канец ліпеня, гарачая пара па паўдні, неба без хмараў, сонца пячэ, усе абліваюцца потам, бо гэтыя людзі, выпраўляючыся ў далёкую дарогу на поўнач, апранутыя не так, як гэтага вымагае тэмпература сённяшняга дня. Яны панацягалі на сябе рознае рыззё, якое там у часе паўночных маразоў безумоўна ім прыпатрэбіцца. Апрача таго, кожны гнецца пад цяжкімі клункамі, якія ўзваліў сабе на плечы. Салдаты акружаюць вязняў. Нарэшце ўжо выйшлі апошнія прадзначаныя на этап арыштанты. Брама і скрыгатам зачынілася. Паверка, выклікаюць кажнага прозвішча. Ёсць, усё ў парадку. Начальник варты зварачаецца і строгай прамовай. «Партия, слушай! Идти посередине улицы! Не разговаривать! По сторонам не оглядываться! Шаг вправо, шаг влево будет считаться побегом! При попытке бегства будет применено оружие без предупреждения! Беспрекословно исполнять все распоряжения конвоя! Партия, шагом марш!» Загрукацела па менскім бруку хада колькі дзесяткаў ног. Пайшлі, угнуўшыся пад цяжарам клункаў і свайго лёсу на вакзал. Апошняе развітанне. З другога боку вуліцы на тратуары стаяла група людзей. Гэтыя людзі прыйшлі апошні раз глянуць на сваякоў, якіх бальшавікі гналі на далёкую поўнач. Ладны лік тых беспрытульных ужо ніколі не вернецца пад родную страху. Можна смела сказаць, што нават не вернецца ніхто. Прападуць з голаду, холаду, тыфусу, цынгі, дызентэрыі, з непасільнай работы. А калі хто і вытрывае ўсё гэта, інвалід з адмарожанымі нагамі, пагоняць яго пасля ў Нарымскі ці Пячорскі край. Мо нехта спрабуе, даведзены да роспачы, уцякаць ад гэтых жудасцяў, спаткае яго няўдача і атрымае 3 залатнікі ў патыліцу. Гэтыя людзі, якія там стаяць на процілежным баку вуліцы, стоўпіўшыся на тратуары, ужо ніколі не абдымуць свайго сына, мужа, брата. Погляды, кіданыя на іх праз шырыню вуліцы, гэта апошняе развітанне вачыма. Сярод гэтых людзей была і мая маці.
Не плачце, супакойвалі яе іншыя. Гэта адбярэ ў яго энергію. Хай яны хаця не бачаць нашых слёзаў. «Дзе мой сын?» – лямантавала старэнькая. «Я не бачу майго сына! О Божа! Прыйшла, каб апошні раз паглядзець!» «Глядзеце, гэта мусіць той, што цяпер махнуў шапкай. Дзе? Запраўды, нягледзячы на строгі загад начальніка канвою, я, пабачыўшы маці, махнуў на развітанне шапкаю. Упхнулі нас у закратаваныя, гэта значыць сталыпінскія вагоны. І зноў няўсцерп цесна і душна. У турэмных камерах было цесна, але таго, што было ў вагоне, нельга апісаць. Напхалі нас, як селядцо ў бочку. Не толькі немагчыма было паварушыцца, але нават усадзіць руку ў кішаню. А ад гэтага яшчэ гарачыня і духата. Ад часу да часу былі чуваць стогны. «Таварыш чырвонаармеец, вады! Прынясеце нам вады!» «Пачакай, чорт не возьме, на наступнай станцыі дастанеш вады». У Воршы. Затрымаліся ў Воршы. Таксама як у Менску, перад адыходам з вакзалу ў Вастрог строгая прамова начканвоя. «Партия, слушай!» І гэтак далей. Зноў з сваімі клункамі на спінах пайшлі мы няроўным местачковым брукам у Вастрог, перароблены з былога манастыра. Ладная бальшыня аршанскіх вязняў быў элемент крымінальны. Але нашыя новыя таварышы прынялі нас светла, асабліва калі даведаліся, што мы едзем на Салоўкі. Стараста камеры загадаў малодшым уступіць нам месца. Мы размясціліся даволі добра на нарах. Аршанскія злодзеі размясціліся пад нарамі, маючы магчымасць пароцца ў нашых кінутых пад нары клунках. З вывезеных з Менску харчоў у мяне засталося яшчэ крыху цукру, кусочак сала і гаршчэчак масла. З цукрам і салам не бяда, я схаваў сабе пад галаву, але куды падзець масла? Я аддаў пад апеку камернага старасты, які меў пад нарамі прыладжаную палічку. Над галавой у старасты ніхто ж не паважыцца красці. Назаўтра масла не было, застаўся толькі пусты гаршчок. Стараста дзівіўся, хто б мог украсці. Але загадка хутка разгадалася. Стараста праз увесь дзень, мала што не кожную гадзіну, стукаўся ў дзверы. «Таварыш дзяжурны! Таварыш дзяжурны! Пусціце мяне в уборную! Ой, хутчэй, таварыш дзяжурны!» Масла, з'едзенае без хлеба, мела для яго рэзультат мацнейшы за здаравенную порцыю рыцыны. Пасля 2 тыдняў група тых, што выпраўляліся на Салоўкі, паехала далей. Віцебск. Затрымаліся ў Віцебску. Тут прабылі больш за месяц, бо трэба было чакаць новых этапаў з розных бакоў. Віцебск быў зборным пунктам. Лік нас, салаўчан, павялічыўся ўжо да пары сотняў асоб. Тут мяне спаткала прыемная неспадзеўка. Ад кагосьці, не ведаю ад каго, я атрымаў памідораў, гуркоў, кілбасы, сыру, белых булак, мабыць, ад некага з віцебскага тэатру. У дзень выезду сагналі нас усіх на падворак дзеля рэвізіі. Адбіралі махорку і табаку, баючыся, каб у дарозе праз горад мы не засыпалі вочы канвою і не ўцяклі. Рэвізія была вясёлая. Чырвонаармейцы жартавалі і строілі з нас кепікі. «Табе колькі?» 10 гадоў. «Ха-ха, чырвонец, значыцца. А цябе на колькі, стары?» спыталіся ў мяне. 10. «О-хо-хо! Гэта ўжо, напэўна, не вернецца», смяяліся вясёлыя чырвонаармейцы. Ад свайго арышту я не галіўся. У мяне вырасла даўгая патрыархальная барада. Прыбіты маральна, змораны фізычна,
Няма дзіва, што я зрабіў на бальшавіцкіх салдатаў гэткае вясёлае ўражанне. У габінэце прэзідэнта рэспублікі. Тым часам менскія прыяцелі рабілі, што маглі, каб ратаваць мяне. Аднойчы таварышу Чарвякову далажылі аб прыходзе X і Y людзей, якія займалі ў літаратуры беларускай выдатнае месца. Чарвякоў пару год пасля застрэліўся перад арыштам, які пагражаў яму. Чарвякоў прыняў іх адразу. «А мы да вас, Александр Григорович, у справе Аляхновіча». «Я так і думаў. Была ў мяне ягоная матка, прынесла мне ягоную заяву. Я даў перапісаць на машынцы, бо цяжка расчытаць. Напісана макам на цянюсенькай паперы, страшэнна пакамечана. Ну, няма дзіва, гэтая заява разам з лістом да нас была ўпхнутая ў пушачку ад сярнічкаў. Мабыць, іншага спосабу не меў. Ну што ж, турма, не цётка, там строга». «Ну, дык што думаеце, Александр Григорович, нам здаецца тут нейкае непаразуменне. Можа б вы пагаварылі з Пілерам?» Тагачасны старшыня Менскага ГПУ. «Ну што ж, пагаварыць можна. А калі што, дык вы б маглі за яго паручыцца?» «Ну, ведама. Мо нешта і ўдасца зрабіць, хаця, ведаеце, гэта даўгая працэдура. Але, праўду кажучы, ці варта нават нешта рабіць? Дык жа ўжо хутка 10-е ўгодкі рэвалюцыі. Будзе шырокая амністыя, тады яго звольняць і без нашых захадаў». «Думаеце, што ён падпадзе пад амністыю?» «Маю надзею. А калі б, ну, тады трэба будзе падумаць. Так ці сяк, я не думаю, каб ён доўга праседзеў». «Але ж судзілі яго на 10 год». «Ну, што ў нас значыць 10 гадоў? Можа быць засуджаным на 10, а праседзець толькі год-два. Але трэба прызнацца, што абставіны для яго злажыліся вельмі непамысна». Лісты ад прыяцеля. Я ліставаўся з маткаю, яна ведала, дзе я. Гэткім чынам і мае прыяцелі ведалі пра мяне. На этапе я атрымоўваў ад аднаго з іх лісты. «Дарагі таварыш Аляхновіч, таварыш Чарвякоў пытаўся, ці я магу за вас паручыцца. Я адказаў, што так. Напішыце, як вы на гэта глядзіцё, ці гэта варта, калі застаецца толькі каля месяца да 10-й гадавіны рэвалюцыі. Дзеля таго, што ўсялякія фармальнасці трываюць надта доўга, у працягу месяца не паспеецца, дык, можа, не варта». Нарэшце амністыя была апавешчана, але я волі не пабачыў. Амністыя датычыла толькі да крымінальных злачынцаў. Другі ліст быў гэткага зместу. «Дарагі таварыш Аляхновіч, надзея на амністыю не здзейснілася. Сёння пішу ў Маскву, не паддавайцеся роспачы. Ці зварачацца яшчэ раз у вашай справе да таварыша Чарвякова, не ведаю. Мы ў вашай справе напісалі калектыўную заяву. Маю надзею, што ўсё скончыцца добра. Трэба быць цярплівым і не траціць бадзёрасці. Пішэце, працуйце, чытайце, напішыце мне, можа, чаго вам трэба». А Аляхновіч быў у ленінградскім іспраўдоме. Этап набліжаўся да месца свайго прызначэння, да салавецкіх лягераў асаблівага прызначэння. Няма дзіва, што словы гэтых лістоў былі як словы ўцехі пры ложку цяжка хворага. Поўныя надзеі, словы прымушалі верыць, што запраўды нешта пераменіцца. Дык жа немагчыма, каб з усіх гэтых старанняў нічога не выйшла. Дык адказваў акуратна на гэтыя лісты. Цяпер на этапе ўжо можна было пісаць штотыдзень. Дзякаваў за захады і дакучліва прасіў далей не пакладаць рук. Лісты прыходзілі акуратна. «Паважаны таварыш Аляхновіч, паважаны таварыш Аляхновіч, вашая справа пакуль што не скранулася з месца. Мне асабліва здаецца, што вызвалення трэба чакаць з Масквы.
Сказалі мне ў Менску, што трэба чакаць пастановы ўсерасійскай амністыйнай камісіі. Калі гэта будзе, няведама. Гэтак мне казаў старшыня ГПУ Менску. Апрача таго, я пісаў пра вас да Мянжынскага. Жадаю вам здароўя і вытрываласці. Да 10годдзя БССР засталося ўжо менш як год. У гэтым лісце адрасата непрыемна кальнула змена ў загалоўку. Ужо заміж «дарагі» стаяў прыметнік «паважаны», а ў канцы зацем, каб 10-х угодках БССР, значыцца, гэтыя ранейшыя надзеі не маюць моцных падставаў, калі трэба хавацца за новыя. Нарэшце сталася тое, чаго адрасат баяўся. Апошні ліст пачынаўся словамі «таварыш Аляхновіч» без прыметніка і абмяжоўваўся толькі сухой інфармацыяй, што дагэтуль яшчэ нічога не ўдалося зрабіць, а калі зробіцца, дык будзе паведамлена, і няхай таварыш Аляхновіч пакіне гэтак часта пісаць. Аляхновіч пакінуў пісаць. Карэспандэнцыя спынілася. Прайшлі 10-е угодкі БССР, а ў лёсе вязня не было ніякіх пераменаў. Прыехалі. Цягнік памалу падыходзіць да станцыі Кемме, аднаго з вузлоў мурманскай чыгункі. 3 дні ўжо, як мы выехалі з Ленінграду. Што нас там чакае? Якія новыя абставіны жыцця? Работа? Але якая работа? Ці мы так будзем зачыненыя, як у Астрозе, ці будзем магчы хадзіць вольна? Ніхто з нас нічога не ведаў. Праз вокна вагону мы бачылі нейкія дрывяныя склады, кучы распілованых дошчак, прадукцыю якіхсьці недалёкіх лесапільняў, нейкіх шэрых людзей у шэрых вопратках. Ці гэта нашы будучыя таварышы-катаржане? Ужо сутуніла, як даўгая змяя вагонаў затрымалася ля свае мэты. Нам заяўлена, што гэтую ноч яшчэ пераначуем у вагонах. На другі дзень раніцой каманда: «Выходи з вагонов!» З клункамі на плячох выходзім на рэйкі. Востры сівер-віхор круціць снегам. Нас вядуць 2 кілометры снегам, калючыя драты, шэрае мора, драўляныя шалашы. Гэта баракі, гэта наша гаспода. Мы цяпер на паповым абтоку. Віхор, гуляючы снежным пылам, агаляе скалісты грунт, на якім няма следу якой-колечы расціннасці. Уводзяць нас на квадратны пляц, агароджаны калючым дротам. Пры браме вартавая будка. Клункі загадана злажыць каля сценкі бараку. Паставілі ў 2 рады. Команда: «Справа по порядку номеров рассчитайсь». Няскладна гэта ў нас выходзіць. Ляскаючы зубамі ад сцюжы, крычым ахрыплымі галасамі: «Первый, второй, третий» і гэтак далей. Блага. Яшчэ раз ад пачатку. Навучаюць, што на павітанне. «Здравствуй, карантинная рота!» Мы павінны згодна хорам грымнуць «Здра!». Крышым гэтае «здра», блага, яшчэ раз, дрэнна, нядружна, нехта спазніўся, зноў «здра», і зноў блага, нехта крыкнуў зарана, трэба набраць у грудзі паветра, зрабіць 2-секундную паузу і толькі тады. Яшчэ раз, яшчэ не так. А пасля зноў «По порядку номеров рассчитайсь», а пасля зноў «здра». Ногі акасцянелі ад сцюжы, вушы мерзнуць. Твары барадатых мужикоў пакрыліся соплямі лёду. Клункі нашыя шчэзлі пад снегам, які ўсё падае і падае. Нашыя інструктары змяняюцца. Адны ідуць у барак пагрэцца, прыходзяць іншыя. Прыходзіць вышэйшая ўлада і лягерны стараста. Ён, як і ўсе, таксама вязень, здароўкаецца: «Здравствуй, карантинная рота!» «Здра!» Блага.
За гэта паўгадзіны безупынна мы крычым «Здра!». Шмат хто ўжо ахрыпшы. Дзіка крычым гэтае «Здра!», каб урэшце здаволіць сваё начальства. Усё нядобра. Відаць, што тут уся справа не ў якасці, а ў колькасці гэтая «Здра!». Пасля сказалі нам строгую прамову, у якой адзначылі, што мы ў лягеры, дзе абавязаны сумленна працаваць, дзе за сабатаж строгія кары, дзе трэба бескрытычна выконваць усе загады ўлады і да гэтага падобныя вядомыя вострожныя рэчы. А пасля ізноў «Здра!», ізноў па парядку рассчытаюсь, і гэтак да змяркання. У бараку. Нарэшце, прамерзлым, галодным і зморным дазволена выкапаць з снягу свае клункі ды ўвайсці ў барак. Людзі кінуліся ў памешканне, займаючы месца на нарах. Нары былі двухпавярховыя, але месца не ставала. Я разам з іншымі стаяў пасярод бараку, мяркуючы, як бы трапіць на нары. «Ну, маршся на нары!» — крычаў камандант бараку. Таксама вязень, але ўжо з старых, з салавецкіх. «Калі месца няма!» — нехта адгукнуўся. «Я вам тут зараз знайду месца!» — зароў грозна камандант і, ускочыўшы на нары, пачаў піхаць нагамі тых, што ляжалі. Гэты спосаб даваў свае вынікі. Неўзабаве ўсе ўжо ляжалі на нарах, гэтак шчыльна уплатніўшыся, што не маглі паварушыцца. Ляжалі ўсе бокам, адзін пры адным. Перамяніць гэтыя позы няма ніякай магчымасці. Размясціўшы гэткім чынам усіх на нарах, камандант сеў пры залезнай печачцы, паставіў на агні свой чайнік і, выцягнуўшы з кішані кусок чорнага хлеба, пачаў жваць. Упхнуты паміж таўстапузага узбека і нейкага здаравеннага украінца, ляжаў я непарушна, думаючы, што будзе далей. Няўжо ж цэлыя 10 гадоў прыйдзецца пражыць у гэтакіх абставінах? Адзіны рух, які можна было зрабіць, гэта паварушыць галавой. Пад галавой ляжаў мой клунак. І з свайго месца я бачыў каманданта, які сядзеў каля печкі і жваў свой хлеб. У главе ў мяне зазіхацела адна думка. Я абапёрся на адной руцэ і саскочыў на падлогу. «Што? Хочаш на падворак?» — крыкнуў камандант. «Пачакай, як пойдуць усе, тады і ты. Нядаўна былі на панадворку». «Не, таварыш камандант, не аб тое. Іншая рэч, як бы гэта сказаць, таварыш камандант мае гэткі сімпатычны твар, і здаецца, што мы ўжо недзе спатыкаліся». «Спатыкаліся ці не спатыкаліся, марш на нары. Няма што тут болтацца. Ну, раз, два». «Выбачайце, таварыш камандант, яшчэ адно толькі слова. Не загневайцеся, таварыш камандант. Я маю кусок сала. Выбачайце за маю смеласць, я б хацеў вас пачаставаць». «Ну, гэтак бы адразу і казаў», — праясніўся камандант. «Ну, давай сваё сала». Я ўжо сядзеў побач каманданта пры залезнай печцы, адразаючы кусок сала. «Хочаш чаю?» — запрапанаваў з свайго боку камандант. «Бо кіпяток не хутка будзе, тут вады няма. Прывозяць цягніком з мястэчка 10 кіламетраў адсюль. Колькі маеш гадоў?» 45. «Што? Дурны? Я пытаюся, колькі маеш гадоў для адсеткі? Насколькі цябе засудзілі?» «На 10. Шпіён?» «Не». «Фальшываманетчык?» «Не». «Спекулянт?» «Таксама не». «Ну, хіба ж не злодзей?» «Участие в организации или содействие организации, действующей в направлении помощи международной буржуазии». «Ага, международной. Ага, содействие буржуазии. Нядобрая штука. Быў у якой контррэвалюцыйнай арганізацыі?» «Я прыехаў з-за граніцы». «З-за граніцы?» — здзівіўся мой начальнік.
Ось як? Дык чаго ж ты сюды прыехаў? Думаў, што тут добра. Камандант глянуў на мяне, як на здурэлага. Пасля, думаючы, што я, мусіць, не хачу сказаць аб сабе праўды, пакінуў пытацца і пачаў расказваць аб сабе. А я, браток, таксама маю 10 гадоў. Перажыў плямісты тыфус, але нічога, вылезаўся. Дужы быў, ужо адседзеў 7 гадоў. Прыслалі мяне з саловак. Магчыма, што кары скасуюць, вышлюць, мусіць, кудысьці ў Сібір, у нейкую тундру. Але гэта горшае за канцляер. Вось паскудная рэч — гэта цынга. Бач, усе зубы высыпаліся, ніводнага, рот як... На нагах раны яшчэ дагэтуль не загаіліся. Але глупства. Галоўнае, што яшчэ не падох. Вось яно як. Цяпер я толькі ўцяміў, чаму камандант гэтак дзіўна перажоўваюць ежу. Сала рэзаў на маленькія кусочкі, жваў яго бяззубымі дзёснамі і пасля глытаў, як птушка. Гэта быў мой першы ў лягеры блат. Пратэкцыя. У бараку. Уначы збудзілі нас. На работу. Што за чорт? На якую работу? Дык жа цёмна, ноч. Ускокваем шпарка, бо хто не спяшаецца, нагой у бок. Выганяюць нас з бараку на снег. Ясная, марозная палярная ноч, на небе пролятаюць нейкія светлыя хмаркі, адначэзне з'яўляецца іншае. Пасля мігцяць на небе нейкія асветленыя палосы. Там у прасторы, здаецца, адбываецца нейкі творчы працэс, паўстаюць новыя светы. Гэта мігаціць паўночнае зіхаценне. Ідём рэйкамі, з бакоў горы снегу, далёка відаць таварныя пляцформы, нагружаныя дошкамі. Нам дадзена заданне перасунуць гэтыя пляцформы пару кілометраў у бок станцыі. Учапіўшыся, як мурашкі, за колы і буферы, за дошкі, што тырчаць, пхаем наперад цяжкія пляцформы. Нехта зваліўся і снежныя наспы пад кола. Крык раздзірае паветра, пасля лаянка, пасля зноў цішыня, і чуваць толькі цяжкі подых колькі дзесяткоў людзей, якія напружваюць свае мускулы. Той, што зваліўся і снежныя наспы пад колы пляцформы, шчасліва вылазіць з-пад ног сваіх таварышоў. Страсае з сябе снег. «Ну, ты, не аставайся, доганяй!» На другі дзень прыйшлі ў барак дактары, вязні, каб зрабіць медыцынскі агляд і падзяліць вязняў на катэгорыі паводле нашых фізычных здольнасцяў да працы. Стаімо голыя ў чарзе. Агляд адбываецца надта хутка, аднак гэтая працэдура заняла паўдня, шмат было народу. А ўначы, не зважаючы на катэгорыі, зноў пагналі ўсіх на чыгунку перасоўваць таварныя вагоны. Баня. Не забыліся на чысціню і гігіену. Аднойчы пагналі нас у лазню. Там далі нам па 2 ражкі цёплай вады, адну морскай, другую рачной і па малюсенькім кавалачку мыла. Гэта мусіла быць даволі. Жудасны абразок гэтая лазня. Варушацца нейкія сцені, топчамся адзін пры адным, не ведаючы, дзе прытуліцца, дзе паставіць сваю ражку. Аб тым, каб прысесці на лаўцы, няма і гутаркі, нехта паслізнуўся на слізкім памосце, выліў сваю і чужую ваду. Крык, лаянка, сакавітая расейская лаянка. А ўсё гэта пад каманду шпарчэй, весялей, хутчэй, бо трэба было звольніць месца для наступнай партыі, што чакала ўжо на панадворку. Тыя, хто не ведаў аб абмежаванай колькасці вады, не былі ашчаднымі з ёю, пакінулі баню, вымазаная мылам, якога не было чым спаласкаць.
госці. Аднойчы я даведаўся, што мяне нехта шукае. Дзе тут Аляхновіч? Хто тут Аляхновіч? Вось ён там, ідзець сюды, інфармаваў камандант. Гэта я? У чым рэч? А, здароў, гэта вы? А якая ж вялізна вас барада, не пазнаеце? Беларусы з Менску, калісьці з вамі сустракаліся, пры немцах у Менску. Даведаліся, што вы тут. Курыць маеце? Не, мы хацелі вам даць, думалі, што, можа, не маеце махоркі. Ну, не тратьце надзеі, всё неяк наладзіцца. Пастараемся ўладзіць вас у канцылярыі. Мы ўжо тут даўно, мы маем блат. Яшчэ прыйдзецца вам тут пасядзець са 2 тыдні, а пасля... О, боже мой, яшчэ 2 тыдні? Ну, не маркоцьцеся, можа, удасца хутчэй, будзем старацца. О, як я вам удзячны, што вы прыйшлі сюды, знайшлі мяне. Дзякую вам, другі мае. Што, кажуць, на 10 гадоў? Але на 10. За што ж вас гэтак? Ну, ведаеце, жыў я ў заходняй Беларусі, у Вільні, а тут сацыялістычнае будаўніцтва і гэтак далей, разумееце? Дык і зманіўся. Эх, Аляхновіч, улучшылі вы ў бяду і са свае віны. Ну, нам няма дзіва, мы людзі савецкія, але вы самі прыехалі з-за граніцы. Ужо гэтага не направіш. Як вас тут будуць пытацца, якая у вас прафесія, кажыце, канцылярскі служашчы. Акурат цяпер патрэбны людзі ў канцылярыю. Ну, бывайце здаровыя, даўжэй нельга, трэба ўжо ісці, не сумуйце. Дзякую вам, даражэнькія, за ваш спогад і дапамогу. Пастарайцеся. У гэты самы дзень быў яшчэ адзін візіт. Знайшоў мяне мой былы вучань з віленскай гімназіі, Фр. П. Віч. Яго таксама, як мяне, спакусіла савецкае будаўніцтва. Прыехаў у Менск з Прагі, дзе вучыўся на медыцынскім факультэце. Яму далі мала, толькі 3 гады канцлягеру, якія праседзеў ужо на салоўках. Цяпер перавялі яго ў нашую карантынную роту, дзе чакаў на пастанову маскоўскай калегіі датычна далейшае свае долі. Сядзеў у другім бараку, даведаўшыся, што і я тут, прыйшоў да мяне пагутарыць. Яму, як чалавеку, які адбыў ужо сваю кару, можна было вольна хадзіць з бараку ў барак. «Было мне не найгорш», – казаў. «Дзякуючы маёй праскай медыцыне ўдалося мне ўладзіцца за лекпома». Што гэта? Памагаты лекара, фельчар. Дзякуючы гэтаму не давялося працаваць на лясных работах. Цяпер сяджу тут 5-й ўжо месяц, усё чакаю, што далей. Думаю, што пашлюць мяне на пару год у Сібір, з высылкі уцяку. Цішэй, не кажыце гэтак. Дык жа ніхто не чуе. Уцяку, буду ў Вільні. Даю вам слова, што буду ў Вільні, там раскажу аб вас. З саловак уцячы не было ніякай магчымасці. Прабавалі іншыя, не ўдалося нікому. З Сібіру уцяку. Калі трэба будзе камусьці лоб расчапіць, расчаплю, а уцяку. Цішэй, калі ласка. Нічога, ніхто не чуе. П. Вічу удалося выстарацца для мяне перавод у ягоны барак. Там было шмат вальней. Нам удалося размясціцца на верхніх нарах. Каля самых нараў цягнулася залезная труба ад печкі. Тут, на гэтай трубе, Пвіч пёк для мяне ляпёшкі. Хаця сам жыў толькі на казённым пайку, ні за што не хацеў узяць ад мяне ні ляпёшкі, ні кусочка сала. Вы павінны ашчаджаць свае сілы і грошы. Ні за што не возьму. Вас чакае яшчэ шмат год цяжкіх перажыванняў, а я ўжо скончыў. Я ўжо аднай нагой на волі. Ну, на волі. Але, кажу вам, як толькі выберуся з лягера, зараз пачну думаць, як уцякаць за граніцу. І уцяку. Віч дамогся свае мэты, уцёк з высылкі. Трэба было камусьці расчапіць лоб, расчапіў. Дабраўся да Вільні,
скончыў універсітэт, думаў, што ўжо больш не спаткаецца з бальшавікамі. Спаткаўся, аднак, у 1940 годзе. Праседзеў у астрозе 11 месяцаў, вайна яго вызваліла. Пвіч быў маім апекуном. Для мяне, чалавека новага ў лягеры, апека Пвіча як з неба звалілася. Ён не толькі думаў аб тым, каб палепшыць мае фізычнае палажэнне, але, што галоўнае, заражаў мяне сваім аптымізмам, надаваў мне надзеі на вызваленне. Нядоўга трывала нашае супольнае жыццё на нарах у карантыннай зоне. Аднойчы, калі паклікалі ўсіх на работу, Пвіч не паслухаўся. «Не пайду, я ўжо скончыў свой тэрмін, не маеце права браць мяне на работу!» «Пвіч, што вы робіце? Не пратэстуйце, гэта нічога не паможа», – стараўся я пераканаць яго. «Не пайду, хай робяць, што хочуць, не маюць права, я не пайду!» Пвіча зачынілі ў изалятар. Больш я ў канцлягеры яго не бачыў. Сустрэліся мы шмат гадоў пасля, у Вільні. Далейшае падарожжа. Прамінулі 2 тыдні гэткага карантыну ў бараках і з блышыцамі і вошамі. Прыйшлі нейкія людзі і пачалі выклікаць связняў. Прачыталі колькі дзесяткаў прозвішчаў, у гэтым ліку быў і я. Павялі нас у лазню. Пры дзвярах сеў днявальны, стораж, пільнуючы, каб хто не выйшаў вонкі. Падлога і тапчаны былі яшчэ мокрыя пасля апошняй бані. Ні сесці, ні легчы, часіны несупакою і няпэўнасці. Што будзе далей? Увечары днявальны гукнуў: «Аляхновіч, хадзі сюды, тут да цябе нейкія прыйшлі». Гэта былі прыяцелі беларусы з Менску. У цёмных сенцах адзін з іх падаў мне нейкі пакецік. «Што гэта?» «Гэта соль. Трэба гэтым нацерціся пад пахамі. Ад гэтага падвышаецца тэмпература. Дамагайцеся, каб вас павялі да доктара, што вы хворы, што не можаце ехаць». «Куды мяне павязуць?» «На востраў Мях, на лясныя работы. Гэта горш за салоўкі. Калі вам удасца астацца ад гэтага этапу, уладзім вас у канцылярыі. Цяпер трэба рабіць, што мага. Дагэтуль не ўдалося. Ну, тым часам бывайце здаровы, трэба ўжо ісці. Даўжэй нельга, націрайцеся». Я сеў на мокрам тапчане, разгарнуў торбачку з соляй і зрабіў тое, што мне раілі прыяцелі. Пасля заявіў днявальнаму: «Таварыш днявальны, вядзеце мяне да доктара». «А чаго там?» – нехаця спытаўся вартаўнік. «Я хворы, трасца, тэмпература падвышаная. Я думаю, што гэта тыфус». «Добра, зараз заяўлю». Праз момент мяне павялі, вялі нейкімі сцежкамі, паміж кучамі дошчак, ішлі паўз нейкія баракі, дарогу асвятляў толькі месяц. У нейкім драўляным памешканні было святло ў адным вакне. Гэта была больніца, павадыр мой пастукаўся. «А там хто?» «Прывёў хворага, таварыш доктар. Давай яго сюды». З тапчана падняўся чалавек са змораным тварам. Відаць, што нядаўна скончыў сваю работу і злаваўся, што яму не даюць супакою. На падлозе валяліся кавалкі ваты, брудныя бандажы. На століку з простых сасновых дошчак стаялі бутэлечкі з лекамі, на стенцы вісела малая шафачка з медыкаментамі. Гэта была кватэра і адначасна габінет доктара-вязня. Не спяшаючыся, доктар узяў свой брудны доктарскі халат, які вісеў на цвіку, скруціў з махоркі папяросу і спытаўся: «Ну, што вам баліць?» «Не ведаю, што са мною, таварыш доктар. Можа, гэта тыфус, зябіць, а пасля горача, галава баліць страшэнна». «Зараз пабачым. Сядайце». Доктар узяў з шафкі тэрмометр і палажыў яго мне пад паху. Тэмпература была нармальная. «Забірайце яго, дарма толькі забірае час».
На другі дзень я паехаў на лесазагатоўкі. Цягнік прывёз нас у мястэчка Сарока. Адтуль пехатой ужо пагналі нас на абток Мях. Было нас падарожных 42 чалавекі. Канвой складаўся з 3 чырвонаармейцаў. Расцягнуўшыся на пару кіlometrаў, адзін за адным гужам мы ішлі заснежанай дарогаю. Наперад высунуліся малодшыя, спяшаючыся, каб хутчэй дабрацца да начлегу ў карэльскай вёсцы. За імі ехалі сані з наваленымі на іх нашымі клункамі. Далей ішоў канвой, а ў канцы тыя, каму найцяжэй было прабірацца пехатой па гэтай заснежанай паўночнай дарожцы. Людзі старэйшыя, хворыя, інваліды, апіраючыся на палку, адпачываючы ад часу да часу, выціраючы прамерзлай рукавіцай спацелы лоб. Ніхто імі не цікавіўся, ніхто не сачыў іх, не ўцякуць. Не памаглі амністыі, не памаглі захады менскіх прыяцеляў, не памагло абіванне парогаў чырвоных вяльможаў няшчаснаю маткаю. Усе надзеі зніклі, толькі дзіва можа выратаваць сына, і ўжо нічога больш не застаецца, як чакаць дзіва. Дык старэнькая ў сваім пакойчыку ў Менску горача малілася. «Вялікі Божа, які ўсё стварыўшы, аба ўсім рупішся, усім апякуешся, ты кажнаму свайму стварэнню страву даеш і прыпынак, ты птушкам паветранымі шляхамі на вырай дарогу паказваеш і назад шчасліва да родных гнёздаў іх вядзеш. Просім цябе, добры Божа, будь міласціў усім падарожным, усім няшчасным беспрытульнікам. Не пакідай іх у злых прыгодах, дай ім сілы ўсе злыдні перажыць і ў хваробах аздараўляй, ад усялякай небяспекі барані, анёлаў сваіх за апекуноў ім дай і шчасліва да роднай хаты іх прывядзі». Карэльскія вёскі. Карэльскія вёскі на нашым шляху ляжалі адна ад адной збольшага на 30 кіlometrаў, якія нам трэба было прайсці ў адзін дзень, каб трапіць на начлег пад рыбацкую страху. Тутэйшае жыхарства складаецца пераважна з рыбакоў. Хлеб сюды прывозяць. Натуральнае багацце гэтай старонкі рыба, якой белае мора дае багата. Карэльскія сяляне ў той час, 1927-28 гады, былі багатыя, яшчэ тут не было калгасаў. У вялікіх вёсках, якія мелі па пару тысячы жыхароў, былі двухпавярховыя драўляныя хаты, не пабеленыя, але надта чыстыя, шаляваныя дошкамі, накрытыя драніцай. Пару месяцаў летняга рыбалоўства дазвалялі на даўгі зімовы адпачынак. Грошы ад продажы рыбы ставала на ўсё, чаго суровая тутэйшая прырода не магла даць тутэйшым жыхаром. Я ішоў апошнім. Усе мае таварышы разам з канвоем ужо даўно выперадзілі мяне. Куды мне спяшацца, каб хутчэй трапіць у цёплую карэльскую хату, дзе спаткаю чужыя, а часам варожыя твары? Лепш было аднаму памалу ісці снегам, думаючы аб страчанай волі, а не важачыся думаць аб тым, каб на волі зноў апыніцца. Уцякаць у гэтых абставінах немагчыма, аб гэтым не было чаго і думаць. Наперадзе і адзаду толькі адна дарожка, працёртая санямі, якія праязджаюць ад часу да часу. З бакоў лясы, дзе снег даходзіць чалавеку да грудзей, дзе уцякаючы, калі б ты нават і важыўся на гэта, пакінеш за сабою след, паводле якога легка здагоняць і зловяць. Уцякаць дарогаю гэтаксама немагчыма, бо без пашпарту, без грошай уцекача ў першай карэльскай вёсцы зловяць і аддадуць у рукі ўлады, бо за кожнага уцекача плацяць па 2 пуды пшанічныя мукі. Цішыня. Маўчыць паўночны лес, часам на снезе нешта паварушыцца. Гэта белыя паўночныя курапаты слаба адзначаюцца на белым снежным фоне. Птушкі смела падыходзяць да самай дарогі,
Быццам ведаючы, што гэтыя падарожныя, якія тут цягнуцца гужам па снежнай дарозе, зла ім не зробяць. Меч рэвалюцыі. Увесь Саюз Савецкіх Рэспублік жыве пад знакам соцсоревнавання і ударнічества, пазней пад знакам стаханаўшчыны. Гэтак, мабыць, працуюць агенты ГПУ, установы, якую бальшавікі называюць гордым імём «Меч рэвалюцыі». Працуюць на выперадкі, хто з іх больш разгледзіць справаў, хто будзе мець на сваім сумленні больш ахвяраў, каб толькі балей, каб стражэй, каб бязлітасней дабіваць клясавага ворага. Літасць – гэта не добрая рыса, гэта загана, буржуазная спадчына, інтэлігенцкая мяккацеласць. На адной з галоўных вуліцаў Масквы, Лубянка, у доме нумар 2, кіпіць работа ўдзень і ўначы. Аўтамабілі прыязджаюць і ад'язджаюць, у гаражы стаяць заўсёды машыны з заведзенымі маторамі. Знаў я гэты жудасны дом з апавяданняў маіх таварышоў, якім даводзілася ўжо там быць. Гэта сэрца савецкага тэрору, жудаснае объединенное государственное политическое управление. Адтуль з Лубянкі-2 ГПУ сваімі шчупнямі страшэннага паліпа, якога спарадзіла рэвалюцыя і які вырас на целе няшчасных народаў Саюзу Савецкіх Рэспублік, ахоплівае 6-ую частку свету, сягае далей праз гранічныя стаўпы, праз рэкі, моры, акіяны, усюды, дзе смерць мае свае жніво, усюды, дзе ліецца людская кроў. А ў падвалах на Лубянцы-2 жудасная цішыня. На калідорах ходзяць у войлакавых атопках наглядачы чэкістыя. Хады не чуваць, толькі час ад часу сухія пстрыканні пальцаў, знак, што дарога вольная. Той, каго вядуць калідорам, не можа ні з кім спаткацца, дык канвой пстрыканнем паведамляюць іншых вартаўнікоў, што кагосьці ўжо вядуць, а варта гэтаксама адказвае, паведамляючы адначасна далейшыя пасты. Як некага бяруць з камеры на допыт або назаўсёды, адбываецца працэдура поўная таёмнасці. Адчыняюцца дзверы, і чэкісты шэптам пытаецца прозвішча, пасля імя бацькі. Урэшце ціхія, поўная таёмнасцю словы «Пажалуйце са мной». І зноў цішыня ў падвале. Толькі на калідоры разлягаецца сігнальны трэск пальцам. Тут, на Лубянцы, развязалася мая доля. Тут недзе ў якімсьці добра абстаўленым габінеце пасядала калегія, перад якой ляжалі кучы справаў. Тут, не ўдаючыся глыбей у існасць, даваўся прысуд сотням тысячаў, гэткіх, як я. Адарвалі мяне ад жыцця назаўсёды. Калі вытрываю все 10 гадоў прынуд работ у салавецкім лягеры, пашлюць мяне на пасяленне недзе ў пячорскую тундру ці ў нарымскі край. Калі там не памру з голаду, цынгі, тыфусу, або калі мяне зноў не арыштуюць, мне будзе дазволена змяніць месца, пераехаць кудысьці ў край з мякчэйшым кліматам. Але на бацькаўшчыну, на Беларусь ужо не дазволяць вярнуцца ніколі. Ніколі. Не пачую ўжо клёкату буслаў над страхой, не пачую песні жнеяў, што вяртаюцца з поля, не пачую чароўнага пяяння беларускіх жабаў у нашых азярынах і стаўкох. Ніколі. Голас з Беларусі. Плятучыся ў канцы расцягнутай катаржнай партыі з гэткімі панурымі думкамі ў галаве, я раптам здрыгануўся, мяне гарнуў жах. Я пачуў галасы нашых беларускіх жабаў. Карэльскі лес стаяў паабапал дарогі, ускрыты снегам. Беларусь далека,
за тысячы кіламетраў, а я тут, на далёкай поўначы, выразна чую рытмічнае кумканне жабінага канцэрту. Я прыстояў. Я быў перакананы, што гэта галюцынацыя. Галасы змоўклі. Я закурыў люльку, абцёр пот і злобу і пайшоў далей, апіраючыся на свой падарожны кіёк. І зноў пачулася мне пяянне жабаў. Я прыстояў, не ўмеючы вытлумачыць сабе дзіўное з'явы. Стараючыся здагадацца прычыны гэтых гукаў, я заўважыў, што як я прыстояваў, пяянне сціхала, а як пачынаў ізноўку сваё падарожжа, ізноў пачыналася. Я пачаў шукаць прычыны каля сябе і вось уцяміў, што гэта мой падарожны кій, упіраючыся ў сухі, замёрзлы снег, за каждым разам дае гэтыя дзіўныя гукі, што так нагадваюць кумканне жабаў пасля заходу сонца. Сонца ўжо заходзіла. Ужо здалёк відаць сілуэты хатаў, выразна абрысаваўшыся на фоне белага снегу. Гэта Колежма, мястэчка на беразе мора. Гэта наш апошні начлег перад Аптокам Мягам. Ужо лёг на зямлю цень шэрай карэльскай начы. На вуліцы яшчэ ёсць людзі. Вось праляцелі сані з песнямі, з гармонікам. Мусіць, тут неба ішлося без гарэлкі. Там далей пайшлі, хістаючыся і трымаючыся пад пахі, нейкія два прыяцелі, нешта мармочуць п'янымі галасамі. Час ад часу прыяцельская гутарка нашпікоўваецца сакавітай расейскай лаянкай. Але гэта нічога, не са злосці, гэта для квяцістасці стылю, гэтак усюды. Чаму гэта так шмат п'яных? У нейкай хаце гуляюць вяселля. Разбрыліся госці па ўсёй вуліцы, святочны настрой. У небе зіхацяць зоркі. Не ведаеце, дзе тут начуюць арыштанты? Ао! Вось у гэтай хаце прыйшлі нейкія, ведама, арыштанты. У хаце цёпла, светла, чыста. Яшчэ не знаюць калгасу. Пры сасновым стале сядзяць ужо мае таварышы, п'юць чай, развязаны клункі, дастаюць свае запасы. Скідаю я сваю торбу са спіны. Апошні запас, а заўтра ўжо будзем ля мэты. Заўтра праз замерзлае мора на Апток Мяг, які знаходзіўся ў 10 кіламетрах ад берагу. У Колежме тое самае, што ўсюды ў карэльскіх рыбакоў, якія ўжо прывыклі да гэтых этапаў. Гэтыя самыя неспачувальныя твары. Нас размясцілі ў розных хатах, канвой асобна ў лепшай хаце. Нікому і ў галаву не магло прыйсці, што нехта з нас спрабуе ўцякаць. Ніхто і не ўцякаў. Апток Мяг, першы дзень. Назаўтра мы дабраліся на Апток Мяг. Маленечкі вастравок, які ў найшырэйшым месцы меў крыху больш за 10 кіламетраў. Недалёка ад берагу, да якога мы падыходзілі, стаялі 6 драўляных баракаў, стайня, лазня, прачкарня, сушыльня адзежы і збоку дамок, дзе жыла адміністрацыя і канвой. Размясцілі нас у адным з баракаў. Цесна тут было бадай таксама, як на карантыне ў Кеме. Пасярэдзіне бараку стаяла гліняная печка з залезнай трубой, якая выходзіла праз сцяну. Над печкай вісела малюсенькая смярдзючая лямпачка з разбітым шклом, кідаючы слабое святло на нашу новую кватэру. У гэтым брудным, цёмным, поўным вошаў і блышыцаў памешканне з праклёнамі, з лаянкай і крыкам мы, змучаныя і прамерзлыя, здабывалі для сябе месца на нарах. У гэты самы дзень выдалі нам рабочую вопратку. Ватовыя порткі, гэткія ж самыя курткі, целагрэйкі, шапкі, рукавіцы і валёнкі. Уся гэтая адзежа была вельмі паношаная, брудная, палатаная, але было ў ёй цёпла. На другі дзень раніцой нас пагналі на работу.
На першы раз была вызначана, як казалі, лягчэйшая работа. Мы ўтоптвалі снег, падрыхтоўваючы дарогу для саняў, якія меліся ехаць у лес, каб забраць адтуль спілаваныя дровы. Па 4 ў рад мы прабіваліся праз снег, які даходзіў першаму мала не да грудзей. Ну, ведама, далейшым радом было лягчэй змагацца і з снегам. Дык рады ад часу да часу змяняліся. Першы ішоў на месца апошняга, апошні на месца першага. Наш першы рабочы дзень трываў толькі каля 7 гадзінаў, але мы звярнуліся ў баракі пасля гэтага 7-гадзіннага маршу па снежных кучах гэткія змораныя, што і з страхам думалі аб цяжэйшай рабоце, якая чакала нас у бліжэйшай будучыні. Назаўтра мы ўжо пачалі працу на лесазагатоўках. Лесазагатоўкі. А 3 гадзіне ўначы на падворку звініць звон. Лягер будзецца. Днявальныя прыносяць з сушыльні валёнкі і іншую адзежу, прамоклую учора ад снегу. З крыкам, лаянкай, пры слабым святле падвешанай пад столі лямпачкі варушацца сцені ў бараку, поркаючыся ў кучах наваленай на падлозе адзежы. Адзін не можа знайсці валёнкаў, другому прапала целагрейка, лаюць днявальнага, той адгрызаецца. Валёнак заваліўся кудысьці за клункі, за скрынкі пад нары. Тыя, хто ўжо ўправіўся знайсці ўсе часткі свае адзежы, хутка апранаюцца і бягуць за міскамі ў кухню, каб атрымаць снеданне. Бо хутка ўжо зазвініць звон другі раз, тады ўжо трэба бегчы на падворак на паверку. Нехта на верхніх нарах разліў сваю страву. Жышка цячэ на галаву і ў міску суседа на ніжніх нарах. І зноў крык, сварка, бойка. Няшчасная доля заміж злучаць людзей у дружную грамаду, разлучаюць іх, выклікаючы паміж імі злосць і ненавісць. Зазвінеў звон другі раз. Усе выбягаюць з баракаў, некаторыя хапаюць на падворку жменю снегу і націраюць ім сабе рукі і твар. Гэта ранішні туалет вязня. Але бальшыня не робіць гэтага, даволі ім лазні 2 разы на месяц. На падворку пры святле ліхтарняў паверка. З'яўляецца начальнік лягеру. «Здравствуйте, рабочие роты!» «Здра!» — адказваем дружна. Раздача інструментаў, раздалі пілы, сякеры, лапаты. «На работу! Марш!» Ідём. Дзесятнікі на лыжах вядуць сваіх работнікаў у лес на месца працы. За імі таксама на лыжах пасоўваецца канвой. Ідём гужом, адзін па адным, вузкаю, вытаптаную на снезе дарожкаю, здаганяюць нас сані, якія едуць у лес забіраць напілаваныя дровы. Даём саням дарогу, падаючы ў снег па грудзі. Сані шпарка праляцелі міма, але ніхто і не прабаваў за іх учапіцца. Катаржанам, апрача дзесятнікаў і хурманоў, забаронена ехаць на месца работы. Ідём пехатою каля 10 кілометраў, ажно на другі канец абтоку. Світае. Пасля шэрай начы пачынаецца таксама шэры, крыху толькі святлейшы паўночны дзень. Займаем вызначаную для работы дзялянку лесу, падзяляемся на тройкі. Кожная тройка сварыцца з іншай тройкай за лепшае месца, гэта значыць, дзе дрэвы растуць гусцей. Пачынаецца работа, змоўклі людскія галасы, чуваць толькі галасы пілаў і сякераў. Чуваць трэск дрэва, якое валіцца, шум галінаў, пасля гук ад падання на снег елкі. Падаюць адно на адным карэльскія дрэвы, чуваць часам чалавечы крык, нехта неасцярожны не ўправіўся ў пару адскочыць. Кароткі крык хутка заціх. Ужо чуваць толькі недзе стогн. Дзесятнікі папаўняюць тройку. Адзін з канвою папёр на лыжах у лягер паклікаць лекпома. Енчаць пілы, гудуць сякеры, цяжка дыхаюць людзі, спяшаючыся выканаць урок.
Работа была урочная. На урок давалі на тройку першай катэгорыі дужэйшым па 65 дрэваў, другой слабейшым па 45. Трэба было зваліць, пасля адпілаваць да вядомай вышыні вяршаліну, паабсякаць галіны, злажыць іх у кучу, ссячы навакол кусты і дрэўцы, якія перашкаджаюць даезду саняў. Спілаваць дрэва трэба было пры самым пні, а дзеля таго, што снег часам даходзіў да грудзей чалавека, можна сабе ўявіць, якая гэта была праца. Гэты снег раскапаць, утаптаць, каб дабрацца да самай зямлі. І гэтак каля кажнага дрэва. Былі сярод нас і маладыя хлопцы, здаравенныя, прафесіянальныя дрывасекі. Яны выконвалі сваю работу лёгка, але працэнт гэткіх работнікаў быў надта малы. Бальшыня з нас гэта былі людзі, якія ўпершыню працавалі на лесазагатоўках. Філоны. Тройкі, зложаныя з прафесіянальных дрывасекаў, варочаліся з работы ў лягер даволі рана, каля гадзіны першай. У барак можна было ўвайсці, толькі паказаўшы наглядачу выдадзены дзесятнікам пропуск, які сведчыў, што зададзеная работа выкананая. Пасля варочаліся іншыя тройкі, апошнія варочаліся ўначы, мала ім заставалася часу на супачынак. Шпарка беглі ў кухню, каб атрымаць там пакінены для іх абед, і хутка скінуўшы з сябе прамоклыя валёнкі ды іншую адзежу, валіліся на нары, каб хутчэй заснуць і набраць сілы на заўтрашні рабочы дзень. Тыя, што зусім не ўпраўляліся з выкананнем работы, заставаліся ў лесе. Штодня заставалася каля 5 троек. Непадалёк сядзеў наглядач пры вогнішчы, да якога вязню забаронена было падыходзіць. Работа павінна была іх аграваць. Раніцой прыносілі ім зменшаную порцыю хлеба, 400 грамаў, і яны павінны былі далей працаваць, выконваючы заданне наступнага дня, калі ўчарашнюю работу ўжо закончылі. Зусім зразумелая рэч, што ў гэткіх абставінах вязень усё больш аставаўся. Урэшце, пасля колькіх праведзеных у лесе бяссонных ночаў, калі ўжо бадай не меў сілы ўтрымацца на нагах, вялі яго ў карцар. Гэта была збітая з дошчак буда, якая стаяла на беразе мора, без печы, дзе віхор, урываючыся праз дзіравыя сценкі, гуляў як на адкрытым месцы. Дзесятнікі і канвой ненавідзелі тых, хто не выконваў работы. Дзякуючы ім і яны прымушаны былі даўжэй заставацца ў лесе, а канвой, апрача таго, павінен быў начаваць у лесе, пільнуючы тых, што працавалі ўначы. Дык канвой часта падганяў аслабелых ад работы і голаду прыкладамі стрэльбаў, а дзесятнікі звычайнай палкай, якая тут называлася дрынам. Білі без літасці не толькі сімулянтаў, гэтак званых філонаў, але і тых, хто падае ад знямогі, хворых, слабых. Аднойчы работнік паваліўся ў знямозе на снег і ляжаў непарушна. «Ну, на гэткія штукі ты нас не возьмеш, не такіх бачылі», — сказаў адзін з дзесятнікаў. Білі яго датуль, пакуль адзін не заўважыў. «Глядзіце, дык жа ён зусім не варушыцца». Запраўды, няшчасны ўжо не мог паварушыцца, бо памёр. І ўсе яны, і канвоі, дзесятнікі, все яны гэтаксама вязні, а бязлітаснасцей і дзікасцей мелі на мэце прыслужыцца ўладзе, атрымаць нейкую палёгку. Канвой і дзесятнікі жылі ў лепшых абставінах. Яны змяшчаліся ў асобных бараках, дзе кажны меў свой тапчан. Яны не карысталіся агульнай кухняй, а мелі сваіх днявальных, якія варылі ім абед і на агул ім паслугоўвалі. За розныя праступкі проці лягернага рэжыму вінаватых раздзявалі, і ў адных нагавіцах ставілі на мароз на паўгадзіны, часам на даўжэй. Гэта звалася паставіць на колакал, дзеля таго, што іх запраўды ставілі на падворку пад звон, які вісеў там і якім штодня будзілі нас на работу. Мая загранічная люлька перайшла ў рукі аднаго з дзесятнікаў як падарунак. Мой свэтар,
Гэткім самым чынам перайшоў на спіну другога дзесятніка. Трэці дзесятнік пагражаў мне не раз. Но калі б гэты філон папаўся ў мае рукі, я навучыў бы яго. Але не навучыў, бо атрымаў ад мяне паўкілё цукру. Самарубы. У адным з баракаў быў акалодак, гэта значыць амбулаторыя для хворых. Калі былі цяжка хворыя, тут жа ставілі тапчаны, на якіх размяшчалі іх. На чале гэтай установы стаяў лекпом, гэта значыць фельдшер. Якая была ягоная медычная веда, цяжка сказаць. Медыкаменты, якімі ён распараджаўся, гэта былі нейкія парашкі рожавага колеру і 2 роды нейкае жышкі. Вось і ўсё. Гэта былі нутраныя лекі. Вонкавыя йод і нейкае рыззё, якое заступала бандажы. Штодзень перад выхадам на работу, пасля першага звону, перад дзвярыма акалодку стаяла чарада хворых, якія хацелі звольніцца ад працы. Звальнялі, і то на адзін дзень, толькі такіх, якія мелі павышаную тэмпературу, прынамсі да 38 градусаў. Рэўматызм, даволі часта, ды іншыя хваробы, пры якіх тэмпература бывала нармальнай, не давалі права на звальненне. Я заўсёды вяртаўся з лесу гэтак разбіты фізычна, што думаў, што захварэю. І сапраўды, на другі дзень раніцой, як зазвінеў звон, я не мог злезці з нараў, гэтак балелі рукі і ногі. Хістаючыся, хапаючыся за стенку, я ішоў у акалодак, стаяў у чарадзе, чакаў, дачакаўся, лекпом узяў тэрмометр. Тэмпература была нармальнай, звальнення не было. Даведзеныя да роспачы людзі даставалі свайго роду псіхозу, які выяўляўся эпідэмічна. Не здолеўшы выканаць работу, а ведаючы, што яму за гэта пагражае, чалавек, агорнуты бяссільнай роспачай, клаў на пень сваю руку і адсякаў сабе пальцы і кідаў іх у твар дзесятнікаў. «Патрэбныя вам мае рабочыя рукі, вось вам!» Здаралася, што ашалелыя людзі адсякалі сабе цэлую пясць левыя рукі. У лесе не было медыцынскай дапамогі, нават гэткай, якая была ў лягеры, дык, абліваючыся крывёй, вязень сопскімі анучамі перавязваў сабе рану і варочаўся ў лягер. Але пры ўваходзе ў барак трэба мець пропуск. Для самарубаў выдаваліся адмысловыя. Дзесятнік на адпілаванай калодцы пісаў хімічным алавіком пропуск, і ранены, нясучы на плячох гэтую калоду пропуск, варочаўся ў лягер, млеючы ад болю, утомы і страты крыві. Блізу ўсе самарубы паміралі ад заражэння крыві. Забастоўка. Адпачынак бываў каждую другую нядзелю, значыцца 2 разы на месяц, але і гэты выходны дзень не быў цалком вольны ад працы. У гэтыя дні мы выконвалі нутраныя лягерныя работы, вывозілі снег на бераг мора, чысцілі патрэбныя каморкі і да гэтага падобнае. Аднак гэта былі работы шмат лягчэйшыя за лясныя, і калі браліся за іх дружна, хутка канчалі. Вось прыйшла адна гэткая вольная нядзеля, і раптам зазвінеў звон. У лес, на работу. Пачалося нараканне, але ніхто не смеў працівіцца. Мінулі зноў 2 тыдні, зноў звінець звон на падворку, і зноў вольнага дня не будзе. Устанавіліся на паверку. У варыштанскіх радах прабеглі нейкія таёмныя шэпты, нейкія паразуменні вачыма. Відаць было, што гэтыя чалавечыя сцені, якія мільгацелі пры святле ліхтарняў, на нешта наважыліся. Бальшыня вязняў на абтоку мяг складалася з крыміналістых, злодзеяў, забойцаў, аферыстых, і толькі нязначная частка былі каэры, контррэвалюцыянеры, кулакі, сяляне і інтэлігенцыя. Забастоўку пастанавілі крыміналістыя. Яны не хацелі мець нічога з контррэвалюцыянерамі
Іх была бальшыня, апрача таго яны глядзелі на палітычных, як на людзей горшыя пароды, называлі нас фраерамі. Як пачалі раздаваць пілы і сякеры, устаноўленымі на падворку рабочымі радамі, праляцеў гул «Не пойдзем». Не памаглі ніякія ўгаворы. Усе салідарна адмовіліся ўзяцца за пілы і сякеры. Тады раздалася каманда «Управа! Шагам марш!». З пустымі рукамі, з прыглушаным гоманам, нехаця марудна пацягнуліся вязні сцежкай, што павяла з лягеру да месца працы. Следам ехалі сані, наладаваныя піламі і сякерамі, колькі ўзброеных стрэльбамі вартаўнікоў замыкалі паход. Адышлі мы недалёка, 2-3 кілометры, загадана спыніцца. Затрымаліся на ўскрайку лесу. Стаялі з неспакойнай душою, бо не ведалі, што для нас рыхтуецца. Ужо сярод палітычных вязняў пачаліся прыцішаныя гутаркі і шэпты аб тым, ці не лепш было б пакінуць думку аб адпоры, бо ж усе добра ведалі, што ў выпадку, калі б справа разгарэлася, уся адказнасць будзе складацца на палітычных, як на контррэвалюцыянераў, што іх будуць вінаваціць у падбухторванні да забастоўкі, іх будуць расстрэльваць за адпор, дадзены лягерным уладам, а на крыміналістых паглядзяць як на пасыўную масу, якая быццам бы паддалася намовам. Іншыя з палітычных ахвотна пайшлі працаваць, каб не выклікаць рэпрэсіяў, і толькі сорам перад цвёрдым становішчам крыміналістых прымушаў іх ісці разам з апошнімі шляхам адпору. Выступіў наперад старшы дзесятнік, які кіраваў работы і зычным голасам крыкнуў: «Хто ідзе працаваць, бяры струман, та ідзі ўправа! Хто не хоча, адступіся ўлева і распранайся!» З апушчанымі галовамі, не важачыся глянуць у вочы, адзін па адным выходзілі з натоўпу палітычныя, бралі сякеры ды пілы і пераходзілі ўправа. Пагардліва скрывіўшы вусны, пазіралі на іх з-пад лба крыміналістыя, тым часам скідаючы з сябе на снег курткі, порткі, шапкі, абутак, застаючыся ў адным на целеве. Штрейк-брэхеры пацягнуліся далей у лес, а захаладалыя постаці зладзеяў і бандытаў дрыжэлі на марозе, пасылаючы ўздагон фраерам, якія іх здрадзілі, праклёны і лаянкі. Якая дзіўная іронія лёсу, якая дзіўная пераацэна вартасцяў. Палітычныя ламаюць забастоўку і пакорна ідуць працаваць, тым часам як крыміналісты смела стаяць за сваё да канца. Ці магчыма было б нешта падобнае ў старой царскай катарзе? Але ў старой катарзе палітычныя вязні былі запраўднымі ворагамі тагачаснага ладу. А тутака, гэтак званыя палітычныя, складаліся з разнастайнай збіраніны, якая і не думала змагацца з савецкім ладам, ды і лучыла сюды, на катаргу, толькі таму, што некалі належала да клясы, якую пераможнік пралетарыят стараецца вынішчыць фізычна, зачыняючы ў астрогах, ссылаючы ў лягеры, расстрэльваючы. У старой катарзе палітычныя вязні ў падобных абставінах схапілі бы наваленыя на санях сякеры і паразбівалі б сваім катам галовы. Тут рукі нявольнікаў пакорна выцягваліся па сякеры, каб выканаць у лесе свой урок. Так, як колькі дзён пазней тыя ж рукі прыймалі 20-капеечную ўзнагароду, прэмію за карысную працу ў гэны крытычны дзень. Страва. Гэным часам кармілі нас зусім няблага. На снеданне давалі місачку фасолі, сачыўкі, гароху, грычаныя кашы ці густое зупы з макаронам. Гэта было звычайна закрашана алеем. А на абед, які для шмат каго з прыпозненых быў і вячэрай, міску боршчу ці нейкае зупы з кусочкам вываранага соленага мяса. Хлеба даставалі мы кіло на чалавека. Апрача таго ў лягеры была крамка, у якой мы куплялі за свае грошы, хто меў,
Цукар, гарбату, кансервы, кілбасы, селядцы, бісквіты, булкі, папяросы і да гэтага падобнае. Грошай за нашу працу нам не плацілі, апрача гэных 20 копеек нагароды за заламанне забастоўкі. Дык тыя, хто не даставаў грашовай дапамогі з хаты, мусілі здаволіцца казённай стравай, якое, трэба гэта адзначыць, зусім было даволі, каб заспакоіць голад. У часе работы ў лесе спачатку нам вельмі дакучала смага. Вада, якую мы бралі з сабой у бутэльках, замярзала ў кішані, але праз колькі дзён прывыклі да нястачы вады, і смага ў часе работы нам больш ужо не дакучала. Вада тутака з прычыны ўласцівасцяў грунту была заўсёды жоўтая, колеру моцнага чаю, з прыкрым гнілым смакам. Аднак праз нейкі час прывыклі і да яе. Да чаго чалавек не прызвычайваецца. Няўдалыя ўцёкі. Ноч. На ніжніх і верхніх нарах тырчаць рады босых ног. Брудных, смярдзючых, выкрыўленых, пераблытаных з нагамі суседзяў. У паветры кіслы дух ад людскога поту і іншых яшчэ агіднейшых пахаў. Пад столлю курыць маленькая газнічка. Шкла ў газнічцы даўно ўжо няма, бо яго пабілі, дык адкрыты кнот заражае паветра смуродам паленыя газы. Цішыню парушае храп спрацаваных людзей, часам стогн вырвецца з грудзей, якія гняце кашмарны сон. Спыніліся праклёны, лаянкі, нараканне. Сон усіх пагадзіў і злучыў у братніх абоймах. Узбек сваёй бруднай, даўно нямытай рукой абняў праз сон шыю якута. Украінец пад Палтавы закінуў сваю смярдзячую ад поту нагу на бруха грузіна з Каўказу. Ад часу да часу нехта прачнецца, злазіць з нараў, нацягвае на сябе сваё вастрожнае рыззё і бяжыць на двор, дзеля свае натуральныя патрэбы. Не спіць толькі адзін днявальны, дзяжурны. Недалужныя інваліды, людзі, якія сваімі сіламі не маглі б дацягнуцца да лесу на работу, былі пакінены ў лягеры і выконвалі тут абавязкі слугаў у бараках. Яны, пасля выхаду ўсіх на работу, прыбіралі баракі. Калі работнікі вярталіся з лесу, адносілі ў сушарню іхнюю прамочаную вопратку, палілі ў печах, насілі вар і да гэтага падобнае. Уначы яны мусілі глядзець за тым, каб усе вязні былі ў бараках, каб ніхто не ўцёк. Называліся яны днявальнымі. Днявальны пільна сочыць кажнага, хто ўначы выходзіць і варочаецца. Ад часу да часу абходзіць нары, лічыць ногі вязняў. Падзяліўшы лік ног на 2, ведае, колькі людзей ёсць у бараку. Вось ён лічыць, памыліўся. Нешта не так, ногі паблыталіся. На адных нарах ёсць лішняя нага, на другіх аднае не стае. Днявальны здымае з крука лямпачку і, асвятляючы найцямнейшыя куты, пачынае рахунак нанова. Раптам расчыняюцца з трэскам дзверы, хваля марознага паветра ўрываецца праз расчыненыя дзверы, якіх паказалася постаць у ваеннай вопратцы. Гэта ночная праверка. Уваходзіць з ліхтарняй канвойны жаўнер, пачынаецца зноў лічэнне тырчачых ног. Аднае пары ног не стае, аднаго вязня няма ў бараку. Лічыць яшчэ раз. Аднаго вязня няма. Дзе падзеўся? У патрэбнай каморцы няма, на нарах, ані пад нарамі няма. Днявальны спалохаўся, будзе адказваць за недагляд. Яшчэ раз лічаць, шукаюць, заглядаюць пад ніжнія нары. Няма, уцёк, трывога. У вартаўнічых кашарах пачынаецца рух, усхопліваюцца з тапчаноў заспаныя салдаты, клянуць, хапаюць вінтоўкі і лыжы. Ужо разбудзілі начальніка, той злуе, загадаў не браць жывым, а застрэліць. Страляць у спіну, каб выглядала, што стралялі ў часе ўцёкаў. Заданне няцяжкае. Усе гоняцца на лыжах, а гэны, што ўцякае, прэцца пехатой праз глыбокі снег. Дарожка ж у яго адна. Лёдам праз мора
на колежму. Іншай няма. Праз колькі гадзінаў яго здагналі, паводле загаду застрэлілі. Праз раніцу паехалі сані забраць труп. Назаўтрае, непадалёк ад лагеру, на ўскраі лесу, пахавалі няўдалага ўцекача. Хаўтуры кіравалі адзін салдат і лекпом, фельчар, найвялікшая ў нас медыцынская павага. Ён вызначыў глыбіню ямы. Магілу капалі днявальная. Ні слова спогаду да нябожчыка, ні следу таго паважнага настрою, які звычайна бывае пры праводзінах чалавека на вечны супачынак. Здзекі, кпінкі, лаянка, праклёны, быццам клалі ў дамавіну не свайго таварыша, а нейкага заклятага ворага. Прозвішча забітага Шульц. Выезд на Салоўкі. У канцы красавіка снег у лесе пачаў таяць. Лесарубкі спыніліся, спяшаліся на гвалт вывозіць з лесу прыгатаваныя калоды на гэтак званы рум на беразе мора. Спяшаліся, пакуль яшчэ была санная дарога. У канцы траўня лёд на белым моры пачаў чарнець, урэшце растаў. Вязні, стоячы вышэй за калены ў сцюдзёнай вадзе, збівалі плыты, якія меў цягнуць параплаў да Архангельску. 29 траўня пад раніцу угледзелі мы на моры за паўкіламетра ад берагу параплаў. Гэта была Нева, першы параплаў, які нас адведаў пасля зімы. У адзін момент па ўсенькім лягеры разышлася радасная навіна. Казалі, што засуджаных на 10 гадоў вывезуць на Салоўкі. Усе верылі, што на Салоўках знойдзем лягчэйшыя абставіны жыцця. Расказвалі, што тамака можна дастаць працу паводле свае спецыяльнасці, што рабочы дзень там трывае толькі ад 8 да 10 гадзін, што даюць розныя палёгкі, па якіх мы тужліва ўздыхалі. Усе былі ўзбуджаныя, настрой панаваў гарачы, кажны спяшаўся ліквідаваць свае справы на мягу. Адзін выплачваў свае даўгі, другі спаганяў пазычаныя некаму грошы. Прыяцелі, якія меліся неўзабаве разлучыцца, мо назаўсёды, гутарылі апошні раз перад расстаннем. А на хвалях тым часам гойдаўся параплаў, гатовы ўжо ў далейшую дарогу. З коміна выходзіў дым. Паравыя казаны былі гатовы ў кажны момент пусціць у ход нашу выбавительку Неву. Увечары камандант лагеру абходзіў баракі, чытаў прозвішчы тых, каму было вызначана ехаць на Салоўкі, і загадаў рыхтавацца ў дарогу. Пачалі перавозіць нас чаўнамі на параплаў. Узняўся вецер, мора было бурнае, хвалі кідалі чаўны, як шалупіны ад гарэхаў. Настала белая паўночная ночка. Сонца на часіну схавалася за небасхіл, каб пасля ізноў вынырнуць над морам блізу ў тым самым месцы, дзе зайшло. Але перавоз пасажыраў на параплаў яшчэ не скончаны. Пустыя чаўны варочаюцца да берага, паслухмяныя дзвюм парам дужых рук весляроў, ды зноў нагружаюць колькі катаржанаў, уваччу якіх блішчыць надзея. Надзея? Якая? Надзея на волю? Не, толькі надзея на крыху лепшыя, чымся на мягу абставіны жыцця. Пачаўся адплыў на моры. Чаўны задзержваліся на мялізнах ці на камянях. На загад стырніка ўсе выскоквалі з чаўна ў мора і па пояс у вадзе спіхалі човен на глыбейшае месцы. Урэшце апошні човен падышоў да параплаву з апошняй партыяй пасажыраў. Загудзелі вінты, густыя клубы дыму бухнулі з коміну. Нева, кіданая хвалямі, панесла нас да нязнаных, а гэтак пажаданых саловак. Змокшы, ляскаючы ад холаду зубамі, тулячыся да сваіх клункаў, наваленых на палубе параплаву, плылі мы узбураным белым морам. Ад часу да часу хваля, пераліваючыся праз палубу, аблівала нашыя манаткі і нас, ужо даволі прамоклых у часе перацягвання чоўна.
З жахам успамінаю час свайго бытавання на Аптоку Мях. Адзін сярод чужых людзей, пераважна крымінальных тыпаў, якія мяне абкрадалі бязлітасна. Порці, адзежа, папяросы, сала, кубак, міска — усё кралі. Бывала, затрымаюць мяне ў сенцах і з нявінным выглядам просяць прачытаць нейкі ліст. Чытаю, і пакуль я разбіраю невыразныя каракулькі ліста, яны спрытна абчышчаюць мае кішэні. Працаваць было цяжка, але неяк шанцавала, так што не даводзілася начаваць у лесе. З лесу пасля перакінулі мяне на рум, дзе складвалі на беразе мора гатовыя, вывезеныя з лесу дровы. Працаваў пры нагружанні дроў на сані. 2 дні быў заняты ў кухні, калі захварэў наш кухар. Апошнія тыдні быў днявальным. Разам з іншымі ехаў на Салоўкі з надзеяй лягчэйшага жыцця. Новыя абставіны жыцця. Салоўкі. На раніцы угледзелі мы Апток з царкоўнымі вежамі, якія ўздымаліся ў неба. Мы пад'язджалі да таемных Салоўкаў. Спрытна абмінуўшы густа раскіданыя меншыя астраўкі, Нева ўвайшла ў порт. Прызначылі нас у 13-ю роту, якая кватыравала ў былым Праабражэнскім саборы, падзеленым дзеля гэтага на 3 паверхі. Разгасціліся мы тут проста на падлозе, бо нараў для нас не стала. Назаўтра усю прывезеную з Мягу групу вязняў з малымі выняткамі пагналі на возера Перт і зноў на лясныя работы. Да ліку гэных шчаслівых выняткаў належаў і аўтар гэтых радкоў. Тут я чуў ва ўсёй моцы магутнасць савецкага блату. Тут ужо не тое, што на Мягу. Тут я адразу спаткаўся і з старымі знаёмымі з этапных вастрогаў. Мяне пазнаёмілі з камандантам роты Чарняўскім з Менску. Дасталі недзе свежай рыбы, днявальны падсмажыў. Тут пры снеданні завязалася бліжэйшае знаёмства. Чарняўскі паставіўся да мяне вельмі прыхільна. Калі на другі дзень паставілі нас на ранішнюю паверку, калі з'явіўся нарадчык забіраць нас на Перт, камандант шапярнуў яму нешта, і я застаўся ў 13-й роце. Цяпер трэба было думаць аб тым, каб дастаць найменш адказную і найлягчэйшую работу. Мае прыяцелі хацелі мяне ўладзіць на сваей рабоце, і рэшта часу вольная, але ў гэтым часе не ўдалося. Я даведаўся, што ў тэатры патрэбен суфлёр. Работа спакойная, взялі мяне на пробу, экзамен прайшоў удала, я застаўся суфлёрам у Салавецкім тэатры. Апток Салоўкі мае ў папярэчыне ад 17 да 28 кіloметраў. Ён густа зарос хударлявым ельнікам ды бярэзнікам, мае каля 500 азёраў, у якіх вядзецца шмат рыбы. Некаторыя з гэтых азёраў, за часамі, калі на Аптоку быў праваслаўны манастыр, манахі пазлучалі невялікімі каналамі, і гэтак на ўсім Аптоку наладзілася водная камунікацыя. Апрача таго, на Салоўках была вузкакалейка, якая злучала розныя пункты Аптоку. Пасля, як пачалася будова Беламорскага каналу, нашу вузкакалейку забралі на канал. Краявід тутака маляўнічы, асабліва ўвосень, калі лісцявыя дрэвы ўбяруцца ў залатыя колеры, што светлымі плямамі адбіваюцца на цёмным зяленеве елак. Лавіць рыбу ў Салавецкіх азёрах вязням строга забаронена, бо там бальшавікі гадуюць ондатру. Нешта наводля пацука, шэра-серабрыстае, хутра, якога цэніцца вельмі дорага. Андатры жывуць у вадзе, як бабры, і легка пападаюцца на кручок, закінены на рыбу. Цэнтрам салавецкага жыцця з'яўляецца так званы Крэмль. Гэта комплекс былых манастырскіх будынкаў, абкружаных навакол тоўстым мурам. Колішнія цэрквы, саборы, келеткі манахаў. Усё перароблена на памешканні для вязняў. З 5 брамаў, якія вядуць у гэтую цытадэлю, толькі адна адчыненая для вязняў. Пры ёй і ўдзень і ўначы стаіць варта,
пушчаючы толькі тых вязняў, якія маюць выдадзеныя ўладамі пропускі. Крэмль разам з навакольнымі будоўлямі становіць як бы мястэчка на самазабеспячэнні. У ім ёсць розныя патрэбныя дзеля вялікшага згуртавання людзей установы. Дык ёсць тут такая гарбарня, закладзеная яшчэ тады, як на аптоку жылі манахі. Ёсць фабрыка, якая вырабляе патрэбныя для салавецкіх параплаваў металёвыя часткі. Ёсць электрастанцыя, цагельня, кравецкія і шавецкія варштаты, пільня, млын, ганчарня. Тутака ж здабываецца торф і вядзецца сельская гаспадарка, якая з прычыны лішне кароткага лета разводзіць адно толькі бульбу, капусту, рэпу ды моркву. Збожжа не даспявае. На морскім узбярэжжы ў бараках жывуць рыбакі, якія дастачаюць в астрожнай адміністрацыі свежую рыбу, а што яшчэ важней, выязджаюць на ловы славутых салавецкіх селяцоў, якія тут жа і соляць, запакоўваюць бочкі ды высылаюць, бо салавецкія селяцы прызначаныя на экспарт. Толькі вышэйшая адміністрацыя на салоўках мае права на гэтыя ласоткі, вязням іх не даюць. Ува ўсіх гэтых установах і прадпрыёмствах працуюць толькі вязні. Яны тутака і за інжынераў, і за аграномаў, кіраўнікоў, кнігаводаў, майстроў, работнікаў. Бо тут сустракаюцца прадстаўнікі самых разнастайных прафесіяў. Прафесары, артыстыя, інжынеры, музыкі, лекары, акрабаты, земляробы, танцоўніцы, работнікі, ксяндзы, папы, афіцэры старой расійскай арміі, суддзі з царскіх часоў, а побач з імі зладзеі, бандыты, усялякія аферыстыя, прастытуткі, чэкістыя, хабарнікі і іншыя. Мала гэтага, большую частку наглядачоў набіраюць пасярод вязняў. Гэтак званы вольны нагляд з дня вязняў становіць ледзь колькі дзесяткаў асобаў. Рэшта – гэта былыя чэкістыя ці бальшавіцкія вайсковыя, якіх выслалі ў лагер за розныя праступкі, ды якія выконваюць адпаведныя з іхнай спецыяльнасці і абавязкі. Як і вольныя наглядачы, яны маюць стрэльбы і даўгія савецкія шынелі, стаею толькі розніцай, што на каўняры заміж чырвоныя адзнакі носяць чорную. І трэба сцвердзіць, што гэтыя зняволеныя наглядачы былі шмат стражэйшымі, шмат больш вымагальнымі і шмат менш гуманітарнымі ў дачыненні да сваіх таварышоў-вязняў, чымся наглядачы вольныя. Бо на салоўках заведзеная такая сістэма, што кожны, хто меў нейкую ўладу, прыгнятаў тых, хто яму падлягаў. Дзесятнік бязлітасна прыганяў звычайнага работніка, кіраўнік прадпрыёмства быў пострахам для ўсіх ніжэйшых працаўнікоў, кажны стараўся выслужыцца, падлабуніцца начальству, дастаць нейкую палёгку, ці то дазвол жыць у асобнай каморцы пры прадпрыёмстве заміж агульнай, поўнай блышыцца ў роты, ці дазвол купляць якія-небудзь прадукты, ці, і гэта было найважней, трапіць у спіс тых, якім змяншалі час адбывання кары. Зменшванне кары. Раз на год увосені прыязджала на салоўкі камісія з Масквы, якая складалася з вышэйшых агентаў ГПУ з Глебам Бокім, апякуном салавецкага лагеру, на чале. Камісія пару дзён палявала ў салавецкіх лясох, вечарамі банкетавала, а ўрэшце падпісвала спіс вязняў, якім змяншалася кара на паўгоду, на год, а часам і на 2 гады. Спіс быў ужо загадзя нарыхтаваны тутэйшым начальствам, дык не дзіва, што кожны стараўся нечым выбіцца ў адчу гэтага начальства, здабыць ягоную ласку ды такім парадкам трапіць у гэны спіс, аб якім усе лятуцелі. Аднак дарма, што гэтая сістэма прыгону да працы і эксплуатацыі людской сілы да апошніх межаў, работа не давала пажаданых вынікаў, заўсёды нешта не ўдавалася. Ці то шавецкія варштаты не выканалі заказаў, прадугледжаных у пляне работаў, ці цагельня падвяла, ці зноў пільня зацягвала выкананне дадзенага ёй задання, ці нешта іншае кульгала.
Ведама, у такіх выпадках за невыкананне пляну адказваюць вязні, якія займаюць адказнае становішчы, і той, хто учора пачуваўся панам, сёння варочаецца да палажэння звычайнага работніка або, яшчэ горш, трапляе ў карную роту. У 1928 годзе на Салавецкім аптоку было звыш 10 тысячаў вязняў. Сярод гэтакае вялікай грамады сустракалі мы прадстаўнікоў самых разнастайных нацыянальнасцяў, якія ўваходзяць або і не ўваходзяць у склад СССР, ад якутаў з прыплясканымі тварамі да сыноў Каўказу з арлінымі насамі, ад фінаў да узбекаў, ад немцаў да кітайцаў. Бачыў я даволі багата вугорцаў. Пасля рэвалюцыі ў Угоршчыне камсамольская моладзь, якая брала ўдзел у рэвалюцыйным руху, масава ўцякала ў Расею. Аднак, пажыўшы тут колькі год, яна захацела звярнуцца на бацькаўшчыну, гатовая лепш адбыць пару гадоў кары ў сваёй капіталістычнай дзяржаве, чымся жыць далей на волі у краі сацыялістычнага будаўніцтва. Вось жа ім не толькі не далі дазволу звярнуцца на бацькаўшчыну, але заарыштавалі і саслалі на 10 год на Салоўкі, бо яны залішне ведалі аб савецкім гаспадарстве, мелі павагу сярод работніцкіх масаў свае бацькаўшчыны і маглі б пашкодзіць камуністычнай акцыю в Угоршчыне. Жанчыны на Салоўках. Сярод шматмоўнай масы сагнаных з усіх канцоў Еўропы і Азіі на Салоўкі вязняў 17-18% жанок. Як і сярод мужчын бачыш тутака прадстаўнікоў самых разнастайных нацыянальнасцяў і клясаў. Ёсць беларускі, полькі, украінкі, фінкі, башкіркі, якуткі, грузінкі, армянкі, вугоркі, немкі і гэтак далей. Ад зладзейкі да палацовыя дамы, ад прастытуткі да манашкі, усе ступені сацыяльныя лесвіцы маюць сярод іх сваё прадстаўніцтва. Гэтая маса абадраных, пакрытых, як і мужчыны, вашыма, жанок месціцца ў асобным бараку, які мае назоў жэн-роты, жаноцкай роты. І тут, як у мужчынаў, пануе вастрожны рэжым, жанчына-камандант, вязень, мае тую ж форму, чорныя кляпы на бушлаце з адпаведнымі бляшанымі нашыўкамі. Хаця жанкі спатыкаліся з мужчынамі пры рабоце, ў канцылярыях, на тарфянішчы і гэтак далей, усякае сябраванне паміж мужчынамі і жанкамі было забароненае. Каралі не толькі за любоў, але і за нявінную гутарку пры спатканні, за колькі словаў, за простае прывітанне. Каралі пераважна 14-дзённым арыштам. А ўсё ж такі прастытуцыя красавала. Лішне малы быў працэнт жанок у лягеры, лішне вялікі быў попыт мужчынаў на іх. Не паддацца спакусе было цяжка. Жанкі, якія не займаліся прастытуцыяй у шырэйшых межах, мелі паколькі каханкаў. Кожны з іх нёс сваёй любай, што мог. Пекар краў хлеб у пякарні, той, хто не курыў, аддаваў свой паёк тытуну. Кіраўнік крамкі цішком выносіў одеколон ці пару панчохаў, той жменю цукру, які прызапасіў з пайку, а іншы дзяліўся прысланай ад жонкі з волі пасылкай. Вельмі часта прывозілі на Салоўкі маладыя пары, сужанцоў, ведама, разлучалі, яе зачынялі ў жанроце, яго адсылалі да аднае з мужчынскіх ротаў, або і на іншы апток. Калі сужанцы заставаліся на адным аптоку, ўсё роўна спатыкацца ім было забаронена. Калі жонка была маладая і прыгожая, дык зараз жа знаходзіла паклонніка сярод вязняў, што мелі ўладу, каханка, які часам быў за начальніка ў ейнага мужа. Ад яго залежала паслаць няшчаснага мужа на такія работы, дзе той легка мог галавой палажыць. Жонка ж была дадзеная на ласку ці не ласку розных заваў заведваючых, начаў начальнікаў, ды іншых спасярод дужых гэтага свету, якія стараліся завалодаць ёю. Упірацца было дужа цяжка. Месцам спаткання ўлетку былі гушчары салавецкага лесу, узімку розныя закуткі-тайнікі, якія можна было наймаць у тых, хто меў туды прыступ, дзякуючы свайму службоваму становішчу. Гэтак хурманы
прыймалі закаханыя пары ў стайні на саломе. Ночны стораж адступаў сваю будку. Тэатральны рэквізітар даваў месца ў складзе рэквізітаў. Здаралася, што камандант жэнроты, жанчына, рабіла палёгкі аддадзеным пад ейны загад жанчынам для спатканняў з мужчынамі за грошы. Бывала, што спрытныя адважныя мужчыны праз вокны жэнроты пралазілі ў самы барак, каб перабыць ночку побач і з сваёй вазлюбленай на агульных жаноцкіх нарах, рызыкуючы, што тамака можа яго злавіць ночны абход. Побач з прастытуцыяй красавала сутэнэрства. Гэта зусім не значыць, што сутэнэр быў апякуном і абаронцам свае карміцелькі. Ад каго бараніць? Як бараніць? Не. Гэта для жанчыны была папросту патрэба ейнага сэрца. Маючы колькі каханкаў, або, як іх у салавецкай гутарцы называлі, хахаляў, якія ці то прыносілі ёй ежу або грошы, ці то стараліся зрабіць ёй палёгку ў працы, жанчына адчувала патрэбу мець кагосьці, каму магла б аддавацца зусім не дзеля карысці, з кім хацела дзяліцца бедамі свайго штодзённага жыцця, выплакаць перад ім сваю трагедыю ахвяры, кіненай паміж шакалаў. Гэткага суцяшальніка, пры ладнай колькаснай перавазе мужчынаў на салоўках, знайсці было няцяжка, і з гэтым абраннікам свайго сэрца жанчына дзялілася тым, што даставала ад выпадковых хахаляў зададзеную ім уцеху ў каханні. Тут пяро маё вывальваецца з рукі. Цяжка пісаць. Баюся, што чытач не паверыць мне. Гэта такая жудасць. Аднак гэта факт і зусім невылучны. Ну, вось. Жанкі, якія мелі дзяцей пры грудзях, даставалі дадатковы паёк для дзіцяці. Жменьку цукру, крыху малака, кусочак шэрага хлеба. Вось жа здаралася, што маці аддавала гэны дзіцячы паёк свайму хахалю, а дзіця жмакала ўвесь дзень размочаны матчынаю слінаю драбок чорнага хлеба. Для дзяцей больш чым аднаго году быў адмысловы прытулак у асобным чыстым дамочку ў лесе. Колькі гэта было магчыма, савецкія ўлады стараліся ўзгадоўваць гэных дзяцей як належыць. Спасярод вязняў жанок набіралі патрэбную колькасць нянек, якім аддавалі дзяцей пад апеку. Прадстаўнікі ўлады часта наведвалі гэны прытулак і пільнавалі, каб дзецям не было крыўды. Быў час, калі еменныя справы на салоўках былі лепшыя, дык тады дзяцей кармілі рысам, малаком, давалі даволі цукру, ды нават дзіцячая кухня атрымлівала белую пшанічную муку. Аднак хутка страваванне лагеру гэтак пагоршылася, што дзіцячая страва мала чым рознілася ад стравы вырослых, галоўную складовую частку якое станавіла соленая рыба. Жэнрота змяшчалася ў двупаверхавым драўляным будынку за мурамі Крэмля пры магільніку. У 1927-30 гадах расстрэлы адбываліся звычайна на змярканне на магільніку. Тады жанчыны ў сваім бараку гасілі агонь і праз вокны прыглядаліся да экзекуцыі, якая адбывалася на магільніку пры святле ліхтарняў. Раз, было гэта ў 1930 годзе, здарылася, што на магільнік прывялі былога чэкіста С, хахаля пані П. Ён кіраваў лясныя работы на салоўках і быў тамака засуджаны да расстрэлу за службовыя надужыцці. Пані П, да рэвалюцыі жонка мільянэра, расійскага фабрыканта, праз акно свае камеры прыглядалася разам з сваімі таварышкамі. Ведама, быў плач, спазмы, абамленне, чуханне. А праз 2 тыдні пані П суцешылася па сваей страце. Новы зав заступіў свайго папярэдніка. Жывуць сціпла толькі жанчыны-калекі ды старыя бабы. Шырака развітая прастытуцыя выклікала ладнае пашырэнне венерычных хваробаў. Асобы, якія стаялі блізка да санітарных справаў лагера, казалі, што каля 80% жанок хварэе на розныя венерычныя хваробы, але толькі палавіна іх шукае лекарскай дапамогі. Ды, паміма гэтага, нястача лекаў не дае магчымасці змагацца з венерычнымі хваробамі. Усё лягернае жыццё плыве пад знакам агіднае маскоўскай лаянкі,
Лаюцца, прачынаючыся, лаюцца ідучы на работу і вяртаючыся з работы, лаюцца стоячы ў радоўцы, лаюцца, калі радуюцца, і лаюцца, калі сумуюць, лаюцца пры кажнай нагодзе. Але такую лаянку, якая чуваць у сценах жэн-роты, рэдка пачуеш у мужчынскіх ротах. Магільнік. Сярод вязняў ёсць дактары. Работы яны маюць вельмі багата, бо працэнт хворых на салоўках вялізарны. Апрача венерычных хваробаў, тутка хварэюць на цынгу, сухоты, скуллё, не кажучы аб пошасці тыфусу, якая час ад часу выбухае. Штодня о 5 гадзіне ўранні расчыняецца галоўная брама Крэмля і выязджае з 2 санітарамі ў белых хвартухох і даўгіх чорных гумовых рукавіцах воз і з устаўленай на ім вялікай скрыняй. Скрыня можа змясціць да 8 трупаў. Хавалі нябожчыкаў на старым манастырскім магільніку за жэн-ротай, там, дзе адбываліся расстрэлы. Там, заўсёды была нарыхтаваная яма, разлічаная на больш-менш 200 трупаў. У гэтую яму санітары скідалі і з скрыні прывезеныя трупы і пакрывалі яму дошкамі. Дошкі закладаліся не вельмі шчыльна, дык удзень можна было вельмі добра бачыць панакіданыя ў яме без ніякага парадку целы мужчынаў і жанок, старых і маладых. Толькі тады, як у яме набіралася прадугледжаная колькасць трупаў, яе засыпалі зямлёй. Называлі мы гэтыя ямы брацкімі магіламі. Узімку брацкія магілы не псавалі паветра, але няма чаго і казаць, які страшэнны смурод ішоў з магільніку ўлетку. Ніхто самаходзь на гэты выкляты абток не едзе. Не кажу аб вязнях, але аб вышэйшай нялічнай адміністрацыі, гэтак званых вольных людзях. Гэта ўсё былыя агенты ГПУ, якіх за розныя драбнейшыя правіннасці на службе ссылаюць на салоўкі на становішчы розных начальнікаў. А за цяжэйшыя правіннасці іх прысылаюць сюды як вязняў. Ды і ў такім выпадку яны далей працуюць у сваёй старой галіне, выконваючы розныя функцыі ў ІСО. ІСО – інспекцыённа-следственны аддзел. Вядзе следства аб праступках вязняў, учыненых у часе адбывання кары, і апрацоўвае характарыстыкі вязняў на падставе даносаў сваіх супрацоўнікаў, камарных сексотаў. Да гэтай установы належыць таксама выкананне смяротнага прысуду, калі калегія ГПУ ў Маскве на падставе праведзенага на месцы ў салоўках праз ІСО следства засуджае на кару смерці. Аб кажным вялікшым праступку, як спроба уцячы, сабатаж і да таго падобнае, перш вядуць следства агенты салавецкага ІСО, а пасля справа перасылаецца на разгляд маскоўскай калегіі ГПУ. У салавецкай гутарцы гэта называецца «дастаць цэнтральную справу». Бяда таму, чыя справа пайшла ў Маскву. Як у саветах на волі жыццё аблытана быццам невідочнай сеткай павучыння сеткаю сексотаў, якія ўсюды прынюхваюцца, шукаюць контррэвалюцыі, як там кажная установа, завод, фабрыка мае ў сваіх мурох вочы і вушы ГПУ, ды часта асобы аднае сям'і з недаверам глядзяць адзін на аднаго. Гэтаксама і тут, на салоўках, кажная рота, кажнае прадпрыёмства, кажная камара мае свайго тайнага канфідэнта ІСО. Хто моліцца, мусіць рабіць гэта нішком. Хто хоча з нечым даверыцца прыяцелю, шэпчаць яму на вуха, азіраючыся, каб сексот не падлавіў якога дарванага сказу, ды не сфабрыкаваў з яго пры дапамозе сопскае фантазіі нейкага абвінавачання. Ізалятар. Калі супроць вязня пачынаецца справа, дык яго перадусім пераводзяць з ягонай роты ў ізалятар. Гэта вязніца ў вастрозе. У ізалятары забаронена курыць, паёк зменшаны, вязень сядзіць увесь час адзін. Закратаваныя вокны ягонай камеры, прыкрытыя звонку шчытам,
каб пазбавіць яго не толькі ўсякай магчымасці лучэння з вонкавым светам, але і сонечнага святла. Нявылучаны мукі маральныя, будзяць прыкладам вязня ўначы і пытаюцца, як ягонае прозвішча, імя бацькі. Гэткія пытанні задаюць заўсёды, бяручы на расстрэл. Дык вязень, думаючы, што ўжо прабіла для яго апошняя часіна, здушаным голасам адказвае на пытанне, а кат з усмешкаю гаворыць: «Ну, спі, гэту ночку можаш яшчэ праспаць спакойна». Ды ідзе далей. Расстрэлы адбываюцца галоўным чынам увечары. На загад ІСО спыняецца ў лягеры ўсялякі рух, каманданты ротаў пільнуюць, каб ніхто вонкі не выходзіў. Тых, хто ў гэтым часе на працы, не выпушчаюць за муры прадпрыёмства. У ізалятар уваходзяць урадаўцы і выводзяць туль засуджаных у адным на целеве, звязаных парамі за рукі. Перад абліччам смерці. Як розна трымаюцца людзі перад абліччам смерці. Індывідуальнасць кажнага выяўляецца ў гэты момент найбольш яскрава. Адзін кідаецца на калены, скуголіць, хапае сваіх катаў за ногі: «Таварышы, пачакайце яшчэ часінку» і да гэтага падобнае. Іншы страшнымі праклёнамі, з вачыма набраклымі крывёй кідаецца на канвой, але хутка пасля моцнага удару кулаком па галаве цішэе. Яшчэ іншы галёкае, пяе распусныя песні, як быццам сваім крыкам хоча заглушыць у сабе страх смерці. Але бальшыня ідзе пакорна, як жывёла на бойню. Ногі не слухаюцца, млеюць, чалавека цягнуць пад рукі, падганяюць ударамі ў спіну, каб не аставаўся, не затрымліваўся, не спыняў паходу смерці. Раней, як ужо гаварылася, расстрэльвалі на могільніку. Засуджаныя станавіліся на краі выкапанай ямы, і тутака адзін з супрацоўнікаў ІСО, часта сам начальнік, таварыш Дегтярев, страляў ім ззаду ў галаву з нагану. Пазней месца расстрэлаў было зменена. Дык жа тут блізка была жэнрота. Улада, мусіць, прызнала, што жанкам нягожа прыглядацца да расстрэлаў і перанеслі экзекуцыі ў дэзінфекцыйную камеру ў межах крамлёўскіх муроў. У лёхах камеры не было чуваць стрэлаў, да таго, што туды было блізка ад ізалятара, колькі дзесяткаў метраў цераз плошчу. Па сканчэнні экзекуцыі прыязджалі вазы з сельхозу, і трупы адвозілі на могільнік да загадзя нарыхтаванай ямы. Яшчэ пазней расстрэлы былі перанесеныя за 10 вёрст ад Крамля ў мясцовасць Саваццёва. Там жа была зарганізавана карная рота, у якой зачынялі кандыдатаў на той свет. У адзін веснавы дзень 1929 году разышлася ў лягеры шаптаная вестка, што заарыштавалі больш за 70 асоб. Арышт адбыўся быццам з прычыны абвінавачання ў змове, якая мела на мэце захапіць адзін з параплаваў. Праз пару месяцаў каля 30 асобаў звольнілі. Нічога даведацца ад іх не было ніякай магчымасці, бо яны зацята маўчалі. Выдаваць таямніцы следства было станоўка забаронена. Усё гэта будзе пахавана ў кучах спраў ІСО ды кашмарных успамінаў таго, хто выйшаў жывым з цяжкой прыгоды. Міналі месяцы, і мы ўжо забыліся на замкнёных у ізалятары сваіх таварышоў. У адзін восеньскі вечар у канцэрт чаек, якія варочаліся з жыравання над морам, уварваўся новы, гэтаксама непрыемны голас. Перад ізалятарам стаяў сабака і, выцягнуўшы морду ў кірунку аднаго з закрытых шчытамі вакон, дзіка выў. Яго пазналі. Гэта быў сабака аднаго з замкнёных у ізалятары вязняў. Скага. Быў яшчэ прыяд нэпу, голаду ў лягеры яшчэ не было, і тыя, што жылі не ў агульных бараках, маглі сабе дазволіць на такую раскошу, як утрыманне сабакі. Скі быў кіраўніком аднаго з салавецкіх прадпрыёмстваў, меў свой асобны куток для жылля на месцы сваёй працы і гадаваў сабаку. На гэнае выццё ўзялі адно гэтулькі ўвагі, што сабаку адагналі,
Нехта навязаў яму шнур на шыю і пацягнуў за сабой. У той самы вечар, праз некалькі гадзінаў, жыццё ў лягеры замерла. Каманданты пільнавалі сваіх ротаў, каб ніхто ані носу на вуліцу не паказваў. Ля прадпрыёмстваў, дзе яшчэ не была закончана праца, стаяла варта. А праз пустыя вуліцы Салавецкага Крамля вялі з ізалятара вязняў на расстрэл. Сабака, дзякуючы свайму шостаму пачуццю, загадзя ведаў аб лёсе свайго гаспадара і прыбег на апошняе з ім развітанне. Сякірка. Другім, шмат страшнейшым месцам кары за праступкі, учыненыя на катарзе, была Сякірка. Гэта гара на паўночна-ўсходнім ускрайку Салавецкага абтоку. Наверсе гэтыя гары стаіць пабудаваная манахамі царква, у якой цяпер зроблены камары для вязняў. На найвышэйшым паверху царквы ёсць марская ліхтарня, маяк, якая цяпер страціла сваё пачатковае значэнне і служыць толькі дзеля выкрывання морскіх уцёкаў вязняў. На мае шчасце, доля не судзіла мне пазнаёміцца з гэтым страшным месцам, і я ведаю аб ім толькі з апавяданняў маіх таварышоў, якія адбывалі тамака кару. Вялізарны гмах былое царквы падзелены на дзве часткі. У ніжняй садзілі за меншыя праступкі, як зладзействы, бойкі і іншыя. Вязень меў права забраць з сабою пасцель ды вопратку. Кара, апрача зменшанага пайка, была ў тым, што памешканне гэнае не апальвалася, і такім парадкам узімку гэта была кара марозам. Розніца паміж нізам і верхнім паверхам была ў тым, што наверсе вязні не мелі пасцелі і заставаліся без вопраткі ў вадным нацелеве. Апрача таго, заміж шыбаў у вокнах былі толькі калючыя драты. Улетку трымалі тутака даўжэй, узімку карацей. Сюды траплялі пераважна абвінавачаныя ў спробе ўцячы ды гэтак званыя палітычныя злачынцы. На нарах ляжаць блізу голыя людзі, тулячыся адны да другіх, дрыжучы ад холаду. Дзеля таго, што ляжанне побач не давала даволі цяпла, бо мароз даймаў і знізу, вязні знайшлі іншы спосаб грэцца. Яны тварылі гэтак званыя штабелі. Гэта значыць, клаліся адны на адных упоперак у колькі разоў. Але тым, што былі ў ніжнім радзе, ды і ў верхнім, было найхаладней. Адны мерзлі знізу, другія зверху. Дык дзеля справядлівасці рады змяняліся. Тыя, хто быў на нізе ці наверсе, ішлі ў сярэдзіну і наадварот. Гэтак вязні на Сякірцы ратаваліся ад замярзання, а выходзілі згэтуль або ў бальніцу, або на магільнік. Жордачка. Апрача вышэй апісаных, было і ў самім Крамлі месца кары у адной з царкоўных вежаў, званая Жордачкай. У неапальваным, як і на Сякірцы, памешчанні вязні сядзелі на высокіх лавах. Ногі не даходзілі да падлогі, а віселі ў паветры. У такім палажэнні, з рукамі на каленах, людзі сядзелі на працягу цэлага дня, не маючы права гутарыць з суседам ды нават павярнуць галаву. Перадыхнуць давалі на прыймо стравы раз на дзень, і калі выводзілі на сваю патрэбу, двойчы на дзень. На памосце стаялі вартаўнікі, якія пільнавалі, каб маўчанне і забарона руху не парушаліся. Хто ж у гэтым правініўся, таго звязвалі вяроўкамі так, што галавой ён блізу дакранаўся да каленаў і кідалі ў цёмную сырую каморку на час да 3 гадзінаў. На Жордачцы трымалі не даўжэй за 2 тыдні, але і пасля такога нядоўгага часу, адбыўшы кару, выглядаў так, як быццам толькі што выйшаў з больніцы пасля цяжкое хваробы. За меншыя праступкі садзілі ў карцар, гэтак званую роту атрыцательнага элемента, дзе вязні былі пазбаўленыя пасцелей, не мелі нараў, дык спалі ўсе на падлозе ў страшэннай цясноце. Адзін ляжаў, паклаўшы галаву на брудныя боты суседа, другі перакінуў свае ногі праз тулава іншага. Гэта была куча целаў, паўкіданых без ладу ў смуродную камеру. Ведама, страву давалі горшую, як у звычайных ротах. Засуджаных у карцар выводзілі на работу.
У карцеры я праседзеў 2 тыдні за тое, што даў суседу на нарах і з прафесіі шаўцу паправіць свае боты, хочучы гэткім чынам абмінуць звычайную працэдуру праз каманднага рота, якая была вельмі даўгой. У маім вастрожным фармуляры ў адпаведнай графе да канца быў запіс, які псаваў мне рэпутацыю. Караны 2-тыднёвым карцерам за нелегальную паправу ботаў. Для жанок месцам цяжэйшай кары быў абток зайчыкі, дзе абставіны жыцця былі падобныя да сякіркі. Манлівыя спадзяванні. Здавалася б, што ў такіх абставінах людзі павінны былі масава канчаць самагубствам. Зняможаны, аддадзены на ласку і няласку катаў, чалавек мае толькі адзін выхад, толькі адзіны спосаб пратэсту – уздзець сабе пятлю на шыю. Але гэтак не дзеецца. За час майго блізу 7-гадовага быцця ў вастрогах і на катарзе я ведаю толькі аб 3 выпадках самагубства. 2 павесілася, 1 у салоўках кінуўся пад цягнік вузкакалейкі. Найстрашнейшае, найбольш жудаснае жыццё мае яшчэ свае прывабнасці. Найгоршае жыццё лепш за смерць, бо тут заўсёды ёсць яшчэ нейкая надзея, а там надзеі ўжо няма, усё скончана, ужо не вызвалішся. І жывуць гэтак людзі надзеяй, часта дзіцячай, манлівай, якая ўжо неаднократь ашуквала іх, вераць у вызваленне. Вераць у амністыі, якія ніколі не датычаць да тых, хто найбольш на іх спадзяецца. Вераць у змену кодексу, вераць на агул у змену карныя палітыкі саветаў. А тым часам з году ў год плыве бясконцая хваля зняволеных, канчаецца адна 5-годка і пачынаецца другая, адбываецца ліквідацыя клясаў і ўсё новыя і новыя грамады едуць у канцэнтрацыйныя лягеры, на высылку запаўняюць вастрогі, а наіўныя вераць манлівым спадзяванням. Вастрожны гумар. Памыліўся б той, хто б думаў, што за кратамі ўсцяжчуваць стогны і скрыгатанне зубоў, што на тварах вязняў выяўляецца безнадзейная роспач, што ў месцы мукаў ніколі не пачуеш жарту, гумару, бестурботныя песенькі. Чалавек гэтак хутка датарноўваецца да новых, ненармальных абставінаў жыцця, прыроджаная патрэба смеху гэтак моцна дапамінаецца сваіх правоў, што нават тыя, якім заўтрашні дзень нясе цяжкое вандраванне этапам на салоўкі, якія ніколі ўжо не пабачаць сваіх блізкіх, ды нават тыя, каго заўтра і з звязанымі рукамі і заткнутым ротам павязуць на месца экзекуцыі, дзе іх чакае з нагану, сёння, бывае, бестурботна нешта напяваюць. Шчырым гумарам веяць ад слоў афарызму, які трэба было б напісаць над уваходам у савецкі вастрог. «Входящий, не грусти, выходящий, не радуйся». Запраўды, мала мае прычынаў дзеля радасці савецкі грамадзянін, выходзячы з вастрогу на волю, якая з'яўляецца таксама свайго роду вастрогам, дзе думка не мае права на смялейшы лёд, дзе чалавечае жыццё не можа выйсці з вызначаных зверху межаў, дзе на кожным кроку цікуе чэкісты або сексот, каб ілжывым даносам ізноў кінуць яго ў камару, поўную блышыцаў, на брудныя нары, каб пачаў тамака нанова сваё падарожжа на гальготу. «Грамадзянін, прызнавайцеся, бо ГПУ ўсё вельмі добра ведае. Толькі мы хочам, каб вы шчырым прызнаннем аблягчылі свой лёс». І людзі з каплямі поту на лобе, з разбітымі ад допыту нервамі, з вачыма, поўнымі шалёнага страху, прызнаюцца да злачынстваў, якіх не рабілі, каб аблягчыць свой лёс. А звярнуўшыся ў сваю камеру пасля допытаў, выяўляюць гумар шыбельніка, пяюць і жартуюць разам і з іншымі. Крымінальныя вязні, ведама, пачуваюць сябе ў вастрозе шмат лепш, чымся вязні палітычныя. Дзеля іх вастрог не звязаны з трагічным пераломам у жыцці, а становяць адзін з этапаў жыцця.
Дык іх ніколі не пакідае гумар, які адзначаецца нейкім дзікім жаданнем здзеквацца над бліжнімі. Кажны іхны жарт ці забава злучаная і здзекам над сваім таварышам. Прыкладам, вастрожная гульня ў паховіны бабы абмяжоўваецца тым, што аднаго вязня, ахвяру, кладуць на падлозе, а іншыя б'юць яго скручанымі рушнікамі. Гульня ў велосипед адбываецца гэтак. Вязню, калі ён спіць, утыкаюць паміж пальцаў ног кусочкі паперыны і запальваюць іх. Ахвяра ад болю пачынае рабіць нагамі рухі, якія нагадваюць рухі велосипедыстага. Не раз здаралася, што ахвяру гэткай гульні пры агульным смеху вязняў вязуць у больніцу з папаленымі нагамі. Гульня, называная «Выбары старасты», больш складаная. Адзін з удзельнікаў агаляе свае рукі да локцяў і складае іх перад сабою так, каб далоні і локці шчыльна сыходзіліся. Паміж складзенымі гэтак рукамі ўтыкаюцца паскручваныя ў трубачкі папяровыя лёсы. Выбаршчыкам парадоўцы завязваюць вочы, рукі закладваюць за спіну, і кожны з іх падыходзіць да таго, хто трымае лёсы, стараючыся зубамі выцягнуць ушчэмленую паміж рук трубачку. Ведама, кожны лёс аказваецца пустым. Калі прыходзіць радоўка на захадзя нагледжаную ахвяру, дык роля таго, хто трымае паміж рукамі лёсы, канчаецца. Ён адсоўваецца, а на ягонае месца хуценька становіцца іншы ўдзельнік гульні, агаляючы ніжнюю частку цела. Ахвяра, не спадзеючыся подступу, доўга шукае вуснамі свайго лёсу, урэшце вочы адвязваюць, і ён толькі тады даведваецца, якія нягодныя кпінкі з яго састроілі. Ёсць цэлы рад падобных гульняў, але пяро мае не можа апісваць іх, не абражаючы маральнага пачуцця чытача. Дык лепш аб іх замаўчу. Найчасцей ахвярамі гэтых здзекаў бываюць новапрыбылыя вязні. І гора такому навічку, калі трапіць у камеру, дзе бальшыню становяць крыміналісты. Дорага абходзіцца яму прыймо ў гэткую кампанію. Справядлівасць вымагаюць адзначыць, што частыя палітычныя вязні, КРы, таксама бяруць удзел у падобных гульнях. Гумар выяўляецца і ў асаблівых назовах, якія даюць смяротнаму прысуду. У астрожнай гутарцы заміж «быў расстрэляны» кажуць «паехаў на допыты да Дзяржынскага» або «паехаў на Месяк». Нават перад абліччам такой вялікай таямніцы, як смерць, шыбенічны гумар шчырыць свае струхнелыя зубы, быццам гумар сярэднявечных чараўніцаў, якія з гістэрычным смехам узыходзілі на падрыхтаванае для іх вогнішча. Раз на год, увосені, прыязджала на Салоўкі зложаная з вышэйшых агентаў ГПУ камісія з Масквы, якой быў даручаны перагляд справаў, разгляд характарыстык вязняў і ў сувязі з гэтым зменшанне кары. У праграму ўрачыстага спаткання камісіі уваходзіў таксама спектакль у Салавецкім тэатры. Літаратараў у нас было даволі, было дадзена заданне напісаць на прыймо камісіі адмысловае рэв'ю. У 1928 годзе было паказана на сцэне Салавецкага тэатру рэв'ю пад назовам «Генеральная паверка», напісаная адным з салавецкіх пісьменнікаў. Хаця галоўнай тэмай досціпаў аўтаравых было самабічаванне, значыцца паказанне ў благім асвятленні сваіх таварышоў-вязняў, аднак яму ўдалося увесці туды колькі куплетаў, у якіх геранічна гаворыцца аб лягерных дачыненнях. Прыкладам. «Из со всех концов Советского Союза едут без конца, все смешалось в раку, армяк и блуза, все смешалось здесь без цвета и лица. Край наш, край славецкий, ты для каэров и шпаны прекрасный край. Смело, с улыбкой детской, песенку про лагерь напевай». Або яшчэ. «Хороши по весне комары, чуден вид от секирной горы,
От разных ударных работ здоровеет веселый народ. Припевка. Тех, кто наградил нас соловками, просим, приезжайте сюда сами. Посидите здесь годочков 3 или 5, будете с восторгом вспоминать. Важныя госці сядзелі ў першых радах і, слухаючы, пакладаліся ад смеху. А акторы, якія выступалі перад імі, мелі на думцы толькі адно – спадабацца сваім паном, выклікаць да сябе іхную ласкавую увагу, а мо скінуць хоць 1 год цяжкой няволі. Але ў момент, калі трэсліся ад смеху жываты тых, хто наградзіл нас салаўкамі, справа была ўжо закончаная, спіс падпісаны, лёсы развязаныя. Колькі ж няспраўджаных надзеяў, колькі расчараванняў. А як параплаў плыў ужо з камісіі назад да Кемі, не ў адной камеры паўтаралі ўпаўголасу пачутую сцэны песню. «Посидите здесь годочков 3 или 5, будете с восторгом вспоминать». Пяялі, смяяліся праз слёзы. В гэтых словах песні была зняможаная роспач нявольніка, якому ягоны пан загадаў весяліць сябе. Эпідэмія тыфусу. Штодня параплаў Глеб Бокій цягнуў за сабой на буксіры вялізную барку, якая ад імя ведамай нямецкай камуністкі называлася Клара Цэткін. Штодня прыбывалі ўсё новыя ды новыя партыі арыштантаў. Штодня на палубе і пад палубай Глеба і Клары сотні вязняў ехалі на свой страшны лёс. Гэтыя новыя масы засуджаных на гібель людзей усмоктваліся рознымі аддзеламі лагеру на Салавецкім абтоку. Пакуль адбудзецца размяшчэнне, трэба было адбываць карантын у цэнтры салавецкага жыцця, у Крамлі або недзе блізка. Вызначаная дзеля гэтае мэты рота ўжо даўно была перапоўненая. Людзі спалі на нарах, пад нарамі, дзе пападзя. Новыя транспарты пачалі змяшчацца ў пустых стайнях і хлявох сельхозу. Тутака ў брудзе, на смярдючай саломе, ў мокрадзі, цесна адзін пры адным ляжалі прафесіянальны злодзей і прафесар універсітэту, вясковы земляроб Кулак і былы царскі генерал. Вошы страшэннай масай накрывалі целы і рыззё гэтых няшчасных людзей. Увосень 1928 году неяк у адзін дзень разышлася чутка, якую шапталі з вусна ў вусны, бо голасна гаварыць аб гэтым тым часам яшчэ нельга было, што ў стайнях сельхозу хварэюць на плямісты тыфус. Хутка салавецкая больніца аказалася перапоўненай. Пад хворых пазаймалі і іншыя памешчанні. Праз нейкі час зачынілі тэатр, які запоўнілі тапчаны з хворымі. У прадпрыёмствах, дзе працавала вялікшая колькасць людзей, работы спынілі. Было забаронена хадзіць з роты ў роту. Калі ў камары нехта захварэў, яго выносілі ў больніцу, а камеру зачынялі на ключ, і ўсе вязні, жыхары камеры, мусілі тамака адбыць 2-тыднёвы карантын. Абеды прыносіў з кухні днявальны. Падвоз новых партыяў вязняў прыпыніўся. Брацкія магілы на могільніку ўжо даўно не маглі змясціць багатае жніво смерці. У суседнім лесе капалі ямы, у якія штодня скідалі па колькі дзесяткоў трупаў. На шчасце насталі маразы, і гніццё трупаў спынілася. У скляпах больніцы ляжалі кучы мёртвых целаў, выкіданых штодня з больнічных заляў, і чакалі на сваю радоўку на пахаванне. Нябожчыкам вешалі на шыі таблічкі з імем і прозвішчам. Аднак гэты спосаб азначання трупаў хутка пакінулі, і санітар, памачыўшы нябожчыку жывот мокрым лахманом, пісаў проста на целе нябожчыкава імя і прозвішча хімічным алавіком. Санітары гэтаксама хварэлі на тыфус і паміралі аднолькава з усімі. Эпідэмія абняла ўвесь абток. З аддзелаў камандыровак, якія з санітарнага гледзяшча былі ў яшчэ горшых абставінах, чымся Крэмль, даходзілі весткі аб страшэнных памерах катастрофы. Навігацыя скончылася, лёд скаваў мора на паўгоду, пачалося змаганне з пошасцей радыкальнымі спосабамі.
Цэлыя роты выкідалі з усімі іхнымі манаткамі і нарамі на снег. Нары шаравалі, апарвалі гарачай вадой, камеры дэзінфекавалі і мылі. Штодня пачалі ганяць людзей у лазню, а вопратку іхную аддавалі на дэзінфекцыю. Прымусам стрыглі валасы на ўсенькім целе. У лазні пачалі выдаваць казённае чыстае нацелева. Былі ўтвораныя гэтак званыя санітарныя тройкі, якія рабілі ў ротах санітарную рэвізію, і калі ў некага выкрывалі вошы, дык усю роту без радоўкі гналі ў лазню, а рэчы пасылалі ў дэзінфекцыю. Урэшце ў лютым на лета эпідэмія, зменшыўшы жыхарства саловак напалавіну, пачала цішэць, а з вясной зусім шчэзла. Камісія з Масквы. Ужо прыляцелі чайкі, звястуны вясны і напаўнялі сваім крыкам паветра, але мора навакол нашага абтоку было яшчэ скаванае лёдам. Аднак цёплы подых гольфштромаў сцяж набліжаў да нас цёплую паласу вады, вольная ўжо ад лёду. Цёмная паласа штодня была бліжэй, і ў нашых сэрцах будзілася радасць з прычыны хуткага ўжо навязання лучнасці зі светам. І зноў прыйдуць да нас параплавы з процілежнага берагу, з кемі, і зноў будзем бачыць новых таварышоў няволі. І зноў пачнуцца прыезды сваякоў, каб атрымаць на колькі дзён магчымасць бачыцца і з сваімі блізкімі вязнямі. Пабачанні, свіданія, былі дваякія. Адны на общых аснаваннях, на агульных падставах, калі прыезджыя сваякі мусілі жыць на салоўках у вызначаным ім дамочку і маглі бачыцца з вязнямі толькі раз на дзень на працягу 2 гадзінаў пад наглядам вастрожнай адміністрацыі. Другія асабістыя, калі вязню дазвалялі на працягу ад 7 да 14 дзён жыць разам і з прыезджымі і праводзіць з імі увесь гэты час без ніякіх абмежаванняў. Атрымаць гэткае пабачанне было нялёгка, трэба было, каб вязень быў беззаганны, ды каб улада прыхільна ставілася да яго. Хто не мог спадзявацца пабачыцца з блізкімі, таго цешыла магчымасць атрымліваць улетку пасылкі з Йеменай. Урэшце тыя, хто нічога ад нікога не чакаў, цешыліся з набліжэння лета так, як кожны чалавек цешыцца з гэтага на далёкай поўначы, дзе зіма пануе больш за паўгоду. Урэшце пад ажыўчым сонцавым праменнем лёд гэтак пацянеў, што ледакол Нева здолеў ужо пракласці дарогу Глебу Бокаму, які вырушыў у сваё першае сёлета падарожжа. Апошнімі днямі траўня, як штогод, распачалося плаванне. Першым параплавам прыехала на салоўкі нейкая таемная камісія з Масквы. Расказвалі дзіўныя рэчы. Казалі, што камісія, складзеная з 5 асобаў, прыехаўшы на абток, зараз жа пачала абыходзіць роты, дзе распытвалася ў вязняў аб дачыненнях, якія пануюць у лягеры, аб санітарным стане даўней і цяпер, аб карах, накладаных за невыкананне работы і да таго падобнае. У часе гэтых гутарак на загад камісіі прадстаўнікоў адміністрацыі не было. Неўзабаве пачалі апавядаць яшчэ большыя дзівы. Казалі, што шмат каго з адміністрацыі з-пасярод вязняў ужо арыштавалі. Казалі нават, што ёсць арыштаваныя з-пасярод вольных. Урэшце разышліся чуткі, што арыштаваны сам начальнік лягеру, Зарын. Гэта была праўда. Арыштавалі колькі сот душ. Іх абвінавачвалі ў скрыўленні савецкай вастрожнай палітыкі і ў нядбайнасці. Блізу напалавіну арыштаваных, пераважна з-пасярод вязняў, расстралялі. Рэшту вольных саслалі на 5-10 год у розныя канцэнтрацыйныя лягеры. Начальніка лягеру Зарына саслалі на 10 гадоў в адзін з лягераў у Туркестане. Дзеялася гэта ў 1930 годзе. Перамены. Ад гэтага часу на салоўках зрабілася шмат пераменаў. Скончылася ўрэшце панаванне дрына, палкі, пакінулі біць вязняў, скасавалі сякірку, палепшыліся санітарныя абставіны, абавязкова вадзілі ў лазню раз на тыдзень. У лазні выдавалі чыстае нацелева. Што выклікала гэтыя перамены? Няўжо ж цэнтральныя ўлады ў Маскве дагэтуль не ведалі, што ў нас робіцца?
Няўжо ж весткі аб дачыненнях, якія панавалі на салавецкай катарзе, выпадкам дайшлі да ОГПУ в Маскве і выклікалі прыезд адмысловай камісіі, якая правяла аздараўленне дачыненняў. Мы, салавецкія вязні, скептычна ўглядаліся на ўсё гэта, не веручы, каб нашыя валадары кіраваліся чалавекалюбствам. Ведаючы савецкую палітыку, мы гатовыя былі думаць, што і ў гэтым выпадку адбываецца свайго роду інсцэнізацыя, разлічаная на вонкавы эфект. Думалі нават, што, мо, праўда аб жыцці на салоўках дайшла да замежнай прэсы і жорсткая расправа камісіі з быццам бы вінаватымі мела на мэце паказаць, што саветы рупяцца аб гуманітарных дачыненнях да вязня, у мысль абвешчанага імі прынцыпу не караць, але папраўляць. Дык хто ж найболей пацярпеў ад гэнай санацыі? Каэры, якія займалі адміністрацыйныя становішчы, каэры, якія быццам бы дзеля падрыву даверу да савецкага ўраду выкрыўлялі ягоную лінію. А ў запраўднасці немагчыма дапусціць, каб гэнае выкрыццё не было загадана зверху. Ад таго часу сацыяльна блізкія, гэта значыць крыміналістыя, пачынаюць карыстацца усялякімі прывілеямі, была нават зроблена спроба скінуць усіх палітычных вязняў з займаных імі адміністрацыйна-гаспадарскіх становішчаў і заступіць іх зладзеямі. Але хутка спынілі гэты эксперымент, бо зладзеі з прычыны свайго нізкага разумовага ўзроўню былі няздольныя выконваць ускладзеныя на іх абавязкі або, займаючы адказныя становішчы, кралі. Эксперымент адкінулі, застаўся толькі прынцып, наколькі магчыма выкарыстоўваць дзеля адміністрацыйных становішчаў крымінальны элемент, адсоўваючы палітычных ад кіравання лягернага жыцця. Адначасна, з году ў год пачалі пагаршацца аправізацыйныя абставіны. Калі даўней, у 1927-28 годах, у крамках, ларьках, можна было без ніякага абмежавання купляць у кажнай колькасці хлеб, цукар, кансервы, дык цяпер ужо толькі ад часу да часу прадавалі селядцы, пракіслае павідла, мармаляду, ці ляндрынкі ў вельмі абмежаванай колькасці, ды толькі ударнікам, якія працавалі па-над норму. За кароткае лета, ліпень-жнівень, прырода крыху падкормлівала вязняў. У салавецкіх лясох расло багата чарніцаў і брусніцаў. Гэтых ягадаў была такая маса, што, пахадзіўшы ў лесе пару гадзінаў, можна было набраць іх поўнае вядро. Ведама, аб тым, каб іх з'есці з цукрам, не магло быць і гутаркі, але лепш гэта, чымся нічога. Было таксама багата грыбоў. Дык за летнія месяцы голад не так дакучаў, як узімку. Зіма. Гэтая даўгая, палярная зіма напаўняе вязня страшэнным жахам. Чалавек хацеў бы затрымаць зямлю ў яе кружэнні навакол сонца, але няма рады. Ужо пад канец жніўня пачынаюцца дажджы бясконца і ўдзень і ўначы без спыну цэлымі тыднямі. Урэшце дождж змяняецца снегам. Мора доўга не дае скаваць сябе лядовымі путамі, але ўрэшце і яно, зняможанае, паддаецца і навакол абтоку на 10 кілометраў залягае лёд грубы на пару метраў. Далей жа бадзяюцца ў моры крыгі ці плыве гэтак званая шуга, дробны лёд, змешаны з снегам. Параплавы зімуюць у доках. Мы зусім адрэзаныя ад свету? Ды не зусім, бо штодня, ці прынамсі праз дзень, вылятае з саловак гідраплян, які вязе службовыя паперы, ды праз колькі тыдняў пасля спынення навігацыі цягнуцца да зямлі на лодках паморы. Паморы. Паморы – гэта салавецкія вязні, якія самохаць пускаюцца ў гэтае небяспечнае падарожжа. У невялікіх лодках на 6 душ, забяспечаныя правіянтам на 2 тыдні, ідуць яны ў мора, вязучы звычайную пошту, лісты вязняў. Спачатку вязуць лодкі на санях па лёдзе, які абкружае абток ажно пакуль
не дацягнуцца да шугі, якая плавае па моры, і спускаюць лодкі. Тады пачынаецца змаганне з морам за жыццё. Добра, калі дзьме вецер спадарожны, тады натугі весляроў не марнуюцца. Лодкі пасоўваюцца наперад у пажаданым кірунку на кемь. Па дарозе сустракаюцца вялізныя плывучыя лядовыя глыбы, па моры тады выцягваюць свае лодкі на лёд, папіхаюць іх павольна, асцярожна, моцна трымаючыся за борт, бо лёд раптам канчаецца і неасцярожны падарожнік правальваецца праз здрадніцкую шугу ў ваду. Калі не моцна трымаўся за борт лодкі, дык пакуль таварышы паспеюць падаць яму руку дапамогі, шуга ўжо самкнецца над ягонай галавой, і вынырнуць стуль ужо немагчыма. Калі ж па моры пачне шалець праціўны вецер, усе натугі памораў дарэмныя. Вецер гоніць лодкі з заторамі шугі ў няведамую даль, часта ажно да ледавітага акіяну. Смелыя, загартаваныя людзі на пару тыдняў змагаюцца з морам, сплючы па чарзе ў той самай лодцы, якая іх нясе мо на загубу, маючы за прыкрыццё брэзент, пад якім на газавай машынцы вараць сабе страву, адданая на ласку і няласку вятроў. Добра, калі ў такіх абставінах ім удаецца прыстаць да аднаго з астраўкоў, густа рассеяных па белым моры, і тамака дачакацца змены ветру. Часта, аднак, падарожжа канчаецца трагедыяй. У 1929 годзе адну з лодак, якія плылі да кемі, бура панесла ў адваротным кірунку. Усякі след яе загінуў, і толькі праз пару месяцаў іншая паморская лодка спаткала тую, што загінула, поўную снегу, абледзянелую, у гушчы шугі, у ёй ляжалі замёрзлыя паморы. Дарма, што гэта падарожжа небяспечнае, адважных ахвотнікаў даволі. Яны займаюць у лягеры упрывілеяванае палажэнне, страву маюць першыя катэгорыі, значыць, такую, як тыя, што працуюць на найцяжэйшых работах. У летнія месяцы, як пачнецца нармальная навігацыя, блізу нічога не робяць, адпачываюць. Калі ж пачынаецца перыяд лодачнай камунікацыі, ім даюць мясныя кансервы і спірытус. Гэта люксус, якога ніхто апрача іх не мае. Калі ўзімку ў лягеры разыдзецца чутка, што першыя лодкі паплылі ўжо да кемі, усе нецярпліва чакаюць вестак аб іхнай долі. Урэшце радыё падае з кемі гэтак чаканую вестку. Лодкі прыйшлі шчасліва. Значыць, нашыя лісты дойдуць да адресатаў, значыцца, як лодкі вярнуцца, і мы атрымаем лісты ад тых, каго мы пакінулі там, на волі. А тое, што паморы гінуць, аб гэтым ніхто не задумваецца. Жывучы ў сцяжу небяспецы, ністожаныя масава хваробамі, заслабелыя ад голаду, маючы перад сабой пагрозу расстрэлу, салавецкія вязні звыклі мала цаніць чалавечае жыццё. Душа ў іх зачарсцвела, непадзельна запанаваў эгаізм, загубіліся ўсе лепшыя чалавечыя пачуцці, літасць, спагадлівасць. Лісты. Зіма. Даўгая паўночная зіма. У сухія марозныя ночы свеціць на небе паўночнае зіхаценне. Навічкі, калі нехто, увайшоўшы ў камеру, скажа «І сянне на небе севернае сияние», выбягаюць вонкі і з цікавасцю ўзіраюцца на нябачную праяву. А стары салаўчанін ужо абыякава глядзіць на гэтыя светлыя хмарынкі, што мігцяць на небе, на слупы святла, што вырываюцца з-за небасхілу, або на яшчэ больш эфектную адмену, на вялізарнае паўкола і з шчарбатымі зубамі, якія паланеюць, мігаючы, быццам нейкае блядое таёмнае полымя, прыкрытае шчытом. Лісты! Лісты прыйшлі! Кажны спяшаецца да свае роты, дзе ў днявальнага на століку ляжыць ужо куча лістоў, творыцца чарга, выклікаюць прозвішчы адресатаў. Лісты! Якая ж гэта невымоўная радасць, якое бязмернае шчасце ўзімку на гэтым выклятым, адрэзаным ад свету абтоку мець ліст ад кагосьці, хто па табе тужыць, бяссільна спагадае тваёй долі, стараецца дадаць табе сілы вытрывання, асаладзіць тваё жыццё надзеяй.
Але як жа бедны той, каго сустракае расчараванне, хто ліста не атрымаў? Іншыя чытаюць ды перачытваюць атрыманыя лісты колькі разоў і не могуць насыціцца словамі, якія пісала дарагая рука. Праз ляды, праз снягі і шугу атрымалі яны гэты кавалак паперыны, пакрыты словамі, якія, стараючыся ашукаць цэнзуру, падаюць весткі аб падзеях пад роднай страхой. Салавецкі вязень навучыўся чытаць паміж радкоў. Ён ведае, што калі яму пішуць «Сястра твая хворая ляжыць у больніцы», дык, разумей, сядзіць у астрозе. Калі пішуць «Здароўе твайго брата вымагае даўжэйшай бытнасці ў санаторыі», дык гэта значыць, брата твайго спаткала твая доля, і ён павандраваў таксама да нейкага канцэнтрацыйнага лягеру. Калі напісана «Дактары прызналі, што наш клімат шкодны дзеля здароўя бацькі», чытай, твайго бацьку заслалі некуды ў Нарымскі край і ў Пячорскую тайгу. Але той, хто не меў ніякіх вестак, запраўды варты спогаду. Вусны ў яго заціскаюцца, каб мускуламі твару стрымаць слязу, якая бліснула на вачу. Нічога, ніякае весткі. Што з імі? Лепш ужо благая вестка, чымся гэтая праклятая няпэўнасць. Што з імі сталася? Чаму не пішуць? Лятуценні і кашмары. А пасля, калі прыйдзе ночка, калі пачынаюць вылазіць з сваіх тайнікоў клапы, калі цішыня запануе на нарах, вязень аддаецца лятуценням. Усе лятуценні кіруюцца перадусім да волі. Бачыш сябе вольным сярод сваіх блізкіх, якіх ты шмат гадоў назад пакінуў. Даўно ўжо гэта было, а ўсё ж бачыш твары такімі, якімі яны былі тады, калі прыйшлі людзі ў спічастых шапках і сказалі табе: «Калі ласка, з намі на часінку». А пасля нітка лятуцення ўснуецца далей. Лятуціш аб жыцці спакойным, без заўсёднага страху, што ўначы пад дзверы твае хаты пад'едзець аўто з агентамі ГПУ і пачуецца стук: «Адамкнеце!» Лятуціш аб нейкім іншым жыцці, мо недзе за межамі, а мо і ў сваёй бацькаўшчыне, але вольнай ад гэных трох ненавісных літараў. Лятуціш аб жыцці сытым, вольным ад трывогаў. А пасля лятуценні закалыхваюць цябе і зноў паўтараецца, як ужо шмат разоў, гэты страшны кашмар. Здаецца табе, што ты вольны, але вольны. Ідзеш вуліцамі роднага гораду, але ніхто ж цябе не сачыць, ніхто назіркам не ідзе. Усё гэта дужа рэальна, і ў тваёй соннай сведамасці раптам з'яўляецца калючае пытанне: але мо гэта сон? Не, навакол усё гэткае запраўднае. Дык вось жа ж ідзеш, варушышся, усё адчуваеш, бачыш, чуеш. А ўсё ж, дык жа гэтулькі разоў ты ўжо сніў тое самае, а пасля выйшла, што ўсё было соннай маной. Гэтулькі ўжо разоў, прачнуўшыся, ты скрыгатаў зубамі ад злосці, што паверыў сонным уявам. Дык і цяпер сон? Не, дык жа ж жывеш, гаворыш, кратаешся, датыкаешся да розных рэчаў. Раздваенне асобы. Што сон, што ява? Але калі ты запраўды на волі, дык чаму ж не памятаеш тае вялікае часіны, калі выйшаў з вастрогу? Чаму тут у памяці прорва? І аднак жа ўсё гэткае праўдзівае, гэткае рэальнае, усе навокал гэтак шчыра смяюцца з твае трывогі, і ўрэшце змучаны нутраным змаганнем паддаешся манлівай уяве. Ну, добра, я ўжо веру, ну няхай, толькі скажыце, даражэнькія, калі гэта я вярнуўся да вас, і чаму я не памятаю гэтыя багаслаўленыя часіны? А дарагія людзі цябе супакойваюць. Ну, ціха ўжо, ну супакойся, наш бедны змучаны брат. Ты ўжо з намі цяпер, ужо разам, больш не пытайся, ужо ўсё добра.
жуда скончылася, раптам настае момент праяснення, і ты з жахам пытаешся сваіх сяброў: «Стойце! Ведаю, ужо ўцяміў. Я, значыцца, звар'яцеў, вось дзеля чаго нічога не памятаю. Вызваленне надышло ў момент мае хваробы, калі я страціў пачуццё запраўднасці. Цяпер у мяне пробліск сведамасці. Скажыце, я здурнеў? Я хворы? Кажыце, што са мной?» І ў гэты момент стаецца нешта яшчэ больш жахлівае. Ты прачынаешся, глядзіш непрытомна навакол, ізноў вострожныя нары, ізноў духота ад спацелых целаў, ізноў побач храпення ці стогны змучаных таксама, як ты, тваіх вострожных таварышоў, суседзяў на нарах, якія гэтым часам, можа, таксама сняць свой кашмарны сон. Нехта закратаўся, паліць сернік і б'ець клапоў, якія напалі на яго. Другі зняў кашулю і шукае вошы. Недзе ў цёмным куце, седзячы на нарах з падкурчанымі паводле ўсходняга звычаю нагамі, ківаецца узбек, які шлець свае малітвы Аллаху і з просьбай палёгку ў цяжкой долі. У іншым месцы з грудзей нейкага украінскага земляроба вырываецца маленне: «Господи, помилуй! Ох, Господи!» Чытаюць загад. Нядзелі скасаваныя, дзён не памятаем, жывём толькі паводле датаў. Нашае свята — выхадной дзень або дзень отдыха. Але не надта аддыхаеш у гэты дзень отдыха, бо прынамсі паўдня займае санобработка. Выносім на падворак нашу маёмасць, праветраваем пасцелі, мыем нары і падлогі. Заўтра выхадной дзень. Санабработка не вымагае ранняга ўставання, дык думалі, што выспімся як мае быць. Неўспадзеўкі, а 5 гадзіны раніцы пачаліся па ўсіх ротах званкі. Гэта днявальныя давалі сігнал, каб уставаць. «Вставать, вставать! Хутчэй, жыва, спяшайся, пробкай вылетай!» З'явіўся камандант роты і, прыаздобіўшы сваю гутарку сакавітай лаянкай, падганяў: «Што, прасіць вас буду? Выходь на паверку! Раз-два!» На паверку? Дзеля чаго і чаму гэтак рана? То ж сёння дзень адпачынку. Але пратэставаць у нас моды не было, і праз колькі часінаў заспаныя пастаці ў шэрых бушлатах выходзілі з будынку на панадворак. На плошчы перад былой Преабражэнскай царквой паставілі нас разам з іншымі ротамі 4 кутнікам. Радамі пралятаюць шэпты, здагадкі, дзеля чаго нас у гэтую зімовую ночку гэтак рана, далёка перад світаннем, пагналі на падворак і паставілі на снезе. Амністыя? Камусьці прыйшла ў галаву думка, што радыё, мабыць, падало вестку аб амністыі, дык сабралі нас тутака, каб прачытаць маніфест. Новы кодекс? Нехта іншы казаў, што ў Маскве зацверджаны новы карны кодекс, паводле якога найвышэйшай карай мае быць 5 гадоў вастрогу, дык тых, хто прасядзеў болей, будуць звальняць. Не дзіва, што сэрцы ў нас пачалі моцна біцца, калі з боку галоўных варотаў паказаліся чэкістыя ў даўгіх шынелях. Зараз усё будзе ведама. «Здравствуйте, рабочие роты!» «Здра!» Вырываецца з колькіх тысячаў грудзей адказ на прывітанне даўгіх шынеляў. Пачынаецца чытанне загаду. Даўгая літанне імёнаў. Хіба ўжо канец? Не, яшчэ і яшчэ. Чытар пераварочвае бачыны. Яшчэ далека да канца. Ізноў, ды ізноў прозвішчы. Калі ж гэта скончыцца? Калегія ГПУ прысудам ад такога вось дня засудзіла Ікса за спробу ўцёкаў, Ігрэка за спробу ўцёкаў і спробу абяззброіць варту, Зета за сістэматычную адмову выконваць работу і гэтак далей на расстрэл. Прысуд выкананы. Закалелыя варочаемся ў свае роты. «Колькі?» – пытаецца нехта. Я налічыў 123.
Не 123, а 121, ты памыліўся, бо былі з падвойнымі прозвішчамі. Ды якая тут розніца, усё роўна. А ўсё ж ікса шкода, добры быў хлапец, не шкадуй, бо ён сёння шчаслівейшы за нас. Аднак жа, таварышы, гэта страшэнная рэч. Што? Гэта? Больш страшэннае, што ўжо гэтак звыкліся зусім. Нішто нас не ўзрушае. Раўнадушна сталі мы тамака на плошчы, чуючы знаёмыя прозвішчы, і не ўзварушыла нас вестка аб расстрэле добрага таварыша. Думалі толькі аб тым, каб хутчэй вярнуцца ў цёплую камеру на гэтыя блышыныя нары. Пакінь філазофію, ды чаго тут узрушацца, ці не ўсё адно? От лепш скажыце, чыя сёння радоўка ісці ў кухню за кіпятком. Сёння ягоная. Не, выбачайце, я ўчора хадзіў. Не сварэцеся, спакойцеся, усцяж тое самае. Заткні вушы, калі не люба слухаць. Я табе морду заткну. Змоўкніце ж вы нарэшце. Заткнеце горла, сволач! Рота варочаецца ў свае камеры. Класціся спаць ужо не варта, трэба напіцца варадку або, як тут кажуць, чаю. Мо хто пазычыць кусок хлеба? Пазычыць? Тру-ля-ля! А калі аддасі? Заўтра спайка, як атрымаю. Дык ты ж ужо раз пазычыў у мяне 200 грамаў і не аддаў. Брэшаш, аддаў, сам брэшаш, не аддаў. Ціха, не дзярэце горла. А табе чаго, лепш не согайся. Рота варочаецца да свайго нармальнага жыцця. Вясна. Плывуць дні, месяцы, гады. Здавалася б, што шмат ёсць пераменаў. Адны паміраюць, другіх расстрэльваюць, іншых па сканчэнні кары ў лягеры вывозяць некуды ў пячорскую тундру на рымскі край або сібірскую тайгу. Мяняюцца начальнікі лягеру, але не мяняецца самае галоўнае – няволя. Што вясны, калі мора стаіць яшчэ скаванае лёдам, прылятаюць першыя звястуны вясны, кігаўкі, чайкі, і сваім дзікім крыкам напаўняюць паветра. Што вясны, калі цёплы подзьмух гольфштрому пачынае кідаць морскія хвалі на лёд, які залягае навакол нашага абтоку, мацней пачынаюць біцца сэрцы людскія. Але веснавыя надзеі манлівыя, і новы навігацыйны год не прыносіць нічога лепшага. Кігаўкі ўжо прыляцелі. Гэта толькі іхны вывед, палятуць назад, як пабачаць, што навакол яшчэ стаіць лёд. Гэтаксама палятуць і надзеі. А ўсё ж надзеі аджываюць штогоду. Без іх жыццё было б зусім немагчымае. Кажны мае на нешта надзею, кажны верыць у лепшую будучыню па-свойму. Аднаму сніцца амністыя, другі лятуціць аб новым кодексе, іншы прарочыць хуткі ўпадак саветаў. Не вытрываць, на ўкраіне голад. Мой сусед на нарах, украінец, меў нядаўна з хаты ліст. Пачынаецца зноў людаедства, не вытрываюць, гэта ўжо апошнія натугі. А ўсё ж пяцігодка? Што пяцігодка? Найдалей праз 3 месяцы ўсяму гэтаму прыйдуць канцы. Даў бы Бог, каб гэта скончылася праз 3 гады, і то было б добра. Але ж я вам кажу, толькі не гэта голасна. Ніхто не чуе, то ж здаровы розум кажа, што даўжэй гэтак быць не можа. Я вам кажу, што хутка паедзем ужо. Ох, цішэй, калі ласка, не гэта голасна. У капцёрцы пануе ўжо рух. Ведама, як усюды, гэтак і тут чароды людзей. Выдаюць летнюю вопратку, забіраюць ватаваныя порткі, ды гэткія ж курткі, і заміж гэтага даюць летнія палатняныя порткі і палатняныя кашулі. Праўда, яшчэ сцюдзёна, яшчэ час ад часу сівер ганяе туманы снегу на аптоўку, але прыйшла каляндарная пара змены вопраткі, і гэтак мусіць быць. У капцёрцы крыкі, спрэчкі, нараканні. Што мне даеш нейкія лахманы? Дык гэта ж страшэнна бруднае, дай мне іншае нешта. Мае порткі не маюць ніводнага гузіка. Гэтая кашуля зацесная для мяне, не лезе, давай другую.
Бяры, што даюць, і пайшоў вон. На Вострожнай плошчы сустракаюцца нейкія дзве жанчыны. Твары падмазаныя, вусны памаляваныя кармінам. Адна мае на нагах выкрыўленыя вострожныя боты, другая латаныя зімовыя валенкі, якіх яшчэ не паспела здаць у капцёрку. «Ах, які ў вас, панечка, харошы бушлацік, як добра ляжыць на вас! Якім парадкам ён гэтак добра падагнаны, перароблены? Самі перараблялі? Сваімі рукамі? Не, маю краўчыху, моя суседка, спіць на суседніх нарах. А, трэба будзе з ёю пазнаёміцца, ці шмат бярэ? Не, нядорага. Я дакляравала ёй чвэртку кіло цукру, як будзе пасылка ад мужа. О, гэта запраўды нядорага. Даражэнькая, пазнаём мяне з ёю. Дзве падмазаныя жанчыны у шэрых вострожных вопратках вядуць гутарку, як быццам дзве свецкія дамы, якія раяцца, якой краўчысе даць шыць веснавы касцюм. Праходзіць міма нехта ў даўгой шынелі. «Гэта што за гутаркі? Чаму не работаеце? Хто звольніў?» Дамы, нічога не адказваючы, бягуць да працы. Адна бульбу перабіраць у лягернай кухні, другая ў прачкарню. Рэлігійныя справы. Да 1928 году на Салоўках былі два памешчанні, дзе раз на тыдзень дазвалялі адпраўляць набажэнствы. У адным праваслаўным свяшчэннікам, у другім каталіцкім ксяндзом. Гэты быццам бы касцёльчык каталіцкі прадстаўляў невялікую будыніну ў лесе у адлежнасці 1 кіламетра ад цэнтралі лягеру Крамля і не мог змясціць усіх, хто жадаў памаліцца. Старыя ж салавецкія цэрквы былі пераробленыя на вязніцы. Заміж дакляраваных школаў салавецкія вострожныя кашары, у якіх жыццё вучыла нас вялікай праўдай, што бальшавікі ўмеюць абясчэсціць усё святое. Нават самае слова «таварыш», якое заклікае да брацтва і навязвае сардэчнасць паміж людзьмі аднае ідэі, аднае працы, аднае долі, і яно будзе сяння ў кажнага, хто не заражаны камунізмам, прыкрае пачуццё агіды. Так гэтае прыгожае слова апаганена збэшчана вуснамі бальшавікоў. Церкві переделаем на школы, Ленін. У 1928 годзе набажэнствы былі забароненыя. Мала таго, усіх каталіцкіх ксяндзоў і праваслаўных свяшчэннікаў перавялі ў 14-ю карную роту. І гэтага мала, у іх зрабілі рэвізію і адабралі малітоўнікі, святыя абразкі, крыжы. Раней папоў і ксяндзоў прызначалі на лягчэйшыя работы, за старажоў кіраўнікоў вострожнай гаспадаркі, нагул на такія становішчы, дзе патрэбны людзі сумленныя, якім смела можна даверыць лягерную маёмасць. Цяпер, сканцэнтраваўшы іх у карнай роце, выслалі на Апток Анзер, дзе пасадзілі ў філіі Галгофа. Назоў добра адпавядаў іхнай долі. Анзерская Галгофа была для іх запраўднай Галгофай. Тутака прымушалі іх працаваць непасільна, адначасна змяншаючы паёк. Тут здзекваліся над імі і наругаліся на ўсе лады. Толькі ў 1932 годзе камандыроўка Галгофа была зліквідавана, і ксяндзоў з папамі парасцярушвалі па іншых аддзелах лягеру. На Салоўках сярод палітычных вязняў, контррэвалюцыянераў, быў надта вялікі працэнт людзей рэлігійных. Крымінальны элемент, зладзеі, душагубы, бандыты, прастытуткі, блізу ўсе былі бязбожнікі. Іхняя гутарка ўсцяж перасыпаецца асаблівай маскоўскай лаянкай, у якой зневажаецца памяць маткі. Кажуць, быццам гэтая лаянка сягае часоў татарскай няволі і была ўжываная наезнікамі. Тады яна мела прынамсі нейкі сэнс, бо калі не адпавядала запраўднасці, дык мела на мэце зняважыць нявольніка.
Цяпер гэтая агідная лаянка мае гэткі агульны асаблівы характар, што часта два прыяцелі, доўга не бачыўшыся, лаюцца пры спатканні ад радасці. Бо ўся справа ў тоне. Калі лаюцца з пагрозай, тонам зачэпным, дык гэта знявага. Калі ж тон прыязны, да яшчэ з мілай усмешкай, лаянка гэта можа быць выяўленнем радасці і здзіўлення і захаплення. Рэвалюцыя перарабіла гэтую лаянку на агідную абразу Бога. Нават форма яе вельмі хутка прышчапілася і блізу не зыходзя з вуснаў савецкага зброду. У гэткім асяроддзі сярод бязбожніцкіх выкрыкаў шапочуць свае малітвы тыя, хто верыць у Бога. Наконт з вуснаў савецкага зброду гэта было напісана пасля майго павароту з катаргі. Цяпер у 1941 годзе, пабачыўшы бальшавікоў у Вільні, я заўважыў з гэтага боку прагрэс. Мацершчыну даводзілася чуць надта рэдка. Ф.А. Узгадаванне. Савецкія вастрогі шмат аддаюць увагі на узгадаванне вязня, бо мэтай трымання ў вастрозе мае быць не кара, але паправа. Галоўную увагу аддаюць на ўзгадаванне сацыяльна блізкіх, гэта значыць злодзеяў, душагубаў, бандытаў і да гэтых падобных крымінальных злачынцаў. Бо яны быццам з'яўляюцца ахвярамі старога капіталістычнага ладу, а новы сацыялістычны лад стаўляе сабе за заданне ліквідацыю сумнай спадчыны мінулых часоў. Дзеля ўзгадавання служаць, па-першае, лекцыі палітграматы, нібы свайго роду савецкага катахізму, па-другое, узгадавальныя ўплывы, па-трэцяе, сценгазеты, па-чацвёртае, красныя угалкі, чырвоныя куткі, і па-пятае, кіно, клубы, розныя лекцыі, тэатральныя паказы і да гэтага падобнае. Палітграмата ўводзіць у дэгенераваныя мазгаўні крымінальных вязняў паняцце аб клясавасці, здабычах рэвалюцыі, дасягненнях пяцігодкі, канстытуцыі савецкага гаспадарства. За ўзгадавальнікаў, васпітацелі, прызначаюцца тыя самыя вязні, толькі ўжо даволі дасведчаныя мудрасці палітграматы, клясавыя прыналежнасці якіх дае паруку, што яны будуць акуратна выконваць свае абавязкі. Гэтыя ўзгадавальнікі глядзяць перш за ўсё, каб іхныя гадунцы былі палітычна лояльнымі і адначасова выконвалі ролю шпікаў у дачыненні да сваіх таварышоў. Сценгазета займаецца даносамі на пісьме, ананімна. Яе пішуць рукой і налепліваюць перыядычна на сценах, пішуць тутака аб вастрожным жыцці, клеймяць нядбалых у працы і парушальнікаў вастрожных правілаў, захвочваюць да ударніцтва, падаюць прозвішчы тых, хто наагул нечым праштрафіўся. Гэтая форма данасіцельства мае шырокае поле да асабістых разрахункаў паміж вязнямі. Красныя угалкі – гэта як быццам каплічкі бальшавіцкія. Для іх вызначаюць найлепшае памешчанне ў вастрозе, у куце пастаўлены гіпсавы бюст Леніна на прыбраным у чырвань фоне. На сцяне партрэт адца трудяшчыхся Сталіна. Далей лёзунгі. Пасярэдзіне стаіць стол, засланы чырвоным рызманом, а на ім параскіданыя савецкія часапісы, якія выпісваюцца прымусова на кошт вязняў. Тэатр. Мае нарысы былі б няпоўнымі, калі б я не ўспомніў аб прыступных салавецкім вязням культурных спосабаў праводжання часу. Першым чынам мушу сказаць аб тэатры. Ясна, што тэатр становіць сабой найбольш магутны спосаб агітацыі. Кожны савецкі фільм, кажная тэатральная п'еса мусіць быць перадусім беззаганнай з ідэалагічнага боку. Вузкія рамкі бальшавіцкай ідэалогіі, ясна, адлюстроўваюцца і на тэмах гэтых п'есаў. Тэмамі п'есаў, якія ставіліся ў салавецкім тэатры, былі найчасцей кастрычніцкая рэвалюцыя, нутраная вайна 1917-19 гадоў, далей здабычы сацыялістычнага будаўніцтва, далей шкодніцтва, якое перашкаджае ў гэтых дасягненнях, урэшце калектыўная гаспадарка на вёсцы. І ўсё гэта паўтараецца бясконца.
Салоўкі мелі, як на вастрожнае дачыненне, зусім неблагі тэатр, у якім магло змесціцца больш за 500 душ. Сцэна даволі вялікая, ёсць патрэбная для спектакляў электрычная інсталяцыя. Тэатр зроблены з былой манастырскай трапезнай, сталовай зале і сумежных памешчанняў. Сярод вязняў ёсць прадстаўнікі ўсіх галінаў сцэнічнага і эстраднага мастацтва, акторы, музыкі, спевакі, танцоры, акрабаты, штукары. Ёсць гэтаксама маляры-дэкаратары, электратэхнікі, рэквізітары, тэатральныя машыністы. Адным словам, увесь артыстычна-тэхнічны персанал патрэбны дзеля паказу спектаклю. Паказы адбываліся 4 разы на тыдзень. Першыя 2 платныя, другія 2 дармовыя. Білеты на дармовыя раздавалі каманданты ротаў або узгадавальнікі. Трэба адзначыць, што платныя спектаклі карысталіся большую пашаною, чымся дармовыя. А гэта таму, што той, хто купляў білет на платны, меў права адначасна купіць другі для знаёмай жанчыны і сядзець побач з ёю. Гэта была адзіная аказія легальнага спаткання з жанчынай. На дармовых жа спектаклях жанок і мужчынаў рассаджвалі асобна. Адным вызначалі правы бок залі, другім левы. Салавецкі тэатр быў закладзены ў 1926 годзе адным з сасланых актораў. Спачатку ані актораў, ані іншых працаўнікоў тэатру не звальнялі ад цяжкой катаржнай работы. Увечары, пасля выканання ўроку, вязні-акторы збіраліся ў вызначаным ім дзеля гэтага памешкання і тут рабілі рэпетыцыі да позняй ночы. Захапленне гэтай працай было вялізарнае. Цяжка чалавеку жывецца ў астрожных мурах, і ў мастацкай працы ён ахвоча шукае прадухі ад кашмараў рэальнага жыцця. Саматугам з нейкіх старых мяхоў пашылі касцюмы. Гэтаксама зрабілі дэкарацыі. Спектакль удаўся. Думка наладзіць сталы тэатр спадабалася ўладам. Сабралі ўсіх расцярушаных па ўсім лагеры актораў, звольнілі іх ад большай часткі прымусовых работаў. Неўзабаве наладзілася і аркестра. У лагеры аказаўся майстра, які ўмеў рабіць духавыя інструменты. Вось гэтак стварыўся тэатр, праз сцэну якога прайшлі паважныя акторскія сілы, сярод іх ведамыя імёны, а таксама аматары, шмат якіх адзначалася запраўдным вялікім талентам. Цікаўна, што крымінальны элемент даў тэатру шмат выдатных акторскіх сілаў. Адведзены Горкага. Раз улетку прыехаў на наш апток Максім Горкі. Было гэта ў 1928 ці 29 годзе, добра не памятаю. Гады на катарзе гэткія падобныя адзін да аднаго, час плыве гэтак аднолькава, што храналогія здарэнняў не трымаецца ў памяці. Застаюцца толькі адны ўражанні, моцныя, нязнестажальныя, але не ўвязаныя ў ходзе часу. На прыезд дастойнага гасця ў салавецкім тэатры артыстычнымі сіламі вязняў падрыхтоўваўся канцэрт з адборнай праграмай. Гадзіна, на якую быў прызначаны пачатак канцэрту, мінула, але гасцей у зале яшчэ не было, толькі шэрая маса вязняў запаўняла лаўкі. Раптам пастаўлены ля дзіркі ў заслоне вартаўнік крыкнуў «Ідуць! Ідуць!» і за кулісамі узнялася гаручка. Інспіцыент правяраў, ці ўсе ўдзельнікі канцэрту на сваіх месцах. Я ўлез на каласнікі, галерэю навакол сцэны за кулісамі, прытуліўся вокам да дзіры, прасвідраванай у драўлянай сцяне, і з зацікаўленнем прыглядаўся да таварыша Максіма Горкага, які сядзеў у першым радзе разам з сваім чэкістаўскім абкружэннем. Побач з ім сядзела нейкая маладая жанчына ў мужчынскай вопратцы з цёмнай скуры. Далей агенты ГПУ у даўгіх да пятаў шынелях. Жанчына была, як пасля мне нехта казаў, дачка пісьменніка. Горкага яшчэ ніколі не бачыў. Яшчэ не зайшоўшы з школьнай лаўкі, я разам з маімі калегамі зачытваўся творамі маладога тады пісьменніка, які хутка здабываў сабе славу арыгінальнасцей сваіх сюжэтаў, навінёй дадзеных літаратуры тыпаў і сваіх думак. Апрача гэтага, Пешкаў, Горкі, ужо не як пісьменнік, але як чалавек, меў у нашых вачах асаблівы чар і з прычыны сваіх
вольнадумных паглядаў, частых канфліктаў з уладамі, незвычайныя бурлівыя маладосці. Сяння гэты чалавек сядзеў вось тутак і непадалёк ад мяне, святло з верхняй рампы падала на першыя рады і добра асвятляла гэты старэчы цяпер твар з абвіслымі вусамі. А навакол яго ў гэтай самай зале было нямала людзей, якім былі дарагія вызваленскія ідэалы, якія гэтаксама некалі змагаліся з царскім самаўладствам, а цяпер кіненыя на катаргу чырвоным дэспатызмам. Гэтыя людзі ў шэрых, прасяклых ад частай дэзінфекцыі пахам фармаліну бушлатах, гэта тыя ж самыя людзі, што калісьці гэтаксама туляліся па царскіх вастрогах і, як горкі, лятуцелі аб вольнай Расеі. А цяпер ролі перамяніліся. Твар Горкага выяўляў толькі нуду. Нічога больш нельга было знайсці на гэтым старэчым вусатым твары калішняга змагара за волю. Сядзеў злёгку згорбіўшыся і безуважна глядзеў на сцэну, з якой плылі гукі музыкі, песняў, сяе гэтыя праграмы, укладзеныя на ягоную чэсць. А мо гэтак толькі мне здавалася? Мо аўтар буревесніка шыбаў думкай у мінулым, мо раўнаваў сябе даўнейшага маладога да сябе цяперашняга старога. Мо на твары пісьменнікавым было выражэнне не нуды, а суму з прычыны ашуканых надзеяў, болю ад дакораў сумлення. Якія ўражанні выклікалі ў Горкага салоўкі? Гэткае пытанне задавалі мы сабе. Праўда, самастойна савецкі пісьменнік не ступіў тут ніводнага кроку, бо ўсюды былі пры ім агенты ГПУ. Як турыстыя, наведваючыя СССР, бачаць толькі тое, што ветлівыя гаспадары хочуць ім паказаць, гэтак і Горкага вадзілі толькі туды, дзе ён мог пабачыць толькі дадатныя бакі. Ды не, думалі мы, чалавек з гэткую багатую жыццёвую практыкаю здолее дагледзець укрываную праўду перад ягоным праніклівым вокам калішняга вастрожніка. Праўды не схаваеш. Якія рэвеляцыі надрукуе Горкі ў газетах пасля свайго звароту з Салаўкоў? Мусіць, не напіша нічога, бо праўды напісаць нельга, не дазволяць. На салавецкім аптоку была папраўная калонія для малалетных злачынцаў. У асобных бараках гуртавалі моладзь спасярод крыміналістых. На фоне агульнай пасыўнасці палітычных вязняў гэтыя маладыя зладзеі, душагубы, падпальшчыкі, гвалтаўнікі давалі яскравую пляму сваёй юнаскасцей, бунтарствам, гулянням і з небяспекай. Нажовыя расправы, крадзежы і іншыя злачынствы былі сярод іх штодзённаю з'яваю. Патрымаўшы пару гадоў у гэтай салавецкай калоніі, дзе іх стараліся ўзгадаваць на прававерных савецкіх грамадзянаў, убіваючы ў здэгенераваныя мазгаўні гэтых ранейшых беспрытульнікаў мудрасць політграмуты, пасылалі іх пасля ў калонію для малалетных злачынцаў у Балатове пад Масквой, дзе іх рыхтавалі на агентаў крымінальнай паліцыі, бо ў гэтай галіне яны маглі быць вельмі карыснымі, дзякуючы сваім старым сувязям у свеце злачынцаў. Не ведаю, як гэта сталася, але назаўтрае Горкі неяк вызваліўся з-пад апекі сваіх гаспадароў і сам адзін выбраўся вандраваць па аптоку. Тут прыпільнавалі яго гадунцы калоніі, папрасілі ў свой барак і пасыпаліся расказы аб запраўдным жыцці на Салаўкох. Горкі уважліва слухаў, не выказваючы, аднак, свайго погляду на гэтыя справы. Не ведаю, як былі пакараныя калоністыя за свой адважны ўчынак. Думаю, што некаторыя з іх цяжка адпакутвалі за сваю адвагу. Вестка аб гэтай гутарцы бордза разнеслася ў лягеры. Мы думалі, што гэты дысананс паўстрымае пяро пісьменнікава ад выпісвання пахвалаў савецкай карнай палітыцы. Сталася інакш. Праз колькі тыдняў прачыталі мы ў савецкай прэсе словы захаплення Горкага жыццём вязня ў салавецкім лягеры. А сам ён, пабыўшы пару дзён на салавецкім аптоку, звярнуўся на сонечны апток Капры.
Злыя языкі кажуць, што жывучы за межамі савецкага гаспадарства, ды і маючы адкрыты для сваіх твораў вялікі кніжны рынак у Расіі, няцяжка захапляцца савецкім сацыялістычным будаўніцтвам. Контррэвалюцыянеры кажуць, што як-ніяк лягчэй дышыцца на бацькаўшчыне фашызму, дзе прыватныя вілі не канфіскуюцца, чымся на бацькаўшчыне сацыялізму, дзе за лішнюю раскошу ўважаецца мець гасподу з 2 пакояў. Абток Капры належыць да Італіі, там Горкі меў сваю собскую вілю. Ф.А. Кіно. Апрача тэатру было і кіно пару разоў на тыдзень. Найцікавейшы быў кіносеанс у 1928 годзе, калі мы пабачылі на экране саміх сябе. Памятаю, як рабіліся здымкі да гэтага фільму. Перад нашай ротай быў садочак, у якім улетку прабавалі красаваць нейкія рахітычныя кветкі. У садку стаяла драўляная капліца, аберненая ў чытальню часопісаў. Вось раз, на вялікі наш дзіў, пачуліся ў садочку гукі нашыя вастрожныя аркестры. Камандант абходзіў нашыя камеры, выбіраў спасярод нас тых, якія вонкава выглядалі больш прыстойна, і пасылаў у садок. Тамака былі расстаўленыя сталы, за якімі сядзелі вязні, гуляючы ў шахматы або пераглядаючы часопісы. Нагналі сюды таксама і жанок з жэнроты і дазволілі ім сядзець разам з мужчынамі. А воддаль стаяў маханік з апаратам і накручваў фільм. Ведама, палажэнне было такое незвычайнае, што смеху і жартам не было меры, і фільм удаўся як мае быць, даў абраз салавецкай радасці. От разных ударных работ веселеет рабочий народ. Пасля мы аглядалі свае радасныя твары, бачылі, як ахвоча выходзім на работу, як вясёла працуем, як адпачываем пасля працы, займаючыся культурнымі гульнямі. Фільм свайго дасягнуў, разышоўся па СССР. Маці моя пісала з Менску: «Я бачыла ў кіно вашае жыццё на Салаўкох, значна супакоілася. Бачу, што там не гэтак блага, як я думала». Я, пэўне ж, адказаў ёй, што мне вельмі добра, бо інакш цэнзура не прапусціла б ліста. Бібліятэка. Вялікую асалоду ў жыцці вязня дае бібліятэка. Бібліятэка на Салаўкох была вельмі багатая. Былі ў нас кнігі, бадай, ва ўсіх галоўнейшых еўрапейскіх мовах. Калі спасярод расійскіх кніг западозраныя з ідэалагічнага боку творы пасля кажнай чысткі не стожыліся, дык кніг у чужых мовах ніхто не правяраў. Дык вось і сустракаліся тут гэткія дзівосы. Сярод французскіх кніг я знайшоў нейкую старую дыдактычную аповесць для дзяцей, у якой была праведзеная гэткая думка: памятайце, дзеткі, што сумленныя людзі бываюць не толькі сярод маркізаў, здараецца часам, што сумленнымі бываюць і людзі бедныя. Музей. Быў тут і музей, які складаўся з 3 аддзелаў: прыродаведнага, у якім былі сабраныя мёртвыя экспанаты салавецкай флоры і фаўны, прамысловага, з выстаўленымі ўзорамі вырабаў тутэйшага промыслу і рамяства, гарбарні, слясарні, ганчарні, сталярні і да гэтага падобнага, аддзелу гістарычнага, дзе былі сабраныя іконы, узятыя з цэркваў, некаторыя з іх вялікай мастацкай вартасці, тонкая работы крыжы рознага кшталту і вагі, залезныя ланцугі з крыжам на канцы, верігі, якія насілі манахі дзеля пакуты цела, і іншыя памяткі з старога манастыра. Але найцікавейшыя экспанаты – гэта былі старыя рэліквіі, мошчы святых Засіма і Савація, закладнікаў салавецкага манастыра, замкнёныя ў шкляных скрынях. Аглядаць музей дазвалялася толькі групамі пад кіраўніцтвам узгадавальніка або каманданта роты. Тлумачэнне даваў спецыяльна вызначаны музейны правадыр. Гістарычны аддзел паказвалі вельмі павярхоўна, наспех, а тлумачэнні даваліся ў духу антырэлігійным.
Нейкі час я выконваў абавязкі музейнага стоража. Мая праца была нескладаная, я праходжаўся музейнымі калідорамі, а часам выстойваў пад дзвярыма, пільнуючы, каб сацыяльна блізкія не павыкрадвалі экспанатаў. Бадай штодня, калі я выходзіў на музейны ганачак, падыходзіў да мяне пакорна нейкі селянін з-пад Тулы, былы кулак сярэдняга веку, і прасіў дазволу памаліцца. Я уважліва разглядаўся ва ўсе бакі і, пераканаўшыся, што ніхто не бачыць майго службовага праступку, вёў кулака ў гістарычны аддзел. Тут, паводле праваслаўнага звычаю, ён, хрысцячыся, адбіваў паклоны, а пасля падыходзіў да трунаў святых і маліўся. Па твары ягоным плылі слёзы. У 1933 годзе ў музеі была праведзеная рэарганізацыя, гістарычны аддзел зачынілі. Спорт. У салавецкім лягеры вялікая ўвага надавалася фізычным практыкаванням. Была ў нас адмысловая спартовая плошча, дзе ўлетку адбываліся розныя гульні, а ўзімку была зробленая коўзанка. Апрача таго, ўзімку ездзілі на іртах, лыжах і на саначках. Гожа адзначыць, што ўсе гэтыя віды спорту былі прыступныя для ўсіх, апрача, ведама, тых, што сядзелі ў изалятары або запретных ротах, а патрэбныя прылады былі скарбовыя. Аднак карыстацца імі індывідуальна нельга было, а толькі калектыўна пад наглядам каманданта роты або васпітацеля. Падзел вязняў. Адміністрацыя дзеліць вязняў на дзве катэгорыі – каэраў і сацыяльна блізкіх. Два розныя светы, дзве псіхікі, дзве этыкі. Крымінальныя вязні з свайго боку дзеляць людзей на дзве выразна адрозныя часткі – мы і яны. Мы – гэта ўсе тыя, хто жыве ў нязгодзе з кодэксам, гэта зладзеі, бандыты, ашуканцы і да гэтых падобныя паразыты на целе грамадства. Яны – гэта так званыя фраеры, гэта той людскі мурашнік, які творыць пэўныя вартасці, бароніць свае маёмасці, жыве з свае працы. Першыя – гэта абраннікі долі, род надлюдскі, якому ўсё дазволена. Другія – ілоты, няздольныя да нічога іншага, як у поце чала здабываць хлеб свой. Першых абавязвае ва ўзаемных дачыненнях свая этыка, якая не датычыць да фраераў. Доўг пры гульні ў карты мусіць быць выплачаны свайму на працягу 24 гадзінаў. Дадзенае свайму слова мусіць быць датрыманае. Наадварот да фраера дапушчаецца ўсялякае круцельства, калі ў часе гульні ў карты, а ўсе крыміналісты з захапленнем гуляюць у карты, некаму з іх сяння не шанцуе і няма ўжо грошай, каб гуляць далей, дык ён будзе гуляць на порткі ці на боты фраера, што спіць тут жа непадалёк на нарах. А калі прагуляе, дык сумленна украдзе прагуляную рэч і аддасць яе таму, хто выгуляў. Калі ж няма пад рукою фраера, ён гатовы гуляць на палец ад свае рукі, і калі прагуляе, не задумваючыся, адсячэць яго сякерай ды бравурна кіне шчасліваму гульцу. Крыміналісты, злодзей і бандыт Іван К. Роў прагуляў сваю каханку, якая была ў цяжку. Быццам бы дзеля праходку завёў яе ў лес, дзе на ўмоўленым месцы чакалі 6 учарашніх гульцоў, і тамака ўсе яны радоўкаю згвалцілі дзяўчыну. Доўг чэсці быў заплачаны, як належыць, у 24 гадзіны. Магчыма, што няўдалы гулец не быў пазбаўлены пэўнага сантыменту да свае прыяцелькі, але доўг перадусім, а дзяўчына, баючыся помсты, маўчала, не важачыся пажаліцца. Абкрасці свайго няможна, украсці ў фраера апошнюю кашулю учынак зухаваты. Узаемнае дачыненне паміж каэрамі і сацыяльна блізкімі былі непрыязныя. Сацыяльна блізкія абкрадалі каэраў, а тыя, як мага, і мсціліся над сацыяльна блізкімі. Дзеля ілюстрацыі дачыненняў
Раскажу об адным факце, сведкам якога я быў у 1928 годзе. Голыя ў снежні. У вольныя ад паказаў дні тэатральнае фае было месцам зборак для партый увязняў, якія прыбывалі з камандыровак. Усцяж работнікаў перакідалі з аднаго месца на другое, усцяж у меру запатрабавання на рабочыя рукі перавозілі транспарты работнікаў, катаржнікаў і з аднае камандыроўкі на другую. Было гэта ў снежні 1928 году, мора яшчэ не замерзла, але ўжо густа ускрылася крыгамі. У Крамлі чакалі прывозу партыі вязняў з суседняга аптоку Анзеру. Я сядзеў у тэатральнай канцылярыі, перапісваючы ролі. За другім сталом сядзела жанчына, колішняя генеральша, а цяпер, як усе, у катаржнай вопратцы, шэрым бушлаце. Яна выконвала абавязкі касіршы ў тэатры. Цяпер сядзела і падлічала касу. На сходах пачаўся рух. Мая таварышка, кіраваная жаноцкай цікавасцяй, кінулася да дзвярэй, каб паўзірацца на прывезеную з Анзеру партыю. Я спакойна скручваў папяроску з махоркі, зусім не квапячыся аглядаць абраз шмат разоў ужо бачаны. Ідуць гаротнікі на новую работу, скуль не ўсе вернуцца. Гэткая нашая доля, мо і мяне заўтра зноў пагоняць у лес пілаваць дровы. Праўда, цяпер я працаваў у тэатры, меў блат у прывілеяванае палажэнне, жыў разам з сваімі калегамі ў цёплай манастырскай келейцы, але мог зноў апынуцца ў сцюдзёным бараку сярод карэльскіх лясоў. «Собирайся с вещами! Живо! Пробкой вылетай! Веселей! Давай!» І як жа скончыцца блат і пачнецца старое, раптам былая генеральша ўскочыла назад у канцылярыю. «Паночку, голыя! Голыя людзі!» — крыкнула з жахам. Я вызірнуў за дзверы. Па сходах адзін за адным гужамі ішлі голыя мужчыны. Ішлі, ляскаючы зубамі і дрыжучы ад холаду абсалютна галяком. Некаторыя з іх мелі ў руках увязаныя на шнурку свае рэчы, пустую бляшанку ад кансерваў, якая служыла ім за кубак, міску і лыжку. Іншыя маёмасці не мелі. Сярод галякоў былі постаці з накіненымі на плечы мяшкамі, якія хіба ж мала грэлі іхныя намерзлыя целы. Але на 200 вязняў гэтыя партыі я налічыў 32 зусім голых. Это значыць такіх, што нават і палатнянага мяшка на плячох не мелі. І гэтыя людзі пераплылі 5 кіlometrаў на чаўнох морам з аптоку Анзеру на Салаўкі, а пасля ад прыстані Перт ішлі пехатой 8 кіlometrаў да Крамля. Я глядзеў з жахам, не веручы сваім вочам. Гэта ж дзеялася не пад тропікамі, а на белым моры, пад 65 градусам геаграфічнай шырыні, у адлежнасці толькі 200 кіlometrаў ад палярнай краіны, і да таго ж у снежні. «Quel horreur! Quel horreur!» — выкрыквала экс-генеральша, заломваючы рукі. Прызнаюся, што з'ява гэная была для мяне так неспадзяваная, гэтулькі страшнейшая за ўсе бачаныя дагэтуль жахі, што я не мог нават як экс-генеральша абурацца. Я стаяў, астаўпеўшы, і глядзеў на гэтую дзіўную працэсію, заінсцэнізаваную хіба самім чартом у часіну злога настрою. Хутка гэтае незвычайнае здарэнне выяснілася. Партыя складалася з шпаны, значыць, зладзейскай кампаніі. Калі іх пасадзілі на апток Анзер і далі скарбовую вопратку, яны лёгкамысна папрагульвалі ў карты свае сопскія апранахі, відаць, не спадзяючыся, каб тыя маглі ім яшчэ прыпатрэбіцца. А як прыйшоў загад прыслаць партыю на Салоўкі,
Адміністрацыя Анзару, якая пры адсыланні вязняў на іншую камандыроўку мусіла здымаць дадзеныя вязням скарбовыя рэчы, загадала ім распранацца і пусціла ў дарогу галляком. Галоўная рэч, каб давераная адміністрацыі скарбовая маёмасць не пагінула, каб можна было ў кажны момент адчытацца. Людзі, глупства. Адміністрацыя Анзару складалася з каэраў. Трэба адзначыць, што пару год пазней падобны факт не мог бы стацца. Гэтак дзеялася ў той час, калі шпана была ў пагардзе, калі яе пасылалі на найцяжэйшыя работы, білі, усяляк здзекваліся і наогул стараліся вынестажыць яе фізычна. Пасля дачынення былі зусім іншыя. Пасля на шпану ў канцлягеры ўлада глядзела як на сумную спадчыну старога капіталістычнага ладу. Савецкая палітыка пачала імкнуцца да таго, каб зладзеяў узгадоўваць і перарабляць на прававерных савецкіх грамадзянаў. Ці гэта ўдавалася, гэта іншая рэч. Пасля зладзеі-бандыты пачалі займаць у канцлягеры упрывілеяваныя палажэнні, а калі ўмелі пісаць, дык іх прызначалі за камандантаў ротаў, за кіраўнікоў лягернай гаспадаркі. Да палітычных вязняў, каэраў, пачалі ставіцца з недаверам і стаўляць іх на апошнім месцы. Спасярод прывезеных тады з аптоку Анзару галякоў, колькі таею ж начою памерла ў тэатральным фае. Рэшта, яшчэ жывыя, але ў безнадзейным стане, была назаўтра адасланая ў больніцу. Сенсацыйная нататка. Каля месяца перад гэтым здарэннем у кракаўскай газеце «Ілюстраваны кур'ер цудзенны» з'явілася гэткая нататка «Бунт вязняў на Салаўкох». Група савецкіх вязняў на салавецкай катарзе на чале з беларускім пісьменнікам з Вільні Францішкам Аляхновічам напала на канвой, абязброіла і паперабівала чырвонаармейцаў і зброя ў руках пайшла праз тундру ў кірунку фінскай граніцы і гэтак далей. Мае віленскія прыяцелі нецярпліва чакалі ад мяне тэлеграмы з Фінляндыі. А я ў той час сядзеў у 14-й запрэтнай роце. Праз пару дзён камандант 14-й роты сказаў: «Аляхновіч, назаўтра на 10-ю гадзіну раніцы цябе клічуць у ІСО». Не весела. З якой мэтай клічуць? Нешта нядобрае. Аляхновіч тады яшчэ не ведаў аб сваіх геройскіх подзвігах, аб сваім атаманстве над узбунтаванымі салавецкімі вязнямі. Мусіць, нейкі данос, падумаў. На другі дзень пад камвоем днявальнага пайшоў ІСО. Хто? Чаго? Д каго? Гэта Аляхновіч, клічуць яго да начальніка. Добра, пачакай. Паклікалі ў габінет начальніка. Ты, Аляхновіч? Але? Имя, отчество? Франц Карлович. Сколько лет? 10 годов. Статья. 58 пункт 5. Начальнік уважна прыглядаўся да барадатага згорбленага вязня. Не, гэта не выглядае, каб мог паперабіваць варту. Гэта нешта не так. Ну, ступай в роту. Когда надо будет, вызову. Аляхновіч пайшоў назад у 14-ю роту. Прыяцелі. Прыяцелі не дачакаліся тэлеграмы з Фінляндыі, але дачакаліся 1932 году, калі быў абмен палітычных вязняў паміж Польшчай і Саветамі. З лістоў маткі Аляхновічавай ведалі, што ён сядзіць, як сядзеў, на салоўках, і што сенсацыя кур'ера штодзённага не мела ніякіх падставаў. І аднойчы седзячы, успамінаючы даўно мінулыя школьныя гады і перабіраючы, хто з старых калегаў ёсць яшчэ ў Вільні, а каго няма, прыяцелі ўспомнілі аб Аляхновічу. Франука няма. Хто ведае, ці яшчэ жыве? Жыве! Жонка нядаўна мела ліст ад ягонай маткі. Усё як раней, на салоўках. Вось быў абмен, абмянялі больш за 40 чалавек. А каб так паспрабаваць?
Што? Ну вось, я думаю гэтак, сказаў адзін. Няхай ягоная жонка напіша просьбу на імя міністра замежных справаў, мы збяром подпісы ўплывовых людзей, можа, удасца яго выцягнуць. Як сказалі, так зрабілі. Шмат асобаў, якія падпісаліся пад просьбай, цяпер самі сядзяць у капцюрах ГПУ НКВД. Прозвішчы іхныя напісаць нельга. На гэтым месцы выражаю ім сваё шчырае дзякуй. Але справа пайшла цяжка. Маршал Пілсудскі ўпёрся. Што, ізноў абмен? Ні за што. Даволі ўжо гэтых абменаў. Каго? Аляхновіча? Хто такі? Нейкі беларус? Не, даволі. Як, аднак, удалося яго пераламаць, не ведаю. Ведаю толькі, што справа хутка скранулася з месца. Але хутка казка расказваецца, ды не хутка справа правіцца. Цягнулася, але з надзеяй на добры вынік. Тут магу успомніць адно прозвішча, бо гэты чалавек памёр ужо, і капцюры ГПУ яго не дастануць. Гэта мой віленскі знаёмы, былы рэдактар Мар'ян Свяхоўскі. Ён гэтым часам жыў у Варшаве і горача ўзяў да сэрца справу майго вызвалення. Не займаючы ніякага адказнага становішча, ён, аднак, меў вялікія ўплывы, і з ім лічыліся людзі, якія кіравалі дзяржаву. Ён быў, бадай што, не штодзённым гасцём у міністэрстве замежных справаў на Вежбовай вуліцы. Пабачыўшы яго, міністэрскія чыноўнікі з жахам выкрыквалі: «Ах, пане Мар'яне, вы ізноў будзеце гаварыць аб Аляхновічу! Не кажэце, калі ласка, нічога! Ужо робіцца ўжо!» І сапраўды рабілася і зрабілася. Каб не зрабілася, я б цяпер не сядзеў у Вільні і не пісаў гэтых радкоў. Над маім сталом вісіць на стенцы маленечкі партрэцік, выразаны з газеты, бо іншага я не меў, Мар'яна Свяхоўскага. Пішучы гэтыя радкі, паглядаю час ад часу на гэты змучаны хваробай твар і з удзячнасцяй успамінаю аб ім. Каб гэткіх людзей было больш. І не ведаю, скуль у яго быў гэткі сантымент для мяне, чаму ён, чалавек хворы і заняты рознымі іншымі справамі, прысвеціў гэтулькі энергіі, каб вызваліць мяне з савецкага вастрогу. Хай мой успамін аб ім будзе заміж красак на ягоную, можа, зарослую цяпер быллём магілу. Спі спакойна, Мар'яне Свяхоўскі, хай зямля табе будзе пухам, а Аляхновіч пахіляе з пашанай галаву перад тваёй магілай, і вусны ягоныя шапочуць: «Дзякуй, дзякуй». Як я зрабіўся загадчыкам ІЗО. 14-я рота ўжо забытая, я ўжо зноў у лепшых абставінах жыцця, і зноў сопскі тапчан, і зноў палічка і гэтак далей. Тэатр ужо зліквідаваны, я мяняю работу. Працаваў на дрывяным складзе, у канцылярыі услону, за стоража і на іншых пасадах. Урэшце ўладзіўся ў ІЗО, ізобразительны отдел, дзе маляваў лёзунгі, розныя плакаты і да гэтага падобнае. Перад 1 траўня была гарачая работа. Трэба было прыаздобіць лягер для першамайскага свята. Малявалі партрэты вождзей, пісалі лёзунгі, вязалі гірлянды з елачных галінак. Наш узгадавальнік упіраўся, каб выпісаць вялікімі друкаванымі літарамі нешта з твораў мудрага Сталіна і наклеіць на адны з сценак у Крамлі. Загадчык ІЗО казаў, што мала часу, што праз адну ноч гэтую работу зрабіць немагчыма. Я, седзячы ў другім пакоі, нічога аб планах узгадавальніка і аб ягонай гутарцы з загадчыкам не ведаў. Раптам узгадавальнік паклікаў мяне: «Аляхновіч, можаш зрабіць такую работу за адну ноч?» «Пажалуй». «Ну, дык валяй, атрымаеш прэмію. Я пастараюся, каб табе выдалі 2 кіло хлеба». Я зрабіў сабе драўляныя лапаткі і пачаў друкаваць мудрыя словы геніяльнага Сталіна.
Да раніцы работа была скончаная, я атрымаў не 2, а 3 кілю хлеба. І яшчэ больш, бо праз пару дзён узгадавальнік сказаў: «Аляхновіч, хочаш быць загадчыкам ИЗО? Я ўжо гаварыў з начальнікам воспитательнай часці. Згаджаецца». «Не, таварыш воспитатель, дазвольце лепш застацца на старым становішчы». Я ведаў, што адказнае становішча на Салоўках рэч небяспечная. «Няма чаго казаць, справа пастаноўленая ўжо, будзеш за загадчыка». І я зрабіўся загадчыкам, меў асобную кватэру, жыў у куточку пры ИЗО, меў свайго днявальнага, які хадзіў па варатак, прыбіраў памешканне і да гэтага падобнае. Пад маім загадам быў мастак, маляваў партрэты важдзей, дыяграмісты, вырысоўваў дыяграмы вырабаткі, і памянёныя днявальныя. Жылося добра, працы, як не было ніякіх торжэств, было мала, я быў спагадным, мяккім загадчыкам. Мастак сядзеў перад начатым партрэтам Дзяржынскага і драмаў. Я грэўся перад печкай, дыяграмісты расказваў анекдоты або таксама драмаў. Толькі адзін днявальны сядзеў у куточку і з шчыткам в руцэ і, рытмічна ківаючыся, нешта пяяў сабе пад нос па-башкірску. Ён доўга не хацеў сказаць, аб чым ён пяе. Пасля толькі ўдалося мне даведацца. Ён казаў: «Як я вярнусь да свой дом, я не памятаюць усё, так я цяпер усё, што перажываюць, усё пісаць і вучыць на памяць і пяяць. Як буду ў свой дом, тады ўсё, што перажыў, буду пяяць». Ён быў башкірскім паэтам. Часам, аднак, неўспадзеўкі заглядаў да нас начальнік воспитательной части. «Но что тут у вас робится?» «Работаем, гражданин начальник». «А этот что ж все сядзіць над партрэтам Дзяржынскага? Той раз я бачыў гэты партрэт, і цяпер тое самае». «Гражданин начальник, гэта мастацкая работа. Леонардо да Вінчы сваю Джаконду маляваў 5 гадоў і казаў, што яшчэ не зусім закончаная». Ну хорошо, работайте, только не забывайте о большевистских темпах». «Мы памятаем, гражданин начальник». Крадзежы. Адначасна з пераменай курсу лагернай палітыкі ў кірунку упрывілеявання крымінальнага элементу пачала непамерна разрастацца лічба крадзежаў. Праўда, і раней выпадкі крадзежаў лагеры здараліся даволі часта, але цяпер дык пачалася запраўдная пошасць. Выходзячы на работу, мы зачынялі камеры на ключ, на калідоры дзяжурыў днявальны. Аднак зладзеі пралазілі ў нашае жыллё праз вакно, ці то па драбіне, ці то па прыстаўленых да сцяны дошках. У радоўцы на кухні, у крамцы, у тэатры, усюды, дзе быў натоўп, зладзеі-прафесіяналы лоўка ачышчалі кішэні неасцярожных фраераў. У вязня, які варочаўся ў сваю роту столькі што атрыманай пасылкай з прадуктамі, пасылку проста вырывалі з рук. Недзе воддаль бандыты хапалі сваю ахвяру за горла і рабавалі ўсё, што было ў кішэнях. Кралі ўсё: грошы, тытун, вопратку, бялізну, а галоўнае – спажыўныя прадукты. Злоўленых на месцы крадзежу каралі не больш як 2-тыднёвым арыштам. Пасля выявілася, што начальнік салавецкага лагеру Мардвінаў разам з некаторымі працаўнікамі аслаўленага ІСО быў у хаўрусе з зладзеямі. Зладзеі вольна кралі і за патачку з боку начальства дзяліліся з ім сваёй здабычай. Але няма такой тайніцы, што не зрабілася б явай. Вестка аб мардвінаўскай палітыцы пранікла за берагі салавецкага абтоку. Не магу пісаць, як гэта сталася, бо чалавек, які пранюхаў гэтую справу, мо яшчэ жывы. Пішучы аб салавецкіх падзеях, трэба быць надта асцярожным. І зноў, быццам гром з яснага неба, звалілася камісія з Масквы. І зноў некалькі асобаў расстралялі. Мардвінаў, як і ягоны папярэднік Зарын, павандраваў на 10 год у канцэнтрацыйны лагер недзе ў Туркестан. Аднак крадзежы не спыняліся, зладзеям патрэбны грошы на гарэлку,
А матросы, якія патайна прывозяць манапольку на салоўкі, рызыкуючы канфіскатай кантрабанды і карай, за кожную бутэльку бяруць бадай у 10 разоў даражэй, чым самі плацяць. Патрэбны грошы на гульню ў карты. Урэшце, і голад трэба ж неяк заспакоіць. А голад з кожным годам дакучаў усё больш і больш. Калі ў першыя гады маёй бытнасці на салоўках нас кармілі сачэўкай, грачанай кашай, бульбай, а часам на мясе варылі зупу, дык пасля бульбу бачылі мы вельмі рэдка. Аб гароху, грэчцы, сачэўцы даўно забыліся, а засталася адно толькі салоная рыба, тараны, якую давалі нам і на снеданне, і на абед. З гэнай рыбы варылі поліўку, крыху запраўленую прасянымі крупамі або салонымі зялёнымі памідорамі, вельмі рэдка бульбай. Адны кралі, каб мець на гарэлку і карты, другія, каб не памерці ад знясілення. А хто не краў, вышукваў на сметніках галоўкі ад селядцоў, косці ад тараноў, ды і гатаваў іх з вадой, дадаючы крапівы. Не дзіва, што беспасярэдня пасля ліквідацыі плямістага тыфусу пачалася новая эпідэмія тыфусу брушнога і дызентэрыі, крываўкі. А адначасна, асабліва сярод моладзі, збіралі сваё жніво сухоты, пашыралася цынга і скуллё. Каты ў лягеры шчэзлі, іх паелі. Калі схуднелая сучка, якая не мела гаспадара і бадзялася па лягеры, шукаючы, як і вязні, пажывы на сметніках, правяла аднойчы шчанят, дык і тыя ўсе раптам апынуліся ў кацялках згаладаных вязняў. У некаторых з прычыны галадоўкі пачаліся псіхоз і галюцынацыі. Генерал Баеў, асытын, аднаго разу, ідучы са мной, загледзеўся ў вакно другога паверху, дзе змяшчалася 7-я рота. Мой пагляд пайшоў след за ягоным, я нічога асаблівага там не пабачыў, раптам Баеў, паказваючы на вакно, кажа: «О, там моя кухарка пячэ бліны. Яна лоўка пячэ бліны. Пойдзем, я вас пачастую». І раптам галюцынацыя развеялася, сведамасць сапраўднасці вярнулася. Баеў працірае сабе лоб рукой і кажа з засаромленым выглядам: «Выбачайце, гэта мне так здавалася, гэта са мной так часам здараецца». Другім разам мы таксама ішлі з ім па Крамлёўскай вуліцы, калі Баеў раптам кінуўся да плоту і словамі: «Пачакайце, там міска з баршчом стаіць!» Рука яго схапіла паветра. І зноў гэты самы рух выцірання рукой чала, і зноў гэтая вінаватая усмешка і словы: «Выбачайце, мне здавалася, гэта са мной здараецца». І мы ішлі далей і гутарылі нармальна, быццам нічога не здарылася. Баеў хутка пасля гэтага памёр. У лягерных спажывецкіх крамах, ларкох, рэдка бываюць спажыўныя прадукты. Часам разыдзецца чутка, што прывезлі бочку нейкае скіслае мармаляды. Зараз жа перад ларком збіраецца чарга, і ўсё мігам распрадаецца. Часамі з'явіцца бочка падгніўшых селядцоў, і іх таксама мігам раскупяць. Але хлеб выдаецца толькі паводле нормы. У вольным продажу яго няма. Таварамі, якія заўсёды можаш дастаць колькі хочаш, ёсць парашок да зубоў, памада да вуснаў, пудра кармін і іншыя падобныя касметыкі. І гэта купляюць жанчыны, якія малююцца, каб сябе прыхарашыць. Цікаўна выглядае гэткая какетка. У пакрыўленых валенках, у шэрым вастрожным каптане, з загрубелымі ад цяжкай працы рукамі і з намаляванымі на чырвона вуснамі, з вачыма, падведзенымі чорным алоўкам. Час ляцеў. Час ляцеў, гады ішлі, а Ляхновіч усё сядзеў і сядзеў. Праўда, прыстроіўся ўжо няблага. Дзякуючы Богу і каманданту 7-й роты, жыў у былой манастырскай келлі,
У невялічкім пакойчыку змяшчалася 8 чалавек, аднак хапала месца, каб кожны меў для сябе асобны тапчан. Из старых мяшкоў Ляхновіч наладзіў сабе сяннік, за пашку махоркі дастаў у сталярнай майстроўні стружак для яго набіўкі. Над сваім тапчанам павесіў палічку, на якой стаяў кубак, міска, банка з тытуном. Пад палічкай вісела фатаграфія малых ляхновічатаў. Камфорт! Чаго больш? Клопатаў ніякіх, усё паводле званка. Званок, выходзь на праверку, званок, ідзі з міскай у кухню, званок, выходзь на работу, званок, рабочы дзень скончаны. Можаш біць клапоў, гуляць у шахматы, чытаць кніжку, выйсці на панадворак на шпацыр, а калі дастанеш пропуск, дык нават за муры Крамля, у лес. Раз на тыдзень камандант склікае сваю роту «Собирайся в баню». Там, раздзеўшыся, у адно ваконца аддаеш сваю брудную бялізну, у другім дастаеш чыстую. Не трэба ні аб чым думаць. Іншыя пра цябе падумалі, іншыя за цябе паклапаціліся. Не жыццё, а маліна. Але аднаго разу зайшоў у камеру камандант роты. «А Ляхновіч? Хто тут з вас Ляхновіч? Ты, Ляхновіч? Собирайся с вещами». «Куды, товарищ командант?» «У 14-ю роту». Бррр. 14-я рота называлася запретнай ротай. Там былі шмат горшыя умовы жыцця. Спалі на агульных нарах, забаронена было выходзіць, у кухню, на работу, у патрэбныя месцы ішлі пад камвоем. Тут быў сабраны няпэўны элемент. Былыя афіцэры царскай службы, пракуроры і іншыя небяспечныя каэры. Пасля камфорту 7-й роты Ляхновіч апынуўся ў 14-й запрэтнай. Чаму? За што? Што здарылася? На Вэгеракшы. Раз восеньскім днём, калі я ўжо рыхтаваўся спаць, у маю камеру шпарка ўвайшоў камандант. «Збірай свае манаткі, хутчэй!» Я астаўпеў. Куды? Мяне павялі на прыстань, пасадзілі на параплаў, павезлі ў Кемь. Пасля 6гадовага побыту ў лягеру мяне ўжо не ўважалі за небяспечнага вязня, які захацеў бы ўцячы, дык прызналі магчымым перавесці на зямлю. За птоку ўцячы немагчыма, а на зямлі бывалі здарэнні ўдалых уцёкаў. Прывезлі мяне ў Кемь, малое мястэчка за 10 кіламетраў ад узбярэжжа Белага мора. За мястэчкам стаяць драўляныя баракі, абведзеныя калючым дротам. Тут жывуць вязні. Гэтае выклятае месца мае назоў Вэгеракша, што ў карэльскай мове значыць «шлях ведзьмаў». Частка прадпрыёмстваў, у якіх працуюць вязні, стаіць тут жа, у драцяной агарожы. Тутака ёсць электроўня, друкарня, гарбарня, фабрыка цацак. За агарожай знаходзяцца сталярня, швальня і канцылярыя, якія абслугоўваюць лягеры. Вязні, што працуюць за драцяной агарожай, маюць пропускі на права хадзіць да мястэчка. Аднак тамака і з сталымі вольнымі жыхарамі ніякага лучэння не маюць, бо гэта магло б мець прыкрыя для адных і для другіх вынікі. У некаторых крамках, якія ёсць у мястэчку, гэтаксама няма емены, як у лягерных ларкох. На тутэйшым торжышчы можна дабраць толькі 2 прадукты – малако ды часам чорны хлеб. Кормяць вязняў на Вэгеракшы зусім таксама, як і на салоўках. Даюць салоную рыбу ды поліўку з рыбы. Дык згаладаныя людзі цягаюцца берагам ракі, шукаючы адпадкаў емены, бо ўсялякі адпадкі і смяццё скідаюць тутака на бераг ракі. Абставіны жылля тут шмат горшыя, чымся на салоўках. Вязні жывуць у драўляных бараках, поўных блышыцаў, на 2паверхавых нарах, няма і гутаркі аб тым, каб чалавек меў хоць нейкую палічку над галавой дзеля асабістага карыстання. Гэтак тут цесна. Тыя, што змяшчаюцца на сподніх нарах, трымаюць свае рэчы, суддзё і прадукты ў скрыначках пад нарамі, а хто на верхніх, той мусіць трымаць усё дабро ў галавах.
Крадуць таксама, як і на салоўках. Наганяюць да працы паводле пануючае ў СССР сістэмы ударніцтва і спаборніцтва. Усе залічаюць сябе да ударнікаў, усе стараюцца выперадзіць другіх у выкананні работы вышэй за норму, бо інакш не атрымаюць права купляць прадукты, якія час ад часу з'яўляюцца ў крамках. На гітары граю. Чалавек у астрозе, адарваны ад звычайных жыццёвых клопатаў, жывучы на ўсім гатовым, мае шмат часу дзеля контэмпляцыі. Думаю, што гэтае жыццё з гэтага боку падобнае да манаскага. Сёння, калі я кладуся спаць, я думаю аб тым, які я заўтра павінен нарыхтаваць матэрыял для газеты, дзе дастаць махоркі, не забыцца заплаціць рахунак за электрычнасць і да гэтага падобнае. Там гэтых клопатаў няма. Там з глыбіні памяці прасякаюць усведамасць успаміны мінулых дзён. Успамінаюцца дзіцячыя гады з малку дзён, ажывае ў памяці мінулая маладосць, найлепшая пара ў жыцці, поўная найбольшых памылак, маладосць, якая выкоўвае ўсё далейшае жыццё. Але найчасцей успаміналіся сталыя гады, асабліва гэты момент, які меў гэткае значэнне для майго лёсу, перыяд маіх прабальшавіцкіх сімпатыяў, мае шуры-муры з грамадой, мой выезд у саветы, які закончыўся салоўкамі. І здавалася, даўно забытыя, маёй памяці з усёй падрабязнасцей ускрасалі сцэны, гутаркі з Міхайлоўскім, Старашкевічам, з іншымі. Мой прыезд у Менск, мае ідыятычнае захопліванне савецкім ладам, мае расчараванні, і я скрыгатаў зубамі ад злосці на сябе самога і на іншых, на тых, хто намаўляў мяне ехаць, хто багаслаўляў мяне на гэтае падарожжа. І часта ўвечары, вярнуўшыся з работы, калі камера нашая пачынала жыць сваім вячорным жыццём, хто гуляў шахматы, хто сёрбаў сваю пакінутую ад абеду поліўку, я сядзеў у куточку на сваім тапчане і, бздрынкаючы на гітары, ціха пяяў песню, якую сам надумаў. Гэтак я душу себе отвадил. На жаль, не магу тут перапісаць свае песні, бо кожны куплет быў вельмі непрыстойны. Магу змясціць толькі адзін куплет з маленечкім пропускам. На гітары граю, ні аб чым не дбаю, жыву, як у раю, першы сорт, з'еўшы пшонны кляйстар, памця майстар, і, не хвалячыся, б'ю рэкорд. У гэты час нас штодня без змены кармілі прасянай пшоннай кашай. Прыпеўка. Дзякуй, дзякуй, дружа мой Тарасе, і табе таксама, Сымон Рак, за вашыя рады, за вашыя здрады, якім я паверыў, як дурак. Аляхновіч, што ты там мармычыш сабе пад нос? Пыталіся таварышы. Нічога, пяю песню адну беларускую. Ну і песня, што ні слова, то мацяршчына. Гэтак я любіў сабе іншы раз душу отвесці. Але гэтага мала, надзеі на вызваленне няма ніякай. Трэба нешта надумаць, трэба знайсці нейкую саломінку, за якую можна б было ўхапіцца. І я надумаў для сябе гэткую саломінку. Будзем стаяць на матэрыялістычным гледзяшчы, без ніякай містыкі. Думка моя, скажам, ёсць нешта матэрыяльнае, я шлю яе ў прастор, яна ляціць на хвалях этэру ці на нейкіх іншых, няведамых. Усё роўна гэта не важна. У думках сваіх заўсёды, стаючы ў чарзе, ідучы на работу, лёгшы на нары, заўсёды я паўтараю адно: я хачу быць на волі. І думка моя ляціць у прасторы, шнуруе, перасякаецца з іншымі і раз адзін можа штырхнецца,
з думкай, якая можа мець уплыў на мой лёс. І робіцца тады гэткі корт-шлюз. Нешта трашчыць, ламаецца, робіцца нейкі неспадзяваны пераварот у маім лёсе. І я думаў і лятуцеў, пераносіўся думкай у родную Вільню, на бераг Вяллі, сядзеў на пляжы пад вэркамі або хадзіў па добра знаёмых вуліцах. Камара ўжо храпла сном зморанага катаржніка, а я, лежачы на нарах, пераносіўся далёка ад салоўкаў і з слабой іскрай надзеі, што думка мая, маё гарачае хаценне здолеюць зрабіць нейкую змену ў маім лёсе. Гэткай сваёй саматужнай тэорыяй я стараўся дадаць сабе духовай сілы, стварыць саломінку, за якую без надзейнасці майго палажэння мог бы ухапіцца. Летась мне трапіла ў рукі адна надзвычайная кніжка, у якой я прачытаў «Прэнціс Малфорд, Прэнці смерці». Кажная з нашых думак – гэта рэальнасць, гэта сіла. Кажная думка – гэта цэгла ў твораным лёсе, злым ці добрым. Хто ў дадзены момент павінен жыць у паганай хаце, блага харчавацца, сябраваць з людзьмі грубымі і некультурнымі, хай безупынна пратэстуе ў сваіх думках супраць усяе гэтыя нядолі. Хай духова жыве ў іншым, прыгажэйшым доме, сярод іншых людзей. Гэты стан ягонай душы сам давядзе яго да чагосьці лепшага без намагання, без прымусаў. Будь толькі багаты духам, фантазіяй і сведамасцю, а ўсё гэта прыйдзе. Галоўны настрой ці заняпаду духу, ці трыумфу у сапраўднасці стварае ўсе фізычныя абставіны жыцця. Не абмяжоўвай ніколі будучых магчымасцяў. Дамінантай маіх настрояў было гарачае жаданне вызвалення, туга за іншым жыццём, хаценне выбрацца на волю, а ў перамешку з гэтым «На гітары граю, ні аб чым не дбаю». Газета і радыё. Што другі дзень выходзіць тутака друкаваная газета «Трудовой путь», рэдагаваная і складаная вязнямі. Газета ўсцяж заклікае да павелічэння прадукцыйнасці працы і клейміць усякія правіннасці вязняў. У кажнай роце і ў каждым прадпрыёмстве ёсць радыёгукальнік, злучаны з цэнтральнай станцыяй на Вэгракшы. На працягу ўсяго дня чуем заахвочванне да наследавання найлепшых ударніцкіх брыгадаў і словы асуджэння ды пагрозы адказнасцяй для тых, хто не спраўляецца з сваёй рабочай нормай, а ўвечары злучаюць нас і з Масквой, скуль чуем лекцыі, бягучыя весткі, і там усё ў ударніцкіх тэмпах, канцэрты, оперу, а самай поўначы, паводле заходнееўрапейскага часу о 10 гадзіне вечару, чуюцца нязменна гукі савецкага гімну, інтэрнацыяналу, і пасля да 2 гадзіны ночы злучаюць нас і з сталіцамі еўрапейскіх гаспадарстваў. Слухалі мы часта Берлін, Вену, Прагу, Варшаву. Пасля ўсіх гэтых нясціханных гутарак аб ударніцтве і спаборніцтве дзіўнае ўражанне робяць гукі факстроту, якія плывуць да нас з нейкай еўрапейскай кавярні. У перапынках чуваць бразганне суддзя, гул галасоў людскіх. Галодны ў лахманах вязень слухае гэтыя гукі і лятуціць аб сытым жыцці, жыцці ў чысціні, не аб камфорце, але аб найбольш элементарных абставінах запраўды людскага жыцця. Усё гэта такое далёкае, недасяжнае. Наплываюць наіўныя думкі аб чыстым каўнерыку, аб еўрапейскай вопратцы, аб шыкарных жанчынах, аб залітай святлом залі, аб красках. Наплываюць думкі аб усім, што чалавек страціў назаўсёды. Гэта ж не сон. Там недзе далёка, за колькі тысяч кіlometrаў людзі жывуць інакш. Там, недзе ў капіталістычных краёх,
Людзі не паміраюць ад голаду, не знаюць ГПУ. Гэткім шляхам імкнуцца думкі вязня пад гукі факстроту, пачутага праз радыё з еўрапейскай кавярні. Стаіць вязень, абапёршся аб сцяну і слухае. Закруцілася сляза ў воку. Добра, што ніхто не бачыць. Таварышы спяць, ён летуціць, а блышыцы пачулі пажыву, шпарка паўзуць па сцяне да летуценніка, што прытуліўся да яе, лезуць за каўнеры, варочаюць яго да запраўднасці. Трэба бараніцца ад блышыцаў, ды і спаць пара ўжо. Дай Бог, каб сон быў без кашмараў. Заўтра рана трэба падымацца на работу. А стуль здалёк, праз тысячы кілометраў, радыёвыя хвалі нясуць гукі музыкі, калышуць да сну. У ізалятары. 13 ліпеня 1933 году, калі я ў сваіх кашарах еў атрыманую на абед поліўку з тарані, прыбег, задыхаўшыся пасланец ад ІСО, клічучы мяне чым хутчэй з сабой. Хутка, разам з рэчамі, марш у ІСО! Я ажно збялеў ад жаху. Што такое? Ніякае віны я не пачуваў за сабою. Ах, праўда! Я прыпомніў, што колькі дзён назад у мяне ўкралі пропуск на права выходзіць за калючы дрот. Той, у каго кралі гэткага роду дакумент, адказваў звычайна 2-тыднёвым арыштам. Але гэта не датычыла да ІСО. Дык калі клічуць мяне да гэтай установы, значыць, што справа шмат паважнейшая. Аднак на разважанне часу не было, хуценька звязаў я свой клунак, ускінуў на плечы ды пайшоў за маім правадніком. З ІСО нічога мне не кажучы аб прычыне майго арышту, павялі мяне ў ізалятар. Пасадзілі мяне ў малой камеры разам і з былым дазорцам, які чакаў прысуду за тое, што ўдарыў прыкладам злодзея, якога вёў у вастрог. Цяпер за гэткія рэчы сурова караюць, і мой выпадковы таварыш быў вельмі занепакоены сваім лёсам. Гэта быў малады вясковы хлапец, якога выслалі на 5 гадоў у лагер за неаплату падатку збожжам. Пачалося ўжо кароткае паўночнае лета, было вельмі цёпла, а ў нашай камеры, у якой адчынялася толькі малая фортачка, было нават горача і душна. Няпэўнасць майго палажэння, нястача тытуну, у ізалятары вастрожныя правілы забараняюць курыць. Пануры таварыш, душнае паветра, усё гэта выклікала ў мяне вельмі сумны настрой. Бо ж чорт яго ведае, што тут сталася. За ўвесь час бытнасці мае на салоўках мяне ні разу не садзілі ў ізалятары. І толькі цяпер, на 7-м годзе адбывання кары, доля судзіла мне і з ім пазнаёміцца. Мусіць, нейкае непаразуменне, а мо нейкі сексот дзеля помсты зрабіў на мяне фальшывы данос? А мо я калі сказаў нешта неасцярожна, і гэта дайшло да ведама ўлады? Часу на разважанне было ў мяне даволі, і ў маёй галаве мітусіліся самыя разнастайныя здагадкі, быццам грудок вераб'ёў, злоўленых у клетку. Ах, гэтая няпэўнасць! Як яна мучыць! У дарозе. Праз 2 дні мяне вывелі з ізалятара, далі 7 салоных рыбаў і 1 з паловай кілограм хлеба. Пасадзілі з 2 канвойнымі жаўнерамі на воз, і мы паехалі на чыгункавую станцыю. Куды едзем, я не ведаў. Адзін з жаўнераў сказаў, што ў Маскву, другі нешта буркнуў пра Ленінград. Гэта сістэма, не казаць вязню праўды. Мая трывога ўсцяж узростала, тым больш што канвой, пэўне, паводле дадзенай яму інструкцыі, пільна сачыў мяне. Мне забаранялі ўставаць з лаўкі, выглядаць праз вакно. Кажны мой рух на лаўцы выклікаў неспакойны, пільны пагляд канвою. У выніку разважанняў я дайшоў да пераканання, што калі на працягу блізу 7-гадовай бытнасці мае ў няволі ані голад, ані тыфус,
цынга ды іншыя хваробы не здолелі знішчыць мяне фізычна, дык пастаноўлена зрабіць мне новую справу і, у найлепшым выпадку, даць яшчэ 10 гадоў лягеру. Але якую справу, у чым мяне абвінавачваюць? Прыехалі ў Ленінград. На вакзале вялізарны натоўп. Я сядзеў тут пад наглядам аднаго жаўнера, бо другі некуды пайшоў выканаць нейкія фармальнасці. Цяпер я ўжо ведаў напэўна, што едзем у Маскву. Ад часу да часу зварачаўся да мяне нехта з натоўпу, пытаючыся, калі ідзе які цягнік, што рабіла вялікі клопат майму канвою, бо як вязень я не меў права гутарыць з публікай. Адзначаю, што сваім вонкавым выглядам у катаржнай вопратцы я мала адрозніваўся ад гэтага бедна апранутага натоўпу. Людзі думалі, што і я такі ж самы падарожны, толькі еду ў кампаніі з жаўнерам, і ніхто не здагадваўся, што перад імі салавецкі вязень. А быў я апранены так, што ў нас на Беларусі і дзяды лепш апранаюцца. З гэтага можна меркаваць аб агульным вонкавым выглядзе публікі ў колішняй сталіцы Расіі. Заняўшы месцы ў іншым цягніку, паехалі мы ўрэшце на Маскву. Бутыркі. Масква. 17 ліпня былі мы ўжо на месцы. Доўга чакалі на вакзале, пакуль прыйшло аўто ГПУ, карэтка без вокон і з закратаванымі дзвярыма у астрожнай гутарцы, называемая «Чорны ворон». Была ўжо ноч, калі мы спыніліся перад нейкай панурай брамай. Мае рэчы забралі, выдаўшы квіток, пасля павялі ў лазню і ўрэшце пусцілі ў камеру, дзе на 2 радах нараў спалі ўжо каля 40 асоб. Калі звякнуў ключ у замку, колькі постацяў паднялося на сваіх пасцелях, пачало да мяне прыглядацца і ўрэшце распытвацца, хто я. Мая заява, што я прыехаў з салавецкага лягеру, выклікала сенсацыю. Пачалі закідваць мяне пытаннямі, бо бальшыня гэта былі кандыдаты на высылку ў канцэнтрацыйныя лягеры. «Таварышы», – запытаўся я, – «дзе мы, на Лубянцы?» «У Бутырках», – быў адказ. Я ўздыхнуў лягчэй, бо дагэтуль быў перакананы, што трапіў на страшную Лубянку нумар 2, што сяджу ў астрозе ГПУ. Хаця і Бутыркі гэтаксама падлягаюць ГПУ, мне яны, няма ведама чаму, не выдаваліся гэткімі грознымі. Я спадзяваўся, што справа мая праз дзень-два высветліцца. Аднак ішлі дні, ішлі тыдні, лета ўжо мінула, пачыналася восень, а я ўсё сядзеў у той жа самай камеры, не ведаючы, колькі часу патрывае мая бытнасць у Бутырках. Была гэтая камера перасыльная, значыць, прызначаная для вязняў, якіх садзяць сюды часова і адсылаюць далей. Сюды прыходзілі вязні з следчых калідораў, і тут жа ім абвяшчалі прысуд, пераважна ссылка ў канцэнтрацыйныя лягеры на розны час. Пераважалі сярод гэтых гаротнікаў сяляне, якія паўцякалі з далёкага выгнання, куды іх высылалі як кулакоў цэлымі сем'ямі. Жылі людзі недзе сярод пячорскай тундры ў драўляных бараках і штодня у досведкі выходзілі на прымусовую работу ў лес. Дзеці, старыя, мужчыны, жанкі, все разам, сям'я пры сям'і, на супольных нарах. Тут жа ў гэтым сцюдзёным, цёмным і брудным бараку адны паміраюць, другія родзяцца. Саромлівасць у гэткіх абставінах знікае. Жывуць як першабытныя людзі. Паміраюць ад цынгі, сухотаў, дызентэрыі, а найбольш ад плямістага тыфусу. Паміраюць таксама ад знясілення, ад голаду. Плата за работу выдаецца ім у натуры, але норма працы такая вялікая, што выканаць яе, асабліва для чалавека слаба кормленага, вельмі цяжка. Дык работнік не атрымвае поўныя порцыі хлеба, а гэтулькі як старыя дзеці, 200 грамаў. Паводле лозунгаў «Общественное питание есть путь к социализму» ніхто сабе асобна стравы не гатуе, ды і, па праўдзе, няма чаго гатаваць. На гэта ёсць агульныя кухні.
А гэныя кухні даюць на абед міску салоныя поліўкі ды часамі салоную рыбу. Дык ссыльныя лепш хочуць жыць у Вастрозе, у канцэнтрацыйным лягеры, дзе работа лягчэйшая і порцыя хлеба сталая, чымся на гэткай волі. Ад такога жыцця масава ўцякаюць. Неяк пашэнціла ім дабрацца да Масквы, ці то пехатой, ці то зайцам у таварных вагонах. Але ў Маскве на вакзале рупнае вока агентаў ГПУ выкрыла іх і аддало ў рукі следчых уладаў. За ўцёкі чакала іх кара 3 гадоў у канцэнтрацыйным лягеры. У бутырках я бачыў шмат гэткіх знясіленых сялян, пераважна украінскіх, бо Украіна дае найвялікшы працэнт ссыльных пасяленцаў у паўночных тундрах. Бачыў, як яны пасля галадухі прагавіта глыталі вастрожны паёк хлеба 400 грамаў і, не могучы заспакоіць ім пасля доўгага посту пачуцця голаду, вышуквалі ў ваколіцах парашы, лупіны ад гуркоў да іншыя адпадкі, выкіданыя тымі, хто атрымліваў ежу ад сваіх з месца. Вастрожныя таварышы тут часта змяняліся, бадай штотыдня, звычайна ўначы дзверы камеры з трэскам расчыняліся, і наглядачы выклікалі вязняў, прызначаных на этап. У вагульнай цішыні чулася чытанае прозвішча, і ўласнік ягоны мусіў адказаць, называючы сваё і бацькава імя. Пасля хутка складаў свае манаткі і ўжо быў гатовы ў дарогу ў страшное заўтра, якое чакала на яго недзе ў няведамых краёх. Толькі вывеўшы з камеры і сабраўшы ўсіх разам, абвяшчалі ім, у які лягер яны паедуць. Пасля гэткага працераблення нашае камеры яна на працягу тыдня ізноў запаўнялася. Бадай штодня пушчалі сюды ўсё новых і новых вязняў. Ведама, кажнага новага таварыша абкружалі і распытваліся, хто ён, скуль, за што. Заспакоіўшы сваю цікавасць, яго пакідалі ў супакоі і ўжо больш не цікавіліся ягонай асобай. Спозненыя жалі. Неаднойчы, лежучы ўвечары на нарах, гутарыў я з маімі суседзьмі. У гэтай сцяж пераменнай хвалі вязняў сустрэў 2 землякоў, родам з Вільні, работнікаў з шкляное гуты, былых грамадаўцаў. Зачараваныя міражом сацыялістычнага будаўніцтва, яны перайшлі мяжу, перакананыя, што знойдуць тут сваю другую работніцкую бацькаўшчыну, а знайшлі Вострог, пасля чакаюць іх канцэнтрацыйны лягер і ўрэшце ссылка некуды на работы на далёкай поўначы, што не лепш за жыццё ў лягеры. Цяпер вочы іх расчыніліся, яны шкадавалі свайго кроку, клялі агітатараў, тужліва ўспаміналі родную Вільню. Не раз гутарыў я з работнікам з Лодзі, былым камуністам, які прыехаў у СССР, гэтаксама нелегальна, з нейкай работніцкай дэлегацыяй на нейкія савецкія ўрачыстасці. Дэлегацыю, ясна ж, прыймалі вельмі добра, гэта яму спадабалася. Калі іншыя паехалі назад, ён застаўся. Прыхадзень з захаду, неасвоены з савецкім рэжымам, ён пачаў лішне голасна выказваць свае крытычныя ўвагі. Дык трапіў у Вострог і цяпер, лежучы побач са мной на нарах, кляў камунізм і камуністых, чакаючы на далейшы свой лёс. Спаткаўся я і з дэзертырам з польскага войска, з аднаго з падвіленскіх палкоў. Той таксама шкадаваў свайго кроку. Спозненыя жалі. Усе яны тутака непатрэбныя. Тыя, хто бачыў жыццё ў буржуазных краёх, тыя, што могуць параўнаць тамтэйшае жыццё з жыццём краю пераможных пяцігодак, уважаюцца за элемент няпэўны. Там, на захадзе, яны патрэбныя, каб шырыць фермент, дык там іх падтрымліваюць грашыма. Тут, у СССР, лёгка стаюцца контррэвалюцыянерамі. Толькі сопская моладзь, якая ўзрасла пасля рэвалюцыі, моладзь, якая не можа сабе ўявіць, што недзе можна купляць хлеба колькі хочаш, без картак і чаргі,
Толькі гэткая моладзь мае цану ў сацыялістычным гаспадарстве. Аднак жа і сярод гэткай моладзі пашыраецца фермент. Папытаўся я раз у аднаго маладога чалавека, нездаволенага наяўным палажэннем, які лад здаецца яму лепшым. Адказаў, што савецкі, але без Сталіна. Іншы апавядаў, за што яго пасадзілі ў Астрог. Належаў ён да групы тэрарыстых. Маніліся зрабіць замах на Сталіна. Дзе, калі, як, гэтыя падрабязнасці не былі абдуманыя. Мелі адну зброю – рэвальвер, узяты гвалтам у нейкага міліцыянта. Як звычайна здараецца, адзін з таварышоў здрадзіў, змова выкрылася. За ўвесь час бытнасці мае ў савецкіх вастрогах я ні разу не спаткаў контррэвалюцыянера спраўдзівага здарэння. Усе тут гэтак запуджаныя, кажная вольная думка гэтак станоўка забіваецца ў зародку, што аб нейкім рэвалюцыйным выступленні не можа быць гутаркі. Больш таго, людзі засуджаныя за запраўдную ці выдуманую віну, заміж ненавідзець наяўны лад і сваіх прыгнятальнікаў, часамі гавораць: «Справядліва гэта, улада ведае, што робіць. Я быў слабы, хістаўся, гэткія непатрэбныя, мяне аддалі дзеля загартавання, ды і што значыць адно мае жыццё, або нават і тысячы гэткіх, як я, раўнуючы да гэтага вялікага будаўніцтва» і гэтак далей. Гэта ўжо запраўдны псіхоз. Гутарыў я з адным інжынерам, які належаў да пашыранага да нядаўніх часоў тыпу вредзіцелей, шкоднікаў, аднаго з тых, што самі сябе аплёўваюць і прызнаюцца да нязробленых злачынстваў. Хадзіў з кута ў кут па нашай прасторнай камары і, чухаючы рукой чупрыну, апавядаў: «Чорт ведае, што мы там наплялі, проста тварылі раман аб небывалых рэчах. Загіпнатызавалі нас, ці які чорт. Здавалася нам, што гэтак лепей, лепей і для нас, і для справы сацыялізму». Канвеер. Сустракаючыся з новымі вязнямі, якія прыбывалі ў сцяж у нашу камеру, я даведаўся ад іх аб новых спосабах допытаў у ГПУ. У першыя гады пасля майго арышту фізычнага прымусу пры допытах не было. Білі адно толькі на пагранічных пастаўнях ГПУ. Цяпер гэта робіцца пры допытах даволі часта, нават у Маскве. Ведама, да кажнага вязня розны бывае падыход. Адных стараюцца прымусіць да падпісання вымаганых паказанняў біццём, другіх толькі пужаннем. Часта добрыя вынікі дае спосаб, называны канвеерам. Існасць яго ў тым, што вязня пазбаўляюць магчымасці спаць. Асобы, якія вядуць допыты, змяняюцца чарадою, а вязень можа часам задрамаць нейкіх 5-10 часінаў, калі чародны мучыцель ягоны крыху прыпозніўся. Гэткія допыты трываюць часам ажно 7 дзён і нават даўжэй, у залежнасці ад нервовыя сістэмы вязня. Калі вязень засынае, мучыцелі абліваюць яго сцюдзёнай вадой або бразгаюць яму нечым над вухам. «Думкі каламуцяцца», казаў мне вязень, якога дапытвалі канвеерам 5 дзён. «Забываешся значэнне слоў, заміж іменняў людзей блытаюцца на вуснах геаграфічныя назовы, здаецца, быццам там уздзелі на галаву нейкую зялезную шапку. Я колькі разоў хапаўся за галаву, каб зняць гэную шапку, і быў здзіўлены, калі далоні намацвалі заміж яе мае собскія валасы. Патрэба сну гэткая вялікая, што гэтага выказаць словамі нельга». Не дзіва, што вредзіцелі, маючы гэткую шапку на галаве, твораць раманы аб небывалых рэчах. Таварышы з саловак. Раз дзверы камеры расчыніліся, і праз іх увялі 3 новыя пастаці, знясіленыя, але не падобныя да масы ўцекачоў. З зацікаўленнем прыглядаўся я да іх, тым балей, што адзін з іх быў у шэрым салавецкім бушлаце, знаёмай мне вопратцы катаржан.
Урэшце я падышоў да новапрыбылых і запытаўся ў чалавека ў бушлаце: «Выбачайце, таварыш, ці вы не з салавецкага лягеру?» Выйшла, што гэтак было сапраўды. Зачэплены мною таварыш быў ксёндз А.Ф., два другія ксёндз М.Б. і ксёндз В.П. Як я даведаўся, іх вывезлі з лягеру, як і мяне, неспадзявана, раптоўна, ды з гэткай паспешнасцей, што П і Ф перавезлі з салавецкага аптоку на аэрапляне, бо параплаву ў той дзень не было. Дык мы супольна ўжо пачалі дашуквацца прычыны перавозу нас у Бутырскі вострог, таму што ўсе здагадкі пасля глыбейшай развагі выходзілі беспадстаўнымі. Мы ўрэшце рэштаў пачалі думаць, што рыхтуюцца нас абмяняць. Думку гэтую падмацваў ксёндз Б, кажучы, што мае некаторыя падставы спадзявацца абмену, бо ягоная радня ў Ліцве стараецца аб гэта. У Ліцве? Гэта збіла мяне з панталыку, бо я не мог спадзявацца, каб Літва абмяняла мяне з саветамі на арыштаванага камуністага. Бо калі б я мог спадзявацца абмену, дык хіба толькі з боку Польшчы, дзе меў калегаў і прыяцеляў. Справа зноў зацямнілася, і зноў пачаліся песімістычныя здагадкі аб новай справе, аб пераводзе ў іншы лягер і гэтак далей. Змораны ўсякімі дапушчэннямі, што да майго будучага лёсу, стаяў я ля ваконных кратаў, пазіраючы на сухотныя таполі, што раслі на бутырскім панадворку. Назаўтра ксяндзоў перавялі на іншы калідор, следчы. Слабы праменьчык надзеі, які на часінку заззяў, гэтаксама хутка згас. Значыць, не можа быць гутаркі пра абмен, бо ж ксяндзы, як відаць, былі прывезеныя ў Маскву дзеля новыя справы. Але чаму ж мяне тут, у гэтай камеры, трымаюць ужо другі месяц, без допытаў, нікуды не высылаючы і не пераводзячы? Мінула колькі дзён. І зноў у маёй камеры з'явіліся дзве постаці выглядам сваім непадобныя да іншых. Гэта былі ксёндз В.Д., якога прывезлі з карнага лягеру ў Сібіры, і 70гадовы стары К.В. з выгнання. Апошні мае дачку ў Коўні. І зноў пачаліся здагадкі і дапушчэнні што да нашай будучыні. І зноў думка аб магчымасці абмену разбівалася аб тую акалічнасць, што В. мае сям'ю ў Коўні. Што за ліха? Абдумвалі мы нашае палажэнне безліч разоў і не маглі затрымацца на нечым пэўным. Голад нам страшэнна дакучаў. Каб крыху палепшыць нашу ежу, мы з ксяндзом Д. папрасіліся за паслугачоў на калідоры. Мы насілі з кухні бочку з абедам для вязняў, раздавалі кашу, мылі сходы, калідоры, сутачкі. За гэта мелі павялічаны паёк. Раптам праз пару дзён і Д. з В. перавялі на іншы калідор. І зноў застаўся я адзін і з пераменным усцяж натоўпам усё новых уцекачоў. Нешта праз месяц пасля звароту ў Польшчу, у канцы кастрычніка, я даведаўся з газетаў, што ксяндзы, з якімі я сядзеў разам у Бутырках, існаваў здагадкі аб нашым лёсе, былі вымененыя ў Літву і туды прыехалі. Значыць, не памыляліся тады ў сваіх здагадках. Неспадзяванкі. 4 верасня, калі я быў заняты мыццём калідораў, адарваў мяне ад работы старшы наглядач. Прыйшоў ён разам і з цырульнікам. Пасадзілі мяне на ўслончык і агалілі. Мяне вельмі здзівілі гэтыя захады каля мае асобы, бо ў перасыльнай камеры, дзе людзі сядзелі толькі часова і адсылаліся далей, не было звычаю галіць вязняў. Ад гэтага моменту падзеі надыходзілі адна па аднай з надзвычайнай хуткасцей. Праз паўгадзіны пасля галення мяне павялі ў лазню, дзе далі новае нацелева замест старога, незмянянага ўжо 6 тыдняў. Ледзь паспеў я вярнуцца ў камеру, дзе пачаў апавядаць таварышом аб маіх дзіўных прыгодах, як расчыніліся дзверы, і мяне паклікалі з рэчамі на калідор.
Стуль павялі ў другое крыло вастрогу і пасадзілі ў адзіночнай камеры, дзе далі добрую міску кашы, чайнік з гарбатай, 10 папярос, чыстую пасцель, падушку. За гэтулькі гадоў першы раз раскашаваўся я адзіноцтвам. Закурыўшы папяроску, пачаў разважаць аб маім новым палажэнні. Адно з двух. Або мая справа вельмі благая, або вельмі добрая. Або абыходзяцца тут са мной гэтак, як і з важным злачынцам, або... Гэтае другое дапушчэнне не хацела змясціцца ў маёй галаве. Пасля гэтулькіх расчараванняў не хацелася мець новага. Але на разважанне я меў мала часу. Дзверы расчыніліся, і мяне павялі на ніжні калідор, дзе чакаў на мяне нейкі агент ГПУ. «Ці не маеце лепшыя вопраткі?» Ветліва запытаўся ён у мяне, паглядзеўшы на мае лахманы. Я адказаў, што не маю. «Поедем зараз да радніка польскага пасольства. Вас выменьваюць у Польшчу». Ад непамернасці шчасця дыханне сперлася ў мяне ў грудзях. Уваччу ўсё закружылася. Я абапёрся аб сцяну, каб не страціць раўнавагі. Нервовая сударга сціснула мяне за горла. «Ось шкада», — замармытаў я хрыплым голасам. «Чаго шкада?» — здзівіўся епісты. «Шкада, што ўжо не здолею прымаць удзел у сацыялістычным будаўніцтве». Епіст скасурыўся на мяне. Іронія была лішне выразная. Да мяжы. Назаўтра у адкрытым аўтамабілі у кампаніі з савецкім афіцэрам і жаўнерам ехаў я на вакзал. Мы вырушылі да мяжы. А ўсё ж у вагоне пільнавалі мяне гэтак старанна, як быццам я ехаў не на волю, а назад на Салоўкі, і была небяспека, што спрабую ўцякаць. Нават у патрэбнае месца я не мог пайсці без канвою. Шпарка імчыцца цягнік, а мне здаецца, што ён цягнецца надта памалу. Нарэшце Менск. Выходзім з вагону. Да адыходу цягніка маем каля 2 гадзін. Мяне вядуць у памешканне чыгуначнага ГПУ. Кажуць, што я буду бачыцца з маёй маткаю, якая жыве ў Менску. Запраўды, праз момент расчыняюцца дзверы, уваходзіць, дрыжучы ад узварушэння, старэнькая. Далі нам толькі паўгадзіны на гутарку. Развітваючыся, аддаю матцы каля кілаграму чорнага хлеба, які мне далі на дарогу ў бутырках. Рукі ў маткі трасуцца. «Сынок мой, гэткі багаты дар. Мы ўжо даўно не мелі гэтулькі хлеба, але, можа, табе прыпатрэбіцца». «Будь спакойная, маці, мне гэты хлеб ужо не прыпатрэбіцца». Едзем далей. Коласава, мяжа. Мяне ўводзяць у памешканне прымежнага ГПУ. Савецкі жаўнер ні на крок ад мяне не адступае. На момент затрымаўся нейкі пасажырскі цягнік. Мы ўсе чакаем. Прайшлі яшчэ 2 таварныя. Чакаем. Прайшло больш за 2 гадзіны. Пачынае сутуніць. Калі ж нарэшце? Аглядаю паразвешаныя на сценках лёзунгі і партрэты вождзей. Хутка ўжо развітаюся з вамі, хіба што назаўсёды. Ідзе нейкі цягнік. «Не, гэта вецер гудзець», — адказвае мой вартаўнік-жаўнер. Раптам убягаецца афіцэр, які вёз мяне з Масквы. «Сабірайцесь з вещамі». Апошні раз чую гэтую каманду, якую гэтулькі разоў даводзілася чуць па вастрогах. Хапаю свае клункі і іду на пэрон. Але у той самы момент адчуваю, што я ўжо не вязень. Наадварот, цяпер я ганаровая асоба, бо павадыр нашага паходу, нейкі чэкісты ў даўгім шынелі з ромбамі на каўняры, адзнакі найвышэйшага вайсковага становішча, закамандаваў: «Взять вещи!» Ураз жа падскочыў да мяне чырвонаармеец, які падхапіў мае манаткі, і мы пайшлі.
Наўперадзе ішоў егіпісты з генеральскімі адзнакамі, за ім я, побач жаўнеры з рэчамі, за мною канвой ды яшчэ нейкія людзі. Я на іх не ўзяў увагі. Абмен. Надвор'е агіднае, віхор гудзе ў недалёкім лесе і гоніць хмары, якія лятуць хутка-хутка і грамаздзяцца адна на адну, як быццам хочуць хутчэй праляцець над савецкай прымежнай брамай, што дзеліць два светы. Углядаючыся ў надпіс «Камунізм сметёт все граніцы», які бачыў гэтак даўно, у лістападзе 1926 году, калі ехаў у савецкае гаспадарства з верою ў магчымасць беларускай культурнай працы там, у БССР. Тады гэтаксама была восень, але я ехаў з надзеяй на вясну ў сэрцы. Сяння варочаюся, бадзяка, у астрожным бушлаце, працверазіўшыся на салоўках, шчаслівы, што праз момент нага мая пераступіць мяжу краіны будаўніцтва сацыялізму у адваротным кірунку. І сяння восень, але ў маёй душы цяпер светла, сонечна, радасна. Прыглядаюся да паходу, які набліжаецца да нас з таго боку. Мой егіпісты гэтаксама ўтаропіўся ў гэтую групу і ад часу да часу рэгулюе наш крок. Павальней, хутчэй. Відаць, ідзець аб тое, каб прыйсці на ўмоўленае месца на мяжы ў дакладна азначаным часе, бо было б недалікатна прымушаць чакаць на сябе, а лішняя паспешнасць абніжала б прэстыж гаспадарства. Гэтак я зразумеў гэтую каманду. Я ўжо вырозніваў твары людзей, якія да нас падыходзілі. Наперадзе ішоў нейкі высокі мужчына ў цывільнай вопратцы, старшыня польскай рэпатрыяцыйнай камісіі Кулікоўскі. З ім з двума паліцыянтамі па баках той, каго польскі ўрад абменьваў на мяне, Браніслаў Тарашкевіч. У гэты момент я адчуў не толькі духовы, але і фізычны кантраст паміж намі. Вязень капіталістычнага гаспадарства меў на сабе прызваіты фільцовы капялюш, добра скроенае восеньскае паліто, беззаганна вычышчаныя боты. Савецкі вязень ішоў у старэцкім падзёртым кажуху на салавецкім бушлаце. Тарашкевіч ішоў, гледзячы на мяне, з нявыразнай усмешкай на твары. Гэтулькі гадоў не бачыўшы, з зацікаўленнем углядаўся я на гэтага чалавека, які, хоць у добрай веры, ўсё ж гэтулькі зламаў чалавечых жыццяў, кіруючы вочы сваіх землякоў на міраж за межавымі слупамі. Цырымонія абмену. Адданне чэсці, паклон капелюшом, сцісканне рук, падпісанне акту абмену. І мы, калішнія прыяцелі, а цяпер чужыя сабе людзі, шляхі якіх разыходзяцца ў процілежныя бакі, падалі сабе рукі. Звычайныя вострожныя кампліменты. Добра выглядаеш? Ты таксама? Дзякуй, але сумляваюся. Пасля колькі горкіх словаў за манлівыя міражы, але тут спыніў нашу гутарку старшыня польская рэпатрыяцыйнай камісіі. Панове мелі мовіць о справах прыватных, а панове мовяў о палітыцы. А савецкі генерал, пачуўшы нашу гутарку на палітычныя темы, не ведаў, што рабіць, быў захвачен врасплох. Урэшце, апошняе халоднае пацісканне рук. Бывай здароў. Ён з вастрогу пойдзе туды, дзе ўвесь вялізарны край, гэта адзін вялікі вастрог, дзе думка чалавечая, сцісненая ў абцугох савецкага абсурду, дзе не толькі дзеяць і гаварыць, але і думаць і дыхаць трэба паводле аднаго для ўсіх абавязковага шаблёну. Ён пойдзе ў край белага нявольніцтва, голаду, нэнзы, людаедства. А я кіруюся на захад,
да капіталістычных гаспадарстваў, дзе буду прынамсі спаць спакойна, ведаючы, што ўначы госці з ГПУ не пастукаюцца да мае гасподы. Каб жа толькі не бачыць больш кашмарных сноў, каб забыцца на пяцігодкі ўдарніцтва, людаедства. Я ап'янеў ад шчасця. Нешта гавару, шмат гавару. Ідём у святліцу копу, штось апавядаю. О, бо ж запраўды можна быць п'яным ад шчасця. Якое гэта дзіўнае пачуццё. Пяро мае не патрапіць апісаць гэтага стану. Апавядаюць, што Мігуэль Сервантес, звярнуўшыся з няволі у алжырскіх піратаў, казаў, што найвялікшым шчасцем, якое можа спазнаць чалавек, ёсць радасць ад верненай волі. Гэткае шчасце спазнаў я 6 верасня 1933 году. Гавару аб сваёй радасці, дзякую, даўлюся словам, нешта сціснула мне горла ад узварушання. Хто ведае, можа, варта 7 гадоў цярпець мукі ў савецкіх вастрогах, каб пасля перажыць такую часіну. Часіну гэтага найвялікшага шчасця. Гэта часіна ўжо больш не паўторыцца. Яе можна перажыць у жыцці толькі адзін раз. Гэтыя ўспаміны напісаныя ў 1934 годзе. Тады мне і праз галаву не прыходзіла, што з бальшавікамі давядзецца яшчэ раз спаткацца. У той самы вечар сядзеў я ўжо ў гасподзе ў стоўбцах і спажываў мясную вячэру, еў праўдзівы валовы біфштэкс з цыбуляй, з бульбай, з белым хлебам. Дык не дзіва, што пасля даўгагадовыя галадоўлі сніліся мне ўначы бальшавікі. А назаўтра спатканне з прыяцелямі на вакзале ў Вільні. Цяпер да новага жыцця, да новай працы кашмар мінуў. І вось часіну вялікага шчасця давялося мне яшчэ раз у жыцці перажыць. Калі як загнаны звер, хаваючыся, каб не трапіць ізноў у бальшавіцкія рукі, пасля году гэткага жудаснага жыцця я нарэшце пачуў грукат нямецкіх бомбаў і пабачыў, як уцякалі бальшавікі. Я перажыў часіну радасці, якая ў сваёй эмацыянальнасці не саступала перад той ад 6 верасня 1933 году. Эпілог. І вось я на волі. Цешуся, п'янею ад волі. Месца сабе не знаходжу. Не сядзіцца на адным месцы. Вось пайду яшчэ сюды, загляну туды, пабачуся з гэтым, трэба яшчэ наведаць таго. І як дзіўна. Ніхто за мной не ідзе, не трэба ніякага пропуску, куды хачу, туды іду. Дзе ж гэтае, што паміраюць з голаду беспрацоўныя, аб якіх я гэтулькі чытаў і чуў там, у саветах? На гасподу майго прыяцеля, у якога я жыву, часта звоняць нейкія людзі, мужчыны, бабы. Паночку, калі ласка, беднаму галоднаму беспрацоўнаму, сяння яшчэ не еўшы, дайце, што ласка. Гаспадыня дае галоднаму кавалак белай булкі з маслам, з сырам, уваччу галоднага расчаравання. Варочаюся да хаты. Што гэта на клямцы? Прыглядаюся. На клямцы ўбіта булка з маслам і сырам. Скуль гэта булка? Гэта быў беспрацоўны, галодны, не дастаўшы грошай, у злосці ўбіў булку на клямку. Падавейцеся вы сваёй булкаю. Я бачу, што ў буржуазных краёх людзі не паміраюць з голаду, як аб гэтым на працягу 6 гадоў і 8 месяцаў я безупынна чуў і чытаў у бальшавіцкіх газетках. Сяджу ў кавярні, грае аркестра, все людзі чыстыя, сытыя, вясёлыя, ветлівыя, і ўспамінаюцца мне цяпер
лягерныя блышыцы і вошы, гукі факстроту, якія прыносяць радыёвыя хвалі з далёкіх старонак. Няўжо ж усё гэта я сапраўды перажыў? Няўжо ж гэта не сон, як тады на вастрожных нарах? Хочацца гаварыць, а яшчэ больш хочацца пісаць, хочацца расплюшчваць людзям вочы, а людзі кажуць: «Ну, няма дзіва, што вы так настроены. Салоўкі блізу 7 гадоў. Гэта не жартачкі. Дык вы не можаце глянуць на справу бесстаронна, вы на ўсё глядзіце аднабока. Але за што ж вас у рэшце рэштаў пасадзілі? Мусіць, нешта было?» Ідыятычнае пытанне. За што? Таксама ідыятычна. Бядуля аднойчы, спаткаўшыся на вуліцы ў Менску з маім сваяком, пасля майго вызвалення сказаў: «А што, бачце, вымянялі, значыцца, нездарма, значыцца, нешта было». Хочацца пісаць. Пайшоў у крыніцу, разводзіць рукамі, няма месца, газета бітма набітая матэрыялам, можа, з часам, можа, калісь. Разумею, а пісаць хочацца. Рэдакцыя польскай газеты «Сувова» прапануе мне, каб я надрукаваў у іх свае ўспаміны. Ахвоча згаджаюся, пішу праўду, прытрымваюся прынцыпу не згушчаць хварбаў, толькі праўду. Калі што блага, пішы, што блага, калі што добра, пахвалі. Але людзі не вераць. Не, гэты Аляхновіч махлюе, гэта не так. А тым часам ГПУ не спіць, шчупні паліпавы растуць, выцягваюцца, працягваюцца ажно да Вільні. Трэба неяк параліжаваць Аляхновічаву работу. У габінеце галоўнага рэдактара «Свова» Станіслава Мацкевіча. Цат. Звініць тэлефон. Хто гаворыць? Заступнік начальніка другога аддзелу Ша. Што вы робіце? На што вы друкуеце гэтага Аляхновіча? Вы нічога не ведаеце. Гэта вельмі цёмны тып. Што? Кажаце, быў на салоўках? Ну, гэта ж пытанне, ці ён там быў. Наагул не верце яму і будьце асцярожныя. Мы маем дадзенае, што ён агент ГПУ. Вось гэта здорава прыдумана. Якім парадкам ГПУ здолела сугераваць гэтую чутку польскай дэфензіве, гэтага не ведаю. Гэта застаецца таямніцай іхнай, ГПУ і дэфензывы. Ну, ведама, ў рэдакцыі думалі, разглядалі, кумекалі і прыйшлі да выснаваў, што пан Ша мае благія інфармацыі. Што як што, але каб Аляхновіч супрацоўнічаў з ГПУ, ну, гэта ў галаве не месціцца. І вось я пісаў далей, паслаў свой рукапіс у расійскай мове ў газету «Возрождение» ў Парыж. Надрукавалі, прыслалі грошы. Тады я сваім коштам выпусціў свае ўспаміны кніжкай у польскай мове. Зарабіў, кніжка разышлася, знайшоўся выдавец на другое выданне. Звярнулася да мяне фірма G. Нербіні з Фірэнце. Выдрукавалі па-італьянску «La verità sulla Russia bolscevica». Атрымаў прапанову з Рыо-де-Жанейра, з'явілася «Сеченос нас гаррас совечикас». Друкавала мяне украінскае «Діло», а пасля выпусціла асобнай кніжкай «7 літ на соловках». Крыху, можа, нязручна аўтару казаць аб сваіх удачах, але мушу гэта зрабіць як уступ да новыя штукі, выкінутыя ГПУ дачыненні да мяне. Як ужо я сказаў вышэй, крыніца адмовілася друкаваць мае ўспаміны, нават без ганарару. Я ведаў, што беларускае выданне кніжкі слаба разыдзецца, але мне надта хацелася, каб кніжка мая з'явілася ў маёй роднай мове. І вось у канцы 1937 году з'явілася ў капцюрох ГПУ. Я сам займаўся кальпартажам кніжкі, пасылаў знаёмым праз пошту, некаторыя прысылалі грошы, іншыя толькі дзякавалі, раздаў паколькі экзэмпляраў у віленскія кнігарні. І вось як я аднойчы зайшоўся ў адну з гэткіх кнігарняў, каб даведацца, як разыходзіцца кніжка, паміж мною і гаспадаром быў гэткі больш-менш дыялог. Гаспадар,
Што гэта вы нарабілі ў ціхацінку? Я: дзе? У ціхацінку, кажаце? Дык гэта было ўжо так даўно, мусіць, каля 15 гадоў. Ну, бывае, грахі маладосці, романтычная гісторыя. Гаспадар: не 15 гадоў, а зусім нядаўна. Я: нядаўна? Я нікуды не выязджаў з Вільні. Гаспадар: кажуць, што нейкія польскія ксяндзы запрасілі вас на отчыт. Вы з'явіліся зусім п'яны і пачалі там нешта плесці аб тым, як вас выслала ў Менск польская дэфензыва і гэтак далей. Я: што? Хто гэта казаў? Гаспадар спачатку не хацеў выявіць прозвішча інфарматара, але ўрэшце рэштаў сказаў, гэта быў Б, бязглузды чалавечак, бацька паршывенькага віленскага камунісціка. Гэты чалавечак усю гэтую гісторыю аб ціхацінку расказаў таксама і ксяндзу В.Г. Каму шчэ не ведаю. Вось якія штукі прыдумвалі. Не ўдалося зрабіць з Ляхновіча агента ГПУ, дык папрабуем зрабіць яго агентам дэфензывы. Трэба яго неяк апаганіць, запэцкаць, каб страціў грамадзянства ўсялякі давер. Пару дзён пасля я спаткаўся на вуліцы з гэтым Б. Што ж гэта вы выдумалі пра нейкі ціхацінак? Спытаўся я, расказаўшы пачутае ад гаспадара кнігарні апавядання. Я? Крый Божа! Адпіраўся ён. Нічога падобнага, не ціхацінак, а Цеханавічы. Я быў у Цеханавічах, там начаваў в адной гасподзе. Гаспадар мне кажа, што быў тут з Вільні нейкі журналісты, выпіў з хурманом літр гарэлкі і расказваў аб салоўках. Дык я думаў, што гэта вы. Ну, дык памятайце, адбрахаць тое, што набрахалі. Вось як бальшавіцкая погань атручвала мне жыццё нават у Вільні. Канчаю. Я чуў, кажуць, што я зашмат добрага напісаў аб саветах. Што ж зрабіць? Я пісаў праўду? А што пры ГПУ крыху лягчэй было, як пры НКВД? Гэта не мая віна. У капцюры НКВД я не трапіў. Пашанцавала. Калі б трапіў, ужо не пісаў бы гэтых радкоў. І, мабыць, ужо не траплю. Вільня, 1942 год.